Галава прафесара Доэля тэкст друкуецца па выданні Александр Беляеў, выбраныя навукова-фантастычныя творы ў 3 тамах. «Маладая гвардыя» 1952. Копірайт 2004 Сяргея Лонічаў. Увадзіны. Александр Романович Беляеў нарадзіўся 4 сакавіка 1884 года ў горадзе Смаленск, беларускі пісьменнік-фантаст, рэпарцёр, адвакат і журналіст. Адзін з заснавальнікаў савецкай навукова-фантастычнай літаратуры, першы з савецкіх пісьменнікаў, цалкам прысвяціўшы сябе гэтаму жанру. У 1925 годзе з'явілася першая кніга Беляева «Галава прафесара Доуэля». Мала хто ведаў у тыя часы пра паўзабытыя доследы па ажыўленні, праведзеныя яшчэ ў 19 стагоддзі Браун-Секарам, а працы дактараў Брюханенкі, Петрова, Чычуліна ў гэтым напрамку яшчэ не пачыналіся. Думка пра магчымасць ажыўлення чалавечага мозга, а таксама аддзялёных ад цела органаў, не магла не здавацца скептыкам містычнай, дрэнным сном. Зусім іншай была рэакцыя спецыялістаў. Студэнты і выкладчыкі Ленінградскага медінстытута правялі па кнізе спецыяльны семінар. Прафесар Нягоўскі вельмі зацікавіўся навуковай праблемай кнігі. Гэта быў той самы Нягоўскі, які праз шмат гадаў першым з медыкаў свету ажывіў чалавека, памерлага клінічнай смерцю ад ранення. Вера ў мару і нецярплівае жаданне наблізіць яе ажыццяўленне стваралі ім тую незвычайную адчувальнасць да самых новых тэндэнцый у навуцы, без якіх немагчымы вялікі фантаст. Убачыўшы, хай сабе аддаленую, рэальнасць сваёй мары, Беляеў магутнай сілай уяўлення ўжо пераносіў будучыню ў сучаснасць. І гэта пачуццё рэальнасці надавала такую нечуваную пераканаўчасць, такую адчувальную канкрэтнасць яго фантастыцы, што немагчыма было не паверыць, не захапіцца гэтай верай. Прысвячаю жонцы маёй Маргарыцы Канстанцінаўне Беляевай. Першая сустрэча. Прашу сесці. Мары Ларан апусцілася ў глыбокае скуранае крэсла. Пакуль прафесар Керн раскрываў канверт і чытаў ліст, яна хутка глядзела кабінет. Які змрочны пакой. Але займацца тут добра, нічога не адцягвае ўвагі. Лямпа з глухім абажурам асвятляе толькі пісьмовы стол, завалены кнігамі, рукапісамі, карэктурнымі адбіткамі. Вока ледзь адрознівае салідную мэблю з чорнага дубу. Цёмныя шпалеры, цёмныя драпірокі. У паўцемры паблісквае толькі золата цісненых пераплётаў у цяжкіх шафах. Доўгі маятнік старажытнага насценнага гадзінніка рухаецца памяркоўна і плаўна. Перавёўшы погляд на Керна, Ларан міжвольна ўсміхнулася. Сам прафесар цалкам адпавядаў стылю кабінета. Нібы высечаная з дубу, цяжкая, суровая фігура Керна здавалася часткай мэбліроўкі. Вялікія акуляры ў чарапахавай апраўцы нагадвалі 2 цыферблаты гадзіннікаў. Як маятнікі, рухаліся яго вочы шэрага папяльнага колеру, пераходзячы з радка на радок ліста. Прамавугольны нос, прамы выраз вачэй, рота і квадратны, выступаючы наперад, падбародак надавалі твару выгляд стылізаванай дэкаратыўнай маскі, вылепленай скульптарам-кубістам. Камін упрыгожыць з такой маскай, падумала Ларан. Калега Сабатье ўжо казаў пра вас. Так, мне патрэбна памочніца. Вы медычка? Цудоўна. 40 франкаў у дзень, разлік штотыднёвы, сняданак, абед. Але я столькі адну ўмову. Пабарабаніўшы сухім пальцам па стале, прафесар Керн задаў нечаканае пытанне. Вы ўмееце маўчаць? Усе жанчыны балбатлівыя. Вы жанчына, гэта дрэнна. Вы прыгожыя, гэта яшчэ горш. Але якое дачыненне? Самае блізкае. Прыгожая жанчына удвая. Значыць, удвая валодае і жаночымі недахопамі. У вас можа быць муж, сябар, жаніх. І тады ўсе сакрэты прапаць. Але, ніякіх але. Вы павінны быць нямыя, як рыба. Вы павінны маўчаць пра ўсё, што ўбачыцца і пачуеце тут. Прынімаеце гэта ўмову. Абавязаны папярэдзіць невыкананыя пацягны наступствы, вельмі непрыемныя для вас. Вельмі непрыемныя. Ларан была збянтэжана і зацікаўленая. Я згаджаюся, калі ў гэтым няма злачынства, хочаце вы сказаць? Можаце быць абсалютна спакойныя, і вам не пагражае ніякая адказнасць. Вашы нервы ў парадку? Я здаровая. Прафесар Керн кіўнуў галавой. Алкаголікаў, неўрастэнікаў, эпілептыкаў, вар'ятаў не было ў роду? Не, Керн яшчэ раз кіўнуў галавой. Яго сухі востры палец упіўся ў кнопку электрычнага званка. Дзверы бесшумна адчыніліся. У паўзмроку пакоя, як на выяве фатаграфічнай пласціны, Ларан убачыла толькі белкі вачэй. Затым паступова праявіліся адбіткі бліскучага твару афрыканца. Чорныя валасы і касцюм зліваліся з цёмнымі драпіроўкамі дзвярэй. «Джон, пакажы, мадмуазель Ларан лабараторыю».
Афрыканец кіўнуў галавой, прапануваючы ісці за ім, і адчыніў другую дзверь. Ларан увайшла ў абсалютна цёмную пакой. Выключальнік шчоўкнуў, і яркае святло 4 матавых паўшар'яў асвяціў пакой. Ларан мімаволі прыкрыла вочы. Пасля паўзмроку змрочнага кабінета белізна сцен асляпляла. Ззялі шкло шаф з бліскучымі хірургічнымі інструментамі. Халодным святлом гарэлі сталь і алюміній незнаёмых Ларан апаратаў. Цёплымі жоўтымі блікамі клалася святло на медныя паліраваныя часткі. Трубы, змыявікі, колбы, шкляныя цыліндры, шкло, каўчук, метал. Пасярэдзіне пакоя вялікі патолагаанатамічны стол. Побач са сталом шкляная скрыня, у ёй пульсавала чалавечае сэрца. Ад сэрца ішлі трубкі да балонаў. Ларан павярнула галаву ў бок і раптам убачыла нешта, што прымусіла яе здрыгануцца, як ад электрычнага ўдару. На яе глядзела чалавечая галава, адна галава без тулава. Яна была прымацавана да квадратнай шкляной дошкі. Дошку падтрымлівалі 4 высокія бліскучыя металічныя ногі. Ад перарэзаных артэрый і вен праз адтуліны ў шкле ішлі, спалучышыся ўжо парамі, трубкі да балонаў. Больш товстая трубка выхадзіла з горла і злучалася з вялікім цыліндрам. Цыліндр і балоны былі абсталяваны кранамі, манометрамі, тэрмометрамі і невядомымі Ларан прыладамі. Галава уважліва і з сумам глядзела на Ларан, маргаючы павекамі. Не магло быць сумнення. Галава жыла, адарваная ад цела, самастойным і свядомым жыццём. Нягледзячы на ашаламляльнае ўражанне, Ларан не магла не заўважыць, што гэтая галава дзіўна падобна да галавы нядаўна памерлага вядомага вучонага хірурга, прафесара Доуэля, які праславіўся сваімі досведамі па ажыўленні органаў, выразаных з свежага трупа. Ларан не раз была на яго бліскучых публічных лекцыях, і ёй добра запомніўся гэты высокі лоб, характэрны профіль, хвалістыя пасрэбраныя сівізной густыя русыя валасы, блакітныя вочы. Так, гэта была галава прафесара Доуэля. Толькі вусны і нос яго сталі танчэйшымі, скроні і шчокі ўцягнуліся, вочы глыбей запалі ў арбіты, а белая скура набыла жоўта-цёмны адценак муміі. Але ў вачах было жыццё, была думка. Ларан, нібы зачараваная, не магла адарваць погляду ад гэтых блакітных вачэй. Галава бязгучна варухнула вуснамі. Гэта было занадта для нерваў Ларан. Яна была блізка да прытомнасці. Афрыканец падтрымаў яе і вывеў з лабараторыі. «Гэта страшна, гэта жудасна», — паўтарала Ларан, апусціўшыся ў крэсла. Прафесар Керн моўчкі стуў пальцамі па стале. «Скажыце, не вуж гэта галава?» «Прафесара Доуэля? Так, гэта яго галава. Галава Доуэля, майго памерлага паважанага калегі, вярнутая мной да жыцця. На жаль, я мог ажывіць толькі адну галаву. Не ўсё атрымліваецца адразу. Бедны Доуэль пакутаваў ад невылечнай пакуль хваробы. Паміраючы, ён завяшчыў сваё цела для навуковых даследаў, якія мы вялі разам з ім. Усё маё жыццё было прысвечана навуцы. Няхай жа навуцы паслужыць і мая смерць. Я аддаю перавагу, каб у маім трупе капаўся сябра вучоны, а не магільны чарвяк. Вось якое завяшчанне пакінуў прафесар Доуэль. І я атрымаў яго цела. Мне ўдалося не толькі ажывіць яго сэрца, але і вярнуць свядомасць, вярнуць душу, кажучы мовай натоўпу. Што ж тут страшнага? Людзі дагэтуль лічылі страшнай смерць. Ці ж у знетце з мёртвых не было тысячагадовай марай чалавецтва? Я б аддала перавагу смерці перад такім уваскрашаннем. Прафесар Керн зрабіў невызначаны жэст рукой. Так, гэта мае свае нязручнасці для ўваскрэшанага. Беднаму Доуэлю было б нязручна паказацца публіцы ў такім няпоўным выглядзе. Вось чаму мы ахіляем гэты досвед таямніцай. Я кажу «мы», таму што так жадае сам Доуэль. Да таго ж досвед яшчэ не завершаны. А як прафесар Доуэль, то бок яго галава выказаў гэтае жаданне. Галава можа размаўляць? Прафесар Керн на імгненне заблытаўся. Не. Галава прафесара Доуэля не размаўляе, але яна чуе, разумее і можа адказваць мімікай твару. І каб перавесці размову на іншую тэму, прафесар Керн спытаў: «Дык вы прымаеце маю прапанову?» «Выдатна. Я чакаю вас заўтра ў 9 раніцы. Але памятайце, маўчанне, маўчанне і маўчанне. Таямніца забароненага крана». Мары Ларан цяжка давалася жыццё. Ёй было 17 гадоў, калі памёр яе бацька. На плечы Мары легла клопат пра хворую маці. Невялікіх сродкаў, што засталіся пасля бацькі, хапіла ненадоўга. Прыходзілася вучыцца і падтрымліваць сям'ю. Некалькі гадоў яна працавала начным карэктарам у газеце. Атрымаўшы дыплом лекара, марна спрабавала знайсці працу. Паступіла прапанова паехаць у пагібельныя месцы Новай Гвінеі, дзе лютала жоўтая ліхаманка. Ні паехаць туды з хворую маці, ні разлучацца з ёй,
Мары не хацела. Прапанова прафесара Керна стала для яе выхадам з сітуацыі. Нягледзячы на ўсю дзіўнасць працы, яна пагадзілася амаль без сумнення. Ларан не ведала, што прафесар Керн, перш чым прыняць яе, дбайна навадзіў пра яе даведкі. Ужо 2 тыдні яна працавала ў Керна. Абавязкі яе былі нескладаныя. Яна павінна была на працягу дня сачыць за апаратамі, якія падтрымлівалі жыццё галавы. Уначы яе змяняў Джон. Прафесар Керн тлумачыў ёй, як трэба звяртацца з вентылямі на балонах. Паказваючы на вялікі цыліндр, ад якога ішла тоўстая трубка да горла галавы, Керн строга забараніў ёй адкрываць кран цыліндра. Калі павярнуць кран, галава будзе неадкладна забіта. Я неяк растлумачу вам усю сістэму харчавання галавы і прызначэння гэтага цыліндра. Пакуль вам дастаткова ведаць, як абыходзіцца з апаратамі. З абяцанымі тлумачаннямі Керн, аднак, не спяшаў. У адну з ноздраў галавы быў глыбока ўстаўлены маленькі тэрмометр. У пэўныя гадзіны трэба было яго вымаць і запісваць тэмпературу. Тэрмометрамі і манометрамі былі аснашчаны і балоны. Ларан сачыла за тэмпературай вадкасці і ціскам у балонах. Добра адрэгуляваныя апараты не даставалі клопатаў, дзейнічаючы з дакладнасцю гадзіннікавага механізма. Асаблівай адчувальнасці прыбор, прыстаўлены да скроні галавы, адзначаў пульсацыю, механічна выкрачваючы крывую. Праз суткі стужка мянялася. Змясціва балонаў папаўнялася ў адсутнасць Ларан да яе прыходу. Мары паступова прывыкла да галавы і нават пасябравала з ёй. Калі Ларан раніцай заходзіла ў лабараторыю з паружавелымі ад хады і свежага паветра шчокамі, галава слаба ўсміхалася ёй, і яе павекі трапяталі ў знак прывітання. Галава не магла гаварыць. Але паміж ёю і Ларан хутка ўсталяваўся умоўная мова, хоць і вельмі абмежаваная. Апусканне павек галукай абазначала так, падняцца ўверх – не. Некалькі дапамагалі і бязгучна, якія варушыліся губы. «Як вы сёння сябе адчуваеце?» – пыталася Ларан. Галава ўсміхалася, цэнні ўсмешкі і апускала павекі. «Добра, дзякую. Як правялі ноч?» Та ж міміка. Задаючы пытанні, Ларан хутка выконвала ранішнія абавязкі, правярала апараты тэмпературу, пульс, рабіла запісы ў журнале. Затым з вялікай асцярожнасцю абмывала вадой са спіртам твар галавы, пры дапамозе мяккай губкі выцірала гіграскапічнай ватай вушыныя ракавіны, здымала клочак ваты, што павіс на павекі. Прамывала вочы, вушы, нос, рот. Для гэтага ў рот і нос увадзіліся асаблівыя трубкі. Прывадзіла ў парадак валасы. Рукі яе спрытна і ўмела краналіся галавы. На твары галавы было адлюстраванне задавальнення. «Сёння цудоўны дзень», – казала Ларан. «Неба сіняе, чысты марозны паветра. Так і хочацца дыхаць на поўныя грудзі. Глядзіце, як ярка свяціць сонца зусім па-вясноваму». Куточкі вусна ў прафесара Доуэля сумна апусціліся. Вочы з тужлівасцю паглядзелі ў акно і спыніліся на Ларан. Яна пачырванела ад лёгкай незадаволенасці на сябе. З інстынктам чуйнай жанчыны Ларан пазбягала казаць пра ўсё, што было недасягальна для галавы і магло лішні раз нагадаць пра ўбогасць яе фізічнага існавання. Мары адчувала нейкую мацярынскую жаль да галавы, як да беспаможнага крыўжанага прыродай дзіцяці. «Ну-с, давайце займацца!» – паспешліва сказала Ларан, каб выправіць памылку. Раніцамі да прыходу прафесара Керна галава займалася чытаннем. Ларан прыносіла вораг апошніх медыцынскіх часопісаў і кніг і паказвала іх галаве. Галава праглядала. На патрэбным артыкуле варушыла бровамі. Ларан клала часопіс на пюпітр, і галава пагружалася ў чытанне. Ларан прывыкла, сачыўшы за вачыма галавы, здагадвацца, які радок галава чытае, і своечасова перагартаць старонкі. Калі трэба было на палях зрабіць пазнаку, галава давала знак, і Ларан правадзіла пальцам па радках, сачыўшы за вачыма галавы і адзначаючы алоўкам рысу на палях. Для чаго галава прымушала рабіць пазнакі на палях, Ларан не разумела, з дапамогай жа іх беднага мімічнага языка не спадзявалася атрымаць тлумачанне і таму не пыталася. Але аднойчы, праходзячы праз кабінет прафесара Керна ў яго адсутнасць, яна ўбачыла на пісьмовым стале часопісы са зробленымі ёю па ўказанні галавы пазнакамі. А на лісце паперы рукой прафесара Керна былі перапісаны адзначаныя месцы. Гэта прымусіла Ларан задумацца. Успомніўшы зараз пра гэта, Мары не ўтрымалася ад пытання. Можа быць, галаве ўдасца ніяк адказаць. Скажыце, навошта мы адзначаем некаторыя месцы ў навуковых артыкулах?
На твары прафесара Доэля з'явілася выяўленне незадавальнення і нецярпення. Галава выразна паглядзела на Лоран, затым на кран, ад якога ішла трубка да горла галавы, і 2 разы падняла бровы. Гэта азначала просьбу. Лоран зразумела, што галава хоча, каб адкрылі гэты забаронены кран. Ужо не першы раз галава звярталася з такой просьбай, але Лоран тлумачыла жаданне галавы па-свойму. Галава, відавочна, хоча скончыць сваё безнадзейнае існаванне. І Лоран не адважвалася адчыніць забаронены кран. Яна не хацела быць вінаватай у смерці галавы, баялася адказнасці, баялася страціць месца. «Не-не», са страхам адказала Лоран на просьбу галавы. «Калі я адчыню гэты кран, вы памрэце. Я не хачу, не магу, не смею забіваць вас». Ад нецярпення і свідомасці бяссілля па твары галавы прайшла сутарга. 3 разы яна энергічна падняла вейкі і вочы. «Не-не, я не памру», так зразумела Лоран. Яна вагалася. Галава пачала безгучна варушыць вуснамі, і Лоран здалося, што вусны спрабуюць сказаць «Адкрыйце! Адкрыйце, умольваю!». Цікавасць Лоран была ўзбуджана да крайняй ступені. Яна адчувала, што тут хаваецца нейкая таямніца. У вачах галавы свяцілася безмежная туга. Вочы прасілі, умольвалі, патрабавалі. Здавалася, уся сіла чалавечай думкі, усё напружанне волі засяродзіліся ў гэтым поглядзе. Лоран наважылася. Яе сэрца моцна білася, рука дрыжэла, калі яна асцярожна прыачыняла кран. Адразу з горла галавы пачуўся шыпенне. Лоран пачула слабы, глухі, патрэснуты голас, дражлівы і шыпячы, як сапсаваны грамафон. «Дзякуй вам». Забаронены кран прапускаў сціснуты ў цыліндры паветра. Прахадзячы праз горла галавы, паветра прывадзіла ў рух горлавыя звязкі, і галава атрымлівала магчымасць размаўляць. Мышцы горла і звязкі ўжо не маглі працаваць нармальна. Паветра з шыпеннем прахадзіла праз горла і тады, калі галава не гаварыла. А пераразанне нервовых ствалаў у вобласці шыі парушала нармальную працу мышцаў галасавых звязкаў і надавала голасу глухі. Дражлівы тэмбр. Твар галавы выказваў задавальненне. Але ў гэты момант пачуліся крокі з кабінета і гук, які адчыняў замок. Дзверы лабараторыі заўсёды зачыняліся ключом з боку кабінета. Лоран ледзь паспела зачыніць кран. Шыпенне ў горле галавы спынілася. Увайшоў прафесар Керн. Галава загаварыла. З тых часоў, як Лоран адкрыла тайну забароненага крана, прайшло каля тыдня. За гэты час паміж Лоран і галавой усталяваліся яшчэ больш сяброўскія адносіны. У тыя гадзіны, калі прафесар Керн сыходзіў у універсітэт або клініку, Лоран адкручвала кран, накіроўваючы ў горла галавы невялікую струмень паветра, каб галава магла гаварыць выразным шэптам. Ціха гаварыла і Лоран. Яны баяліся, каб афрыканец не пачуў іх размовы. На галаву прафесара Доля іх размовы, відаць, добра дзейнічалі. Вочы сталі больш жывымі, і нават сумныя маршчыны паміж бровамі разгладзіліся. Галава гаварыла шмат і ахвотна, нібы кампенсуючы сябе за час вымушанага маўчання. Мінулай ноччу Лоран бачыла ў сне галаву прафесара Доэля і, прачнуўшыся, падумала, ці бачыць сны галава Доэля. «Сны», ціха прашаптала галава. «Так, я бачу сны, і я не ведаю, чаго больш яны мне прыносяць. Гора ці радасці. Я бачу сябе ў сне здаровым, поўным сіл і прачынаюся двойчы абездоленым і фізічна, і маральна. Бо я пазбаўлены ўсяго, што даступна жывым людзям, і толькі здольнасць мысліць засталася мне. Я мыслю. Значыць, я існую», з горкай усмешкай працытавала галава словы філосафа Дэкарта. «Існую. Што ж вы бачыце ў сне? Я ніколі яшчэ не бачу сябе ў маім цяперашнім выглядзе. Я бачу сябе такім, якім быў калісьці. Бачу родных, сяброў, нядаўна бачу небожчыцу жонку і перажываў з ёю вясну нашага кахання. Бэці калісьці звярнулася да мяне як пацыентка, пашкодзіўшы нагу пры выхадзе з аўтамабіля. Першая наша сустрэча адбылася ў маім прыёмным кабінеце. Мы нейкім чынам адразу зблізіліся з ёй. Пасля 4-га візіту я прапанаваў ёй паглядзець партрэт маёй нявесты, што ляжаў на пісьмовым стале. «Я жанюся з ёю, калі атрымаю яе згоду», сказаў я. Яна падышла да стала і ўбачыла на ім невялікае люстэрка. Зірнуўшы на яго, яна засмяялася і сказала, «Я думаю, яна не адмовіцца». Праз тыдзень яна была маёй жонкай. Гэтая сцэна недаўна прамільгнула перад мне ў сне, Бэці памерла тут у Парыжы. Вы ведаеце, я прыехаў сюды з Амерыкі як хірург падчас еўрапейскай вайны. Мне прапанавалі тут кафедру, і я застаўся, каб жыць каля дарагой магілы. Мая жонка была цудоўная жанчына. Твар галавы асветліўся ад успамінаў, але адразу ж пацямнеў. Як бясконца далёка гэта час.
Галава задумалася. Паветра ціха шыпела ў горле. Мінулай ноччу я бачыў у сне свайго сына. Я вельмі хацеў бы паглядзець на яго яшчэ раз, але не асмельваюся падвергнуць яго гэтаму выпрабаванню. Для яго я памёр. Ён дарослы. Дзе ён знаходзіцца цяпер? Так, дарослы. Ён амаль аднагодак з вамі або троху старэйшы. Скончыў універсітэт. У цяперашні час павінен знаходзіцца ў Англіі, у сваёй цёткі па маці. Не, лепш бы не бачыць сноў. Але мяне, працягвала галава, крыху памаўчаўшы, мучаць не толькі сны. Наяве мяне мучаць ілжывыя пачуцці. Як гэта не дзіўна, часам мне здаецца, што я адчуваю сваё цела. Я раптам бажаю ўздыхнуць на поўныя грудзі, пацягнуцца, расправіць шырока рукі, як гэта робіць заседзены чалавек. А часам я адчуваю падагрычную боль у левай назе. Праўда, смешна? Хоць як лекару гэта павінна быць вам зразумела. Боль такая рэальная, што я міжволі апускаю вочы ўніз і, вядома, праз шкло бачу пад сабою пустое прастору, каменныя пліты падлогі. Часам мне здаецца, што зараз пачнецца прыступ удушэння, і тады я амаль задаволены сваім пасмяротным існаваннем, якое пазбаўляе мяне, па крайней меры, ад астмы. Усё гэта чыста рэфлекторная дзейнасць мазгавых клетак, звязаных калісьці з жыццём цела. Жудасна. Не ўтрымалася Лоран. Так, жахліва. Дзіўна, пры жыцці мне здавалася, што я жыў адной працай думкі. Я, праўда, як быццам не заўважаў свайго цела, увесь пагружаны ў навуковыя заняткі, і толькі страціўшы цела, я адчуў, чаго я пазбавіўся. Цяпер, як ніколі за ўсё маё жыццё, я думаю пра пахі квітак, духмянага сена дзе-небудзь на ўзлеску, пра далёкія прагулкі пешу, шум марскога прыбою. Мною не страчаны абанянне, адчуванне і іншыя пачуцця, але я адрэзаны ад усёй разнастайнасці свету адчуванняў. Пах сена добры на полі, калі ён звязаны з тысячамі іншых адчуванняў, і з пахам лесу, і з прыгажасцю згараючага захаду, і з песнямі лясных птушак. Штучныя пахі не маглі б мне замяніць натуральныя. Пах духаў роза замест кветкі – гэта так жа мала задаволіла б мяне, як галоднага пах паштэта без паштэта. Страціўшы цела, я страціў свет, увесь неабдымны, цудоўны свет рэчаў, якіх я не заўважаў, рэчаў, якія можна ўзяць, крануцца і адначасова адчуць сваё цела, сябе. О, я б ахвотна аддаў маё хімерычнае існаванне за адну радасць адчуць у сваёй руцэ цяжар простых булыжнік. Калі б вы ведалі, якое задавальненне дастаўляе мне дотык губкі, калі вы па раніцы ўмываеце мне твар. Бо дотыкі – гэта адзіная для мяне магчымасць адчуць сябе ў свеце рэальных рэчаў. Усё, што я магу зрабіць сам, гэта дакрануцца кончыкам майго языка да краю маіх перасохлых вуснаў. У той вечар Лоран вярнулася дадому рассеянай і ўзрушанай. Старэнькая маці звыкла прыгатавала ёй чай з халоднай закускай, але Мары не кранулася да бутэрбродаў, наспех выпіла шклянку гарбаты з лімонам і паднялась, каб пайсці ў свой пакой. Уважлівыя вочы маці спыніліся на ёй. «Ты чымсьці засмучаная, Мары?» – спытала старэнькая. «Магчыма, непрыемнасці на службе?» «Не, нічога, мама проста стамілася і галава баліць. Я лягу раней, і ўсё пройдзе». Маці не затрымала яе, уздыхнула і, застаўшыся адна, задумалася. З таго часу, як Мары паступіла на службу, яна вельмі змянілася. Стала нервовай, замкнутай. Маці і дачка заўсёды былі вялікімі сябрамі, між імі не было таямніц. І вось цяпер з'явілася тайна. Старэнькая Лоран адчувала, што яе дачка нешта хавае. На пытанне маці аб службе Мары адказвала вельмі коратка і няпэўна. У прафесара Керна ёсць лякарня на доме для асабліва цікавых у медычным адносінах хворых. І я даглядаю за імі. Якія ж гэта хворыя? Розныя. Ёсць вельмі цяжкія выпадкі. Мары хмурылася і перакладала размову на іншыя тэмы. Старэнькую не задавальнялі гэтыя адказы. Яна пачала навадзіць даведкі абыходным шляхам, але ёй нічога не ўдалося даведацца, акрамя таго, што ўжо было вядома ад дачкі. Ці не закахалася яна ў Керна і, магчыма, безнадзейна, без адказу з яго боку, думала старэнькая. Аднак тут жа адмаўляла сябе. Яе дачка не схавала б ад яе сваіх пачуццяў. І потым, хіба Мары непрывабная, а Керн халасцяк. І калі б толькі Мары любіла яго, то, вядома, і Керн не ўстояў бы. Другой такой, як Мары, не знайсці ва ўсім свеце. Не, тут нешта іншае. І старэнькая доўга не магла заснуць, круцячыся на высока накручаных пярынах. Не спала і Мары. Патушыш святло, каб маці думала, што яна ўжо спіць, Мары сядзела на ложку з шырока раскрытымі вачыма. Яна ўспамінала кожнае слова галавы і старалася ўявіць сябе на яе месцы. Ціха дакраналася мовай да сваіх вуснаў неба, зубоў і думала, гэта ўсё, што можа рабіць галава. Можна прыкусіць вусны,
Кончик языка можна варушыць бровамі, рухаць вачыма, закрываць, адкрываць іх, рот і вочы. Больш ніводнага руху. Не яшчэ можна крыху варушыць скурай на ілбе. І больш нічога. Мары закрывала і адкрывала вочы і рабіла грэмісы. О, калі б у гэты момант маці паглядзела на яе. Старенькая вырашыла б, што яе дачка звар'яцела. Потым раптам Мары пачала хапаць свае плечы, калені, рукі, гладзіла сябе па грудзі, запускала пальцы ў густыя валасы і шаптала: «Божа мой, як я шчаслівая, як многа я маю, якая я багатая, і я не ведала, не адчувала гэтага». Стамлёнасць маладога цела брала сваё, вочы Мары мімаволі зачыніліся. І тады яна ўбачыла галаву Доуэля. Галава глядзела на яе ўважліва і смутна. Галава зрывалася з свайго сталоўчыка і лятала ў паветры. Мары бегла наперадзе галавы. Керн, як каршун, кідаўся на галаву. Звілістыя калідоры, тугія дзверы. Мары спяшалася адкрыць іх, але дзверы не паддаваліся. І Керн наганяў галаву, галава свісцела, шыпела ўжо каля вуха. Мары адчувала, што яна задыхаецца. Сэрца калаціцца ў грудзях, яго частыя ўдары балюча адгукаюцца ва ўсім целе. Халодны дрыжык бяжыць па спіне. Яна адчыняе ўсё новыя і новыя дзверы. О, які жах! Мары, Мары, што з табой? Абудзіся ж, Мары, ты стогнеш. Гэта ўжо не сон. Маці стаіць у вязголля і з трапетам гладзіць яе валасы. Нічога, мама, я проста бачыла дрэнны сон. Ты занадта часта пачала бачыць дрэнныя сны, дзіця маё. Старыца сыхадзіць уздыхаючы, а Мары яшчэ некаторы час ляжыць з адкрытымі вачыма і моцна біўшымся сэрцам. Здаецца, мае нервы становяцца нікуды не вартымі, ціха шэпча яна і на гэты раз засыне моцным сном. Смерць ці забойства. Аднойчы, праглядаючы перад сном медыцынскія часопісы, Ларан прачытала артыкул прафесара Керна пра новыя навуковыя даследаванні. У гэтым артыкуле Керн спасылаўся на працы іншых вучоных у той жа галіне. Усе гэтыя выцягненні былі ўзятыя з навуковых часопісаў і кніг і дакладна супадалі з тымі, якія Ларан па ўказанні галавы падкрэслівала падчас іх ранішніх заняткаў. На наступны дзень, як толькі здарылася магчымасць пагаварыць з галавой, Ларан запытала: «Чым займаецца прафесар Керн у лабараторыі ў маю адсутнасць?» Пасля некаторага вагання галава адказала: «Мы з ім працягваем навуковыя працы. Значыць, і ўсе гэтыя пазнакі вы робіце для яго. Але вам вядома, што вашу працу ён публікуе ад свайго імя?» Я здагадваўся. «Але гэта абуральна. Як вы дазваляеце гэта? Што ж я магу зрабіць? Калі не можаце вы, то змагу зрабіць я». Абурана ўсклікнула Ларан. «Ціша, дарэмна. Было б смешна ў маім становішчы мець прэтэнзіі на аўтарскія правы. Грошы? Навошта яны мне? Слава? Што можа даць мне слава? І потым, калі ўсё гэта раскрыецца, праца не будзе даведзена да канца. А ў тым, каб яна была даведзена да канца, я сам зацікаўлены. Прызнацца, мне хочацца бачыць вынікі маіх намаганняў». Ларан задумалася. «Так, такі чалавек, як Керн, здольны на ўсё», ціха прамавіла яна. «Прафесар Керн казаў мне, калі я ўступіла да яго на службу, што вы памерлі ад невылечнай хваробы і самі завяшчалі сваё цела для навуковых даследаванняў. Гэта праўда. Мне цяжка пра гэта казаць. Магу памыліцца. Гэта праўда, але, можа быць, не ўся праўда. Мы працавалі разам з ім над ажыўленнем чалавечых органаў, узятых ад свежага трупа. Керн быў маім асістэнтам. Канчатковай мэтай маёй працы тады было ажыўленне адсечанай ад цела галавы чалавека. Мною была завершана ўся падрыхтоўчая праца. Мы ўжо ажыўлялі галавы жывёл, але вырашылі не агалошваць нашых поспехаў да таго часу, пакуль нам не ўдасца ажывіць і прадэманстраваць чалавечую галаву. Перад гэтым апошнім вопытам, у поспеху якога я не сумняваўся, я перадаў Керну рукапіс з усёй праведзенай мной навуковай працай для падрыхтоўкі да друку. Адначасова мы працавалі над іншай навуковай праблемай, якая таксама была блізкая да вырашэння. У гэты час са мной здарыўся жудасны прыступ астмы. Адной з хвароб, якую я як вучаны імкнуўся перамагчы. Між мной і ёй ішла даўняя барацьба. Усё пытанне было ў часе. Хто з нас першы выйдзе пераможцам? Я ведаў, што перамога можа застацца на яе баку. І я сапраўды завяшчаў сваё цела для анатамічных даследаванняў, хоць і не чакаў, што менавіта мая галава будзе ажыўлена. Дык вось, падчас гэтага апошняга прыступу Керн быў каля мяне і аказваў мне медыцынскую дапамогу. Ён увёў мне адрэналін. Можа быць, доза была занадта вялікая, а можа быць, і астма зрабіла сваю справу. Ну а потым асфіксія. Душа. Кароткая агонія і смерць, якая для мяне была толькі стратай свядомасці. А потым я перажыў даволі дзіўнае ператварэнне стану.
Свядомасць вельмі павольна пачала вяртацца да мяне. Мне здаецца, маё свядомасць было абуджана вострым пачуццём болю ў вобласці шыі. Боль паступова сціхала. У той час я не разумеў, што гэта азначае. Калі мы з Кернам рабілі вопыты ажыўлення сабачых галаў, адсечаных ад цела, мы звярнулі ўвагу на тое, што сабакі адчуваюць надзвычай востры боль пасля абуджання. Галава сабакі білася на блюдзе з такой сілай, што часам з крывяносных сасудаў выпадалі трубкі, па якіх падавалася пажыўная вадкасць. Тады я прапанаваў анестэзіраваць месца зрэза, каб яно не падсыхала і не падвяргалася ўздзеянню бактэрый, шыя сабакі пагружалася ў асаблівы раствор рэнтген-лок-доуэля. Гэты раствор утрымлівае і пажыўныя, і антысептычныя, і анестэзіруючыя рэчывы. У такую вадкасць і быў пагружаны зрэз маёй шыі. Без гэтай засцерагальнай меры я мог бы памерці паўторна вельмі хутка пасля абуджання, як паміралі галовы сабак у нашых першых вопытах. Але, паўтараю, у той момант пра ўсё гэта я не думаў. Усё было смутна, нібы мяне разбудзілі пасля моцнага ап'янення, калі дзеянне алкаголю яшчэ не прайшло. Але ў маім мозгу ўсё-такі затлела радасная думка. Калі свядомасць, хоць і смутная, вярнулася да мяне, значыць, я не памёр. Яшчэ не адкрываючы вачэй, я разважаў пра дзіўнасць апошняга прыступу. Звычайна прыступы астмы абрываліся ў мяне раптоўна. Часам інтэнсіўнасць дыхавіцы паступова слабела, але я ніколі не губляў свядомасць пасля прыступу. Гэта было нешта новае. Новым было таксама адчуванне моцнага болю ў вобласці шыі. І яшчэ адна дзіўнасць. Мне здавалася, што я зусім не дыхаў, а разам з тым і не адчуваў душа. Я паспрабаваў уздыхнуць, але не мог. Больш за тое, я страціў адчуванне сваёй грудзі. Я не мог пашырыць грудную клетку, хоць настойліва, як мне здавалася, напружваў свае грудныя мышцы. Штосьці дзіўнае, думаю я, ці я сплю, ці мрою. Мяне з цяжкасцю ўдалося адкрыць вочы. Цымра ў вушах смутны шум, я зноў закрыў вачы. Вы ведаеце, што калі чалавек памірае, то яго органы пачуццяў гаснуць неадначасова. Спачатку чалавек губляе адчуванне густу, потым згасае ягонае зрок, потым слых. Відавочна, у адваротным парадку ішло і іх аднаўленне. Праз некаторы час я зноў падняў павекі і ўбачыў мутнае святло. Нібы я апусціўся ў ваду на вельмі вялікую глыбіню. Потым зеляністая імгла пачала расходзіцца, і я смутна ўбачыў перад сабой твар Керна і ў той жа час пачуў ужо даволі выразна яго голас. Ачуліся? Вельмі рады бачыць вас жывым зноў. Сілаю волі я прымусіў маё свядомасць ачысціцца хутчэй. Я паглядзеў уніз і ўбачыў прама пад падбародкам столік. Зараз гэтага століка яшчэ не было, а быў просты стол накшталт кухоннага, хутка прысабечаны Керном для доследу. Хацеў азірнуцца назад, але не мог павярнуць галаву. Побач з гэтым сталом, вышэй яго знаходзіўся другі стол прасектарскі. На гэтым стале ляжаў чыесьці абезгалоўлены труп. Я паглядзеў на яго, і труп здаўся мне дзіўна знаёмым, нягледзячы на тое, што ён не меў галавы і яго грудная клетка была разрэзаная. Тут жа побач у шкляным скрыні білася чыёсьці чалавечае сэрца. Я з недаўменнем паглядзеў на Керна. Я ўсё яшчэ ніяк не мог зразумець, чаму мая галава ўзвышаецца над сталом і чаму я не бачу свайго цела. Хацеў працягнуць руку, але не адчуў яе. У чым справа? Хацеў я спытаць у Керна і толькі бязгучна шаўрануў вуснамі. А ён глядзеў на мяне і ўхмыляўся. «Не пазнаеце?» – спытаў ён мяне, кіўнуўшы бок прасектарскага стала. «Гэта ваша цела. Цяпер вы назаўжды пазбавіліся ад астмы». Ён яшчэ мог жартаваць. І я зразумеў усё. Прызнаюся, у першую хвіліну я хацеў закрычаць, сарвацца з століка, забіць сябе і Керна. Не, зусім не так. Я ведаў розумам, што павінен быў злавацца, крычаць, абурацца і адначасова быў уражаны ледзяным спакоем, які авалодаў мною. Магчыма, я і хваляваўся, але нейкім дзіўным чынам глядзеў на сябе і на свет нібыта збоку. У маёй псіхіцы адбыліся зрухі. Я толькі нахмурыўся і маўчаў. Ці мог я хвалявацца так, як хваляваўся раней, калі цяпер маё сэрца білася ў шкляным сасудзе, а новае сэрца было маторам? Ларан з жахам глядзела на галаву. І пасля гэтага вы працягваеце з ім працаваць. Калі б не ён, вы перамаглі б астму і былі б цяпер здаровым чалавекам. Ён злодзей і забойца, і вы дапамагаеце яму ўзняцца на вяршыню славы. Вы працуеце на яго. Ён, як паразіт, сілкуецца вашай мазгавай дзейнасцю. Ён зрабіў з вашай галавы нейкі акумулятар творчай думкі і зарабляе на гэтым грошы і славу. А вы? Што дае ён вам? Якое ваша жыццё?
Вы пазбаўлены ўсяго. Вы няшчасны абрубак, у якім на вашу бяду яшчэ жывуць жаданні. Увесь свет скраў у вас Керн. Прабачце мяне, але я не разумею вас. І няўжо вы пакорна без жалю працуеце на яго? Галава усміхнулася сумнай усмешкай. Бунт галавы. Гэта ўражвае. Што ж я мог зрабіць? Вядь я пазбаўлены нават апошняй чалавечай магчымасці скончыць з сабой. Але вы маглі адмовіцца працаваць з ім. Калі хочаце, я прайшоў праз гэта. Але мой бунт не быў выкліканы тым, што Керн карыстаецца маім мысленым апаратам. Урэшце рэшт, якое значэнне мае імя аўтара. Галоўнае, каб ідэя ўвайшла ў свет і зрабіла сваю справу. Я бунтаваў толькі таму, што мне цяжка было прывыкнуць да майго новага існавання. Я аддаваў перавагу смерці над жыццём. Я раскажу вам адзін выпадак, які адбыўся са мною той час. Аднаго разу я быў у лабараторыі адзін. Раптам у акно залецеў вялікі чорны жук. Адкуль ён мог з'явіцца ў цэнтры велізарнага горада? Не ведаю. Можа быць, яго прывезла аўто, якое вярталася з заграднай паездкі. Жук пакруціўся нада мной і сеў на шкляную дошку майго століка, побач са мной. Я скосіў вочы і сачыў за гэтым агідным насякомым, не маючы магчымасці скінуць яго. Лапкі жука слізгалі па шкле, і ён, шуркаючы суставамі, павольна набліжаўся да маёй галавы. Не ведаю, ці зразумееце вы мяне. Я заўсёды адчуваў нейкую асаблівую гідлівасць, пачуццё агіды да такіх насякомых. Я ніколі не мог прымусіць сябе дакрануцца да іх пальцам. І вось я быў бездапаможны нават перад гэтым нікчэмным ворагам. А для яго мая галава была толькі зручным трамплінам для ўзлёту. І ён працягваў павольна набліжацца, шуршаючы ножкамі. Пасля некаторых намаганняў яму ўдалося зачапіцца за валасы бароды. Ён доўга барахтаўся, заблытаўшыся ў валасах, але ўпарта падымаўся ўсё вышэй. Так ён прапаў з пасціснутых вуснах па левай старане носа, праз напалаву зачыненае левае вока, пакуль нарэшце, дабраўшыся да ілба, не ўпаў на шкло, а адтуль на падлогу. Пусты выпадак. Але ён зрабіў на мяне дзівоснае ўражанне. І калі прыйшоў прафесар Керн, я катэгарычна адмовіўся працягваць з ім навуковыя працы. Я ведаў, што ён не асмеліцца публічна дэманстраваць маю галаву. Без карысці ж не стане трымаць у сябе галаву, якая можа стаць доказам супраць яго. І ён заб'е мяне. Такі быў мой разлік. Між намі завязалася барацьба. Ён выкарыстаў даволі жорсткія меры. Аднойчы позна ўвечары ён увайшоў да мяне з электрычным апаратам, прыставіў да маіх скроняў электроды і яшчэ не падаючы току звярнуўся з прамоваю. Ён стаяў, скрыжаваўшы рукі на грудзях і гаварыў вельмі ласкавым, мяккім тонам, як сапраўдны інквізітар. «Дарагі калега», — пачаў ён, — «мы тут адны, вочы ў вачы за тоўстымі каменнымі сцэнамі. Дарэчы, калі б яны былі і танчэйшыя, гэта не змяніла б справы, бо вы не можаце крычаць. Вы цалкам у маёй уладзе. Я магу прычыніць вам самыя страшныя катаванні і застацца без пакарання. Навошта катаванні? Мы з вамі абодва вучоныя і можам зразумець адзін аднаго. Я ведаю, вам нялёгка жывіцца, але ў гэтым не мае віна. Вы мне патрэбны, і я не магу вызваліць вас ад цяжкага жыцця. А самі вы не ў стане ўцячы ад мяне нават у небыццё. Так ці не лепш нам скончыць справу мірна? Вы будзеце працягваць нашы навуковыя заняткі». Я адмоўна кіўнуў броўмі, і губы мае безгучна прашапталі: «Не, вы вельмі засмучаеце мяне, не хочаце папяроску? Я ведаю, што вы не можаце адчуваць поўнага задавальнення, бо ў вас няма лёгкіх, праз якія нікацін мог бы ўсмактвацца ў кроў, але ўсё ж знаёмыя адчуванні». І ён, дастаўшы з партсігары дзве папіросы, адну закурыў сам, а другую ўставіў мне ў рот. З якім задавальненнем я выплюнуў гэтую папіроску. «Ну, добра, калега», — сказаў ён тым жа ветлівым, спакойным голасам, «вы прымушаеце мяне звярнуцца да мер уздзеяння». І ён падаў электрычны ток. Як быццам распалены шнек пранізвае мой мозг. «Як вы сябе адчуваеце?» — клапатліва спытаў ён мяне, дакладна, лекар пацыента. «Галава баліць? Можа быць, вы хочаце яе вылечыць? Для гэтага вам трэба толькі...» «Не», — адказалі мае губы. «Вельмі, вельмі шкада. Будзе трэба крыху ўзмацніць ток. Вы вельмі засмучаеце мяне». І ён падаў такі моцны ток, што мне здавалася, галава мая ўспаляецца. Боль была невыносная, я скрыпіў зубамі. Свядомасць мая муцілася. Як я хацеў страціць яе, але, на жаль, не губляў. Я толькі закрыў вочы і сціснуў губы. Керн курыў, пускаючы мне дым у твар, і працягваў падсмажваць маю галаву на павольным агні. Ён ужо не пераконваў мяне, і калі я прыадчыніў вочы, то ўбачыў, што ён раз'юшаны маёй упартасцю. Чорт падбяры!
Калі б ваш мозг не быў мне так патрэбны, я зажарыў бы яго і сёння ж накарміў бы ім свайго пінчара. Фу, парты! І ён бесцырымонна сарваў з маёй галавы ўсе драціны і сышоў. Аднак мне яшчэ было рана радавацца. Скора ён вярнуўся і пачаў упускаць у растворы, якія сілкавалі маю галаву, раздражняльныя рэчывы, што выклікалі ў мяне наймацнейшыя непераносныя болі. І калі я міжволі крывіўся, ён пытаўся ў мяне: «Дык як, калега, вы вырашаеце? Усё яшчэ не?» Я быў непахісны. Ён пайшоў яшчэ больш разлаваны, абсыпаючы мяне тысячай праклёнаў. Я святкаваў перамогу. Некалькі дзён Керн не з'яўляўся лабараторыі, і з дня на дзень я чакаў збаўцы смерці. На 5-ты дзень ён прыйшоў, як ні ў чым не бывала, весёла насвістваючы песеньку. Не гледзячы на мяне, ён працягваў сваю працу. Дні 2 ці 3 я назіру за ім, не прымаючы ў гэтым удзелу. Але работа не магла не цікавіць мяне. І калі ён, праводзячы доследы, зрабіў некалькі памылак, якія маглі загубіць вынікі ўсіх нашых намаганняў, я не вытрымаў і даў яму знак. «Даўно б так», прамавіў ён з задаволенай усмешкай і прапусціў паветра праз маё горла. Я растлумачыў яму памылкі і з таго часу працягваю кіраваць працай. Ён перахітрыў мяне. Ахвяры вялікага горада. З таго часу, як Ларан даведалася таямніцу галавы, яна ўзненавідзела Керна. І гэта пачуццё расла з кожным днём. Яна засыпала з гэтым пачуццём і прачыналася з ім. Яна ў страшных кашмарах бачыла Керна ў сне. Яна была прама хворая ад нянавісці. Апошнім часам пры сустрэчах з Кернам яна ледзь стрымлівалася, каб не кінуць яму ў твар. Забойца. Яна трымалася з ім напружана і халодна. «Керн, пачварны злачынец!» Усклікала Мары, застаўшыся сам-насам з галавой. «Я данесу на яго. Я буду крычаць пра яго злачынства, не супакоюся, пакуль не развянчаю гэтай крадзенай славы, не раскрыю ўсіх яго злачынстваў. Не пашкадую. Ціша. Супакойцеся», — угаворваў Доуэль. «Я ўжо казаў вам, што ў мяне няма пачуцця помсты, але калі ваша маральнае пачуццё абуранае і жадае адплаты, я не буду вас адгаворваць, толькі не спяшайцеся. Я прашу вас пачакаць да канца нашых эксперыментаў, бо і мне зараз патрэбен Керн, як і ён мне. Ён без мяне не можа скончыць працу, але так і я без яго. Але гэта ўсё, што ў мяне засталося. Большага я не ствару, але пачатыя працы павінны быць завершаны». У кабінеце пачуліся крокі. Лоран хутка закрыла кран і села з кнігай у руцэ, усё яшчэ ўзрушанае. Галава Доуэля апусціла павекі, як чалавек уторгнуты ў дрымоце. Увайшоў прафесар Керн. Ён падазрона паглядзеў на Лоран. «У чым справа? Вы чымсьці засмуціліся? Усё ў парадку?» «Не, нічога, усё ў парадку, сямейныя непрыемнасці. Дайце ваш пульс». Лоран неахвотна працягнула руку. Б'ецца часта. Нервы хітраюць. Для нервовых, пэўнага, цяжкая праца. Але я вамі задаволены. Я падвойваю вам узнагароджанне. Мне не трэба, дзякую вам. Мне не трэба. Каму ж не патрэбны грошы, у вас жа сям'я. Лоран нічога не адказала. Вось што то, трэба зрабіць некаторыя падрыхтоўкі. Галаву прафесара Доуэля мы размясцім у пакоі за лабараторыяй. Часова, калега, часова. Вы не спіце, звярнуўся ён да галавы. А сюды заўтра прывезуць 2 свеженькія трупы, і мы зробім з іх пару добра адпаведных галоваў і прадэманструем іх у навуковым таварыстве. Час агучыць наша адкрыццё. Керн зноў кінуў дапытлівы позірк на Лоран. Каб раней часу не выявіць у сілу сваёй непрыязні, Лоран прымусіла сябе прыняць абыякавы выгляд і паспяшыла задаць пытанне, першае з тых, якія прыйшлі ёй у галаву. Чые трупы будуць прывезены? Я не ведаю, і ніхто гэтага не ведае. Бо цяпер гэта яшчэ не трупы, а жывыя і здаровыя людзі. Здаровей нас з вамі. Гэта я магу сказаць дакладна. Мне патрэбны галовы абсалютна здаровых людзей, але заўтра іх чакае смерць. А праз гадзіну, не пазней, пасля гэта яны будуць тут на прэзектарскім стале. Я ўжо паклапачуся пра гэта. Лоран, якая чакала ад прафесара Керна ўсяго, паглядзела на яго з такім спалоханым поглядам, што ён на імгненне змяшаўся, а потым гучна рассмяяўся. Няма нічога прасцэй. Я замовіў пару свежых трупаў у моргу. Справа бачыцца ў тым, што горад, гэты сучасны молах, патрабуе штодзённых чалавечых ахвяр. Кожны дзень з непахіснасцю законаў прыроды ў горадзе гіне ад вулічнага руху некалькі чалавек, не лічачы няшчасных выпадкаў на заводах, фабрыках, будоўлях. Ну і вось гэтыя асуджаныя, жыццярадасныя, поўныя сілы і здароўя людзі сёння спакойна заснуць, не ведаючы, што іх чакае заўтра. Заўтра раніцай яны ўстануць і, весела напяваючы, будуць апранацца, каб ісці. Як яны будуць лічыць на працу, а на самай справе
насустрач сваёй непазбежнай смерці. Тым часам у іншым канцы горада, гэтак жа бясклапотна напяваючы, будзе апранацца іх нявольны ката, шафёр або вадзіцель трамвая. Потым ахвяра выйдзе з сваёй кватэры, кат выедзе з супрацьлеглага канца горада з свайго гаража або трамвайнага парка. Пераадольваючы паток вулічнага руху, яны ўпарта будуць набліжацца адзін да аднаго, не ведаючы адзін аднаго, да самай фатальнай кропкі перасячэння іх шляхоў. Потым на адно кароткае імгненне нехта з іх заглядзіцца і ўсё. На статыстычных рахунках, адзначаючых колькасць ахвяр вулічнага руху, дадасца адна касцяночка. Тысячы выпадковасцей павінны прывесці іх да гэтай фатальнай кропкі перасячэння. І тым не менш, усё гэта няўхільна адбудзецца з дакладнасцю гадзіннікавага механізма, які ссоўвае на імгненне ў адну плоскасць дзве гадзінныя стрэлкі, што ідуць з рознай хуткасцю. Ніколі яшчэ прафесар Керн не быў такім размоўным з Лоран. І адкуль у яго гэтая нечаканая шчодрасць? Я падвойваю вам узнагароджанне. Ён хоча падлізацца, купіць мяне, падумала Лоран. Ён, здаецца, падазрае, што я здагадваюся або нават ведаю пра многае, але яму не ўдасца купіць мяне. Новыя жыхары лабараторыі. Раніцай на прасекцыйным стале лабараторыі прафесара Керна сапраўды ляжалі два свежыя трупы. Дзве новыя галавы, прызначаныя для публічнай дэманстрацыі, не павінны былі ведаць пра існаванне галавы прафесара Доуэля. І таму яна была прадбачліва перамешчаная прафесарам Кернам у суседні пакой. Мужчынскі труп належаў рабочаму гаду 30, які загінуў у плыні вулічнага руху. Яго магутнае цела было раздушана. У палуадчыненых зашклянелых вачах застыла жудасць. Прафесар Керн, Лоран і Джон у белых халатах працавалі над трупамі. Было яшчэ некалькі трупоў, казае прафесар Керн. Адзін рабочы упаў з рыштаванняў, забракаваў. У яго магло быць пашкоджанне мозгу ад страсення. Адбракаваў я і некалькіх смяротнікаў, якія атруціліся ядамі. Во гэты хлопец аказаўся прыдатным. Так, вось гэта яшчэ ночная прыгажуня. Ён кіўком галавы паказаў на труп жанчыны з прыгожым, але завялым тварам. На твары захаваліся яшчэ счаслы румян і грымавальнага алоўка. Твар быў спакойны. Толькі паднятыя бровы і паўачынены рот выказвалі нейкае дзіцячае здзіўленне. Спявачка з бару. Яе забіла напавал шалёная куля падчас сваркі п'яных апашаў. Прама ў сэрца, бачыце? Спецыяльна так не трапіць. Прафесар Керн працаваў хутка і ўпэўнена. Галовы былі аддзеленыя ад цэлаў, трупы аднесены. Яшчэ некалькі хвілін і галовы былі змешчаныя на высокія столікі. У горла, у вены і сонныя артэрыі уведзены трубкі. Прафесар Керн знаходзіўся ў прыёмна ўзбуджаным стане. Набліжаўся момант яго трыумфу. У паспеху ён не сумняваўся. На будучую дэманстрацыю і даклад прафесара Керна ў навуковым таварыстве былі запрошаныя святылы навукі. Прэса, кіраваная умелай рукой, размяшчала папярэднія артыкулы, у якіх узносіла навуковы геній прафесара Керна. Часопісы змяшчалі яго партрэты. Выступленню Керна з яго надзвычайным вопытам ажыўлення мёртвых чалавечых галаў надавалі значэнне трыумфу нацыянальнай навукі. Весела пасвістваючы, прафесар Керн вымыў рукі, закурыў цыгару і самазадаволена паглядзеў на галавы, што стаялі перад ім. Хе-хе. На талерку трапіла не толькі галава Іаана, але і самой Саламеі. Нядрэнная будзе сустрэча. Застаецца толькі адкрыць кран і мёртвыя ажывуць. Ну што ж, мадмуазель, ажыўляйце. Адкрыйце ўсе 3 краны. У гэтым вялікім цыліндры змяшчаны сціснуты паветра, а не яд. Хе-хе. Для Ларан гэта даўно не была навіной, але яна, амаль па несвядомай хітрасці, не падала і выгляду. Керн нахмурыўся, зрабіўся раптам сур'ёзным. Падышоўшы блізка да Ларан, ён, адчекандуючы кожнае слова, сказаў: «Але ў прафесара Доуэля прашу крана з паветрам не адкрываць. У яго пашкоджаны галасавыя звязкі, і, падхапіўшы недаверлівы погляд Ларан, ён разлавана дадаў: «Як бы там ні было, я забараняю вам, будьце паслухмяныя, калі не хочацца наклікаць на сябе вялікія непрыемнасці». І, развесяліўшы зноў, ён працягла праспяваў наматы ў оперы паяцы. І так, мы пачынаем. Ларан адкрыла краны. Першая пачала падаваць прыкметы жыцця галава рабочага. Амаль незаўважна дрыганулі павекі. Зрэнкі сталі празрыстымі. Цыркуляцыя ёсць, усё ідзе добра. Раптам вочы галавы змянілі свой напрамак, павярнуліся да святла акна. Павольна вярталася свядомасць. «Жыве!» — весела крыкнуў Керн. «Дайце мацней паветраную струю». Ларан адчыніла кран мацней. Паветра засвістала ў горле. «Што гэта? Дзе я?» Неразборліва прамавіла галава. «У бальніцы, мой друг», — сказаў Керн. «У бальніцы».
Галава павяла вачыма, апусціла іх уніз і ўбачыла пад сабой пустую прастору. А дзе ж мае ногі, дзе мае рукі, дзе мае цела? Яго няма, галубчык, яно разбіта на кавалкі, толькі галава і ацалела, а тулава давялося адрэзаць. Як гэта адрэзаць? Ну не, я не згаджаюся, што гэта за такая аперацыя? Куды я цяпер гожуся? Адной галавой кавалка хлеба не заробіш. Мне рукі патрэбны. Без рук, без ног на працу ніхто не возьме. Выйдзеш з бальніцы. Цьфу, і выйсці то няма на чым. Як жа цяпер? Піць есці трэба. Нашы бальніц то я ведаю. Патрымаюць крыху, ды і выганяць, вылечылі. Не, я не згаджаюся, паўтарыў ён. Яго вымаўленне, шырокі, загарэлы, веснушчаты твар, прычоска, наіўны позірк блакітных вачэй усё выдавала ў ім вясковага жыхара. Нуда адарвала яго ад родных палёў, горад разарваў маладое здаровае цела. Можа, хоць дапамога якая-небудзь будзе. А дзе той? Раптам успомніў ён, і вочы яго пашырыліся. Хто? Ды той, што на мяне наехаў. Тут трамвай, тут другі, тут аўтамабіль, а ён проста на мяне. Не хвалюйцеся. Ён атрымае сваё. Нумар грузавіка запісаны 4711, калі вас гэта цікавіць. Як вас завуць? Спытаў прафесар Керн. Мяне? Томам звалі? Том Буш, вось як. Так вось што, Том. Вы не будзеце ні ў чым мець патрэбы і не будзеце цярпець ні ад голаду, ні ад холаду, ні ад смагі. Вас не выкінуць на вуліцу, не хвалюйцеся. Што ж, дарма карміць будзеце ці на кірмашах за грошы паказваць. Паказваць пакажам, толькі не на кірмашах. Навукоўцам пакажам. Ну, а цяпер адпачніце. І, паглядзеўшы на галаву жанчыны, Керн з турботай зазначыў. Нешта Саламея прымушае сябе доўга чакаць. Гэта што ж, таксама галава без цела? Спытала галава Тома. Як бачыце, каб вам не было сумна, мы паклапаціліся запрасіць у кампанію барышню. Закрыйце, Ларан, яго паветраны крамп ён не замінаў сваёй балбатнёй. Керн выняў з насавых адтулін галавы жанчыны тэрмометр. Тэмпература вышэй за трупную, але яшчэ нізкая. Ажыўленне ідзе павольна. Час ішоў. Галава жанчыны не ажывала. Прафесар Керн пачаў хвалявацца. Ён хадзіў па лабараторыі, зазіраў на гадзіннік, і кожны яго крок па каменным палу звонка адгукаўся ў вялікай пакоі. Галава Тома з недаўменнем глядзела на яго і бяскучна варушыла губамі. Нарэшце Керн падышоў да галавы жанчыны і уважліва аглядзеў шкляныя трубачкі, якімі заканчваліся каўчукавыя трубкі, уведзеныя ў сонныя артэрыі. Вось у чым прычына. Гэта трубка ўваходзіць занадта свабодна, і таму цыркуляцыя ідзе павольна. Дайце трубку шырэй. Керн замяніў трубку, і праз некалькі хвілін галава ажыла. Галава брыкі, так зрэагавала больш бурна на сваё ажыўленне. Калі яна канчаткова прыйшла ў сябе і загаварыла, то пачала хрыпла крычаць, прасіла лепш забіць яе, але не пакідаць такой пачварай. Ах, ах, ах! Што вы зрабілі са мной? Уратуйце мяне ці забіцца, я не магу жыць без цела. Дайце мне хоць паглядзець на яго. Не трэба, яно без галавы. Які жах. Які жах. Калі яна крыху супакоілася, то сказала, вы кажаце, што ажывілі мяне. Я малаадукаваная, але я ведаю, што галава не можа жыць без цела. Што гэта, цуд ці чарадзейства? Ні тое, ні другое. Гэта дасягненне навукі. Калі ваша навука здольная тварыць такія цуды, то яна павінна ўмець рабіць і іншыя. Прыставце мне іншае цела. Асёл Жорж, прашы мяне куляй. Але шмат дзяўчат пускаюць сабе кулю ў лоб, адрэжце іх цела і прыставце да маёй галавы. Толькі раней пакажыце мне. Трэба выбраць прыгожае цела. А так я не магу. Жанчына без цела. Гэта горш, чым мужчына без галавы, і, звярнуўшы да Ларан, яна папрасіла, будзьце ласкавыя даць мне люстэрка. Глядзячы ў люстэрка, брыкі доўга і сур'ёзна вывучала сябе. Жахліва. Можна вас папрасіць паправіць мне валасы? Я не магу сама зрабіць сабе прычоску. У вас, Ларан, працы прыбавілася, усміхнуўся Керн. Адпаведна, будзе павялічана і ваша ўзнагароджанне. Мне пара. Ён паглядзеў на гадзіннік і, падышоўшы блізка да Ларан, шапнуў. У іх прысутнасці ён паказаў вачыма на галовы ні слова пра галаву прафесара Доуэля. Калі Керн выйшаў з лабараторыі, Ларан пайшла наведаць галаву прафесара Доуэля. Вочы Доуэля глядзелі на яе сумна. Смутная усмешка скрыўляла вусны. «Бедны мой, бедны», – прашаптала Ларан. «Але хутка вы будзеце адпомсцены». Галава зрабіла знак. Ларан адкрыла паветраны кран. «Вы лепш раскажаце, як прайшоў досвед», – прашепіла галава, слаба усміхаючыся. Галовы забайляюцца. Галавам Тома і Брыке яшчэ цяжэй было прывыкнуць да свайго новага існавання, чым галаве Доуэля. Яго мозг займаўся зараз тымі ж навуковымі працамі, якія цікавілі яго і раней.
Тама і Брыке былі людзі простыя, і без цела жыць ім не было сэнсу. Не дзіўна, што яны вельмі хутка заплакалі. «Хіба гэта жыццё?» – скардзіўся Тома. «Тырчыш як пень. Усе сцэны дадзір праглядзеў». Прыгнечаны настрой палонных навукі, як жартаўліва называў іх Керн, вельмі непакоіў яго. Галавы маглі знемагаць ад тугі, перш чым настане дзень іх дэманстрацыі. І прафесар Керн усяляк стараўся разважыць іх. Ён дастаў кінаапарат, і Лоран з Джонам вечарамі уладкувалі кінасеансы. Экранам служыла белая сцяна лабараторыі. Галаве Тома асабліва падабаліся камічныя карціны з удзелам Чарлі Чапліна і Монці Бэнкса. Глядзячы на іх выбрыкі, Тома забываў на час пра сваё убогае існаванне. З яго горла нават вырывалася нешта падобнае на смех, а на вочы наварочваліся слёзы. Але вось адскочыў Бэнкс, і на белай сцяне пакоя з'явіўся малюнак фермы. Маленькая дзяўчынка корміць куранят. Кахлатая курыца клапатліва частуе сваіх птушанят. На фоне кароўніка маладая здаровая жанчына доіць карову, адганяючы локцем цялятка, якое ціскае морду ў вымя. Прабегла лахматая сабака, вясёла махаючы хвастом, і за ёй паказаўся фермер. Ён вёў на повадзе каня. Тома ніяк прахрыпеў незвычайна высокім, фальшывым голасам, і закрычаў: «Не трэба! Не трэба!» Джон, клапоцячыся каля апарата, не адразу зразумеў справу. «Спыніце дэманстрацыю!» – крыкнула Лоран і паспяшалася ўключыць святло. Пабледнелы малюнак яшчэ мігцеў некаторы час і нарэшце знік. Джон спыніў працу праекцыйнага апарата. Лоран паглядзела на Тома. На вачах яго былі слёзы, але гэта ўжо не былі слёзы смеху. Увесь яго пухлы твар сабраўся ў грымасу, як у абіжанага дзіцяці. Рот скрывіўся. «Як у нас у вёсцы?» – хныкаючы прамавіў ён. «Карова, курачка, пропала, пропал». Каля апарата ўжо клапацілася Лоран. Скора святло было пагашана, і на белай сцяне замільгалі цэні. Гарольд Ллойд уцякаў ад паліцэйскіх, якія яго пераследавалі. Але настрой у Тома ўжо быў сапсаваны. Цяпер выгляд рухаючыхся людзей выклікаў у яго яшчэ большую тугу. «Вось носіцца як шалёны», – бурчаў галава Тома. «Пасадзіць бы яго так, не пабег бы». Лоран яшчэ раз паспрабавала змяніць праграму. Від вялікасветскага балю зусім засмуціў Брыке. Прыгожыя жанчыны і іх шыкоўныя ўборы раздражнялі яе. «Не трэба. Я не хачу глядзець, як жывуць іншыя», – казала Яна. Кінематограф прыбралі. Радыёпрыёмнік пацэшыў іх крыху даўжэй. Іх абодвух хвалявала музыка, асабліва танцавальныя матывы, танцы. «Божа, як жа я танчыла гэты танец!» – ускрыкнула аднойчы Брыке, заліваючыся слязамі. Давялося перайсці да іншых забаў. Брыке капрызнічала, патрабавала кожную хвіліну люстэрка, выдумляла новыя прычоскі, прасіла падводзіць ёй вочы алоўкам, выбельваць і ружавіцца твары. Раздражалася недарэчнасцю Лоран, якая ніяк не магла зразумець таямніц касметыкі. «Няўжо вы не бачыце?» – раздражнёна казала галава Брыке, што прое вока падведзена цямней за левае. «Падыміце люстэрка вышэй». Яна прасіла, каб ёй прынеслі модныя часопісы і тканіны, і змушала драпіраваць столік, на якім была замацаваная яе галава. Яна даходзіла да дзівацтва, заявіўшы раптам з запознанай сарамлівасцю, што не можа спаць у адным пакоі з мужчынам. Адгародзь цемяны на ноч шырмайці, прынамсі, хоць бы кнігай. І Лоран рабіла шырму з вялікай раскрытай кнігі, усталяваўшы яе на шкляной палічцы ля галавы Брыке. Не менш клапаціўся і Тома. Аднойчы ён запатрабаваў віна, і прафесар Керн быў вымушаны даставіць яму задавальненне ап'янення, уводзячы ў пажыўныя растворы невялікія дозы ап'яняльных рэчываў. Часам Тома і Брыке спявалі дуэтам. Аслабленыя галасавыя звязкі не падпарадкуваліся. Гэта быў жахлівы дуэт, мой бедны голас. «Калі б вы маглі пачуць, як я спявала раней», – казала Брыке, і яе бровы пакутніцкі падымаліся ўверх. Вечарамі іх агартаў роздум. Незвычайнасць існавання прымушала нават гэтыя простыя натуры задумвацца над пытаннямі жыцця і смерці. Брыке верыла ў неўміручасць. Тома быў матэрыялістам. «Вядома, мы неўміручыя», – казала галава Брыке. «Калі б душа памірала разам з цэлам, яна не вярнулася б у галаву. А дзе ў вас душа сядзела? У галаве ці ў цэле?» Ехідна спытаў Тома. «Вядома, у цэле была. Усюды была». Неўпэўнена адказвала галава Брыке, падазраючы ў пытанні нейкі падвох. «Дык што ж, душа вашага цела безгаловая цяпер ходзіць на тым свеце?» «Самі вы безгаловыя», – пакрыўдзілася Брыке. «Я-то з галавой, толькі яна адна ў мяне і ёсць», – не супакойваўся Тома. «А вось душа вашай галавы не засталася на тым свеце. Па гэтай гумовай трубцы назад на зямлю вярнулася». «Не», – каза ён ужо сур'ёзна. «Мы як машына,
Пусціў пар, зноў запрацавала, а разбілася ўшчэнт, ніякі пар не дапаможа. І кожны пагружаўся свае думкі. Неба і зямля, довиди Тома не пераконвалі брыкі. Нягледзячы на свой безалаберны лад жыцця, яна была пабожнай каталічкай. Вядучы досыць бурнае жыццё, яна не мела часу не толькі думаць пра пасямрэчнае існаванне, але нават і хадзіць у касцёл. Аднак прывітая ў дзяцінстве рэлігійнасць трывала трымалася ў ёй. І цяпер, здавалася, наступіў самы падыходны момант для таго, каб гэтыя семя рэлігійнасці далі ўсходы. Сапраўднае жыццё яе было жудасным, але смерць, магчымасць другой смерці, палохала яе яшчэ больш. Па начах яе мучылі кашмары пасямрэчнага жыцця. Ёй мроіліся языкі пекельнага полымя. Яна бачыла, як яе грэшнае цела ўжо падсмажваецца на велізарнай патэльні. Брыкі ў жаху прачыналася, грукаючы зубамі і задыхаючыся. Так яна вызначана адчувала задушэнне. Яе ўзбуджаны мозг патрабаваў узмоцненага прытоку кіслароду, але яна была пазбаўлена сэрца. Таго жывога рухавіка, які так ідэальна рэгулюе пастаўку патрэбнай колькасці крыві ўсім органам цела. Яна спрабавала крычаць, каб разбудзіць Джона, які дзяжурыў у іх пакоі. Але Джон стаміўся ад частых выклікаў, і ён, каб спакойна паспаць хоць некалькі гадзін, насуперак патрабаванням прафесара Керна, часам выключаў у галаў паветраныя краны. Брыкі адкрывала рот, як рыба, вынятая з вады, і спрабавала крычаць, але яе крык быў не гучнейшы за смяротны зяю рыбы. А па пакоі працягвалі блукаць чорныя цені хімер, пякельнае полымя асвятляла іх твары. Яны набліжаліся да яе, працягвалі страшныя кіпцюрыстыя лапы. Брыкі закрывала вочы, але гэта не дапамагала. Яна працягвала бачыць іх. І дзіўна, ёй здавалася, што сэрца яе замірае і халадзее ад жаху. «Божа, Божа, няўжо ты не прабачыш сваю рабу, ты ўсемагутны?» Бязгучна шавяляліся яе вусны. «Твая дабрыня безмежная. Я шмат грашыла, але ці ж я вінаватая? Бо ты ведаеш, як усё гэта выйшла. Я не помню сваёй маці, мне не было каму навучыць дабру. Я галадаў. Колькі разоў я прасіла цябе прыйсці мне на дапамогу. Не злуйся, Божа, я не дакорваю цябе», баязліва працягвала яна сваю немую малітву. «Я хачу сказаць, што не так ужо і вінаватая. І па сваім міласэрнасці ты, магчыма, адведзеш мяне ў чысцец. Толькі не ў ад. Я памру ад жаху. Якая я дурная, бо там не паміраюць». І яна зноў пачынала свае наіўныя малітвы. Дрэнна спаў і Том, але яго не пераследавалі кашмары пекла. Яго снедала туга па зямным. Усяго некалькі месяцаў таму ён пайшоў з роднай вёскі, пакінуўшы там усё, што было дарагое яго сэрцу, узяўшы з сабой у дарогу толькі невялікі мяшок з ляпёшкамі і свае мары. Сабраць у горадзе грошы на куплю кавалка зямлі. І тады ён ажаніцца з румянай здаровай мары. О тады яе бацька не будзе супраць іх шлюбу. І вось усё руйнулася. На белай сцяне сваёй неспадзяванай турмы ён убачыў ферму і ўбачыў вясёлую здаровую жанчыну, так падобную на мары, якая даіла карову. Але замест яго, Томы, нейкі іншы мужчына прайшоў праз двор, міма клапатлівай курыцы з куранятамі, конь, раўнамерна адмахваючыся хвастом ад мух. А ён, Тома забіты, знішчаны, і галава яго ўзнята на кол, як страшыдла для воранаў, дзе яго моцныя рукі, здаровае цела. У ачай Тома заскрыгатаў зубамі. Потым ён ціха заплакаў, і слёзы капалі на шкляную падстаўку. «Што гэта?» – здзіўлена спытала Ларан падчас ранішняй уборкі. «Адкуль гэтая вада?» Хоць паветраную кранку прадбачліва ўжо ўключыў Джон, але Тома не адказваў. Угрубела і недружалюбна паглядзеў ён на Ларан, а калі яна адышла да галавы брыкі, ён ціха прахрыпіў ёй услед. «Забойца!» Ён ужо забыў пра шафёра, які раздушыў яго, і перанёс увесь свой гнеў на людзей, што яго акружалі. «Што вы сказалі, Тома?» – абярнулася Ларан, паварочваючы да яго галаву. Але вусны Тома ўжо зноў былі моцна сціснутыя, а вочы глядзелі на яе з непрыхаваным гневам. Ларан была здзіўлена і хацела распытаць Джона пра прычыну дрэннага настрою, але брыкі ўжо захапіла яе ўвагу. «Будзьце ласкавыя пачасаць мяне па носе з правага боку. Гэта бездапаможнасць жахлівая. Прыщыка там няма, але чаму ж тады так свярбіць? Дайце мне, калі ласка, люстэрка». Ларан паднесла люстэрка да галавы брыкі. «Пераверніце направа, я не бачу, яшчэ вось так. Чырвань ёсць. Магчыма, памазаць каліт крэмам». Ларан цярпліва мазала крэмам. «Вось так. Цяпер прашу прысыпце парашком. Дзякую вам. Ларан, я хацела ў вас спытаць адну рэч. Калі ласка. Скажыце мне, калі ласка, калі вельмі грэшны чалавек спавядзецца ў святара і раскаяцца ў сваіх грахах, ці можа кі чалавек атрымаць адпушчэнне грахоў і трапіць у рай? Вядома, можа,
сур'ёзна адказала Ларан. Я так баюся пякельных пакутаў, прызналася Брыкі. Прашу вас, запрасіце да мяне святара. Я хачу памерці хрысціянкай. І галава Брыкі з выглядам паміраючай мучаніцы закатала вочы ўверх. Потым яна апусціла іх і ўсклікнула: «Які цікавы фасон вашай сукенкі. Гэта апошняя мода. Вы даўно не прынасілі мне модных часопісаў». Думкі Брыкі вярнуліся да зямных інтарэсаў. Кароткі падол. Прыгожыя ногі вельмі выйграюць пры кароткіх спадніцах. Мае ногі, мае няшчасныя ногі, вы бачылі іх? О, калі я танцавала, гэтыя ногі зводзілі мужчын з розуму. У пакой увайшоў прафесар Керн. «Як справы?» – весела спытаў ён. «Пачакайце, спадар прафесар», – звярнулася да яго Брыкі. «Я не магу так. Вы павінны прымацаваць мне чыё-небудзь цела. Я ўжо прасіла вас пра гэта аднойчы і цяпер прашу зноў. Я вельмі прашу вас. Я ўпэўнена, што калі толькі вы захачаце, то зможаце зрабіць гэта». «Чорт вазьмі, а чаму б і не?» – падумаў прафесар Керн. Хоць ён прысвоіць усю славу ажыўлення чалавечай галавы, аддзеленай ад цела, але ў душы разумеў, што гэты ўдалы вопыт цалкам заслуга прафесара Доэля. Але чаму не пайсці далей за Доэля? З двух загінулых людзей скласці аднаго жывога – гэта было б грандыёзна. І ўся заслуга ў выпадку паспеху эксперыменту па праву належала б аднаму Керну. Зрэшты, некаторымі парадамі галавы Доэля ўсё ж можна было б скарыстацца. Так, аб гэтым варта было сур'ёзна падумаць. А вам вельмі хочацца яшчэ патанцаваць. Усміхнуўся Керн і накіраваў струмень цыгарнага дыму ў бок галавы Брыкі. «Хачу ці не, я буду танцаваць дзень і ноч. Я буду махаць рукамі, як ветраная млыніца, буду пырхатаць, як матылёк. Дайце мне цела, малады, прыгожае, жаночае цела». «Але чаму абавязкова жаночае?» – гулліва спытаў Керн. «Калі вы толькі захочаце, я магу даць вам і мужчынскае цела». Брыкі паглядзела на яго з здзіўленнем і жахам. «Мужчынскае цела, жаночая галава на мужчынскім цэле. Не, гэта будзе жахлівая безглуздзіца. Цяжка нават уявіць сабе касцюм. Але ж вы тады ўжо не будзеце жанчынай. Вы ператворыцеся ў мужчыну, у вас адрастуць вусы і барада, змяніцца і голас. Ці вам не хочацца стаць мужчынам? Многія жанчыны шкадуюць, што не нарадзіліся мужчынай. Гэта, мабыць, такія жанчыны, на якіх мужчыны не звярталі ніякай увагі. Такія, вядома, выйгралі б ад ператварэння ў мужчыну. Але я не маю ў гэтым патрэбы». І Брыкі ганарліва задрала свае прыгожыя бровы. «Ну, хай будзе па-вашаму. Вы застанецеся жанчынай. Я пастараюся падабраць для вас падыходзячае цела. О, прафесар, я буду без канца ўдзячная вам. Можна гэта зрабіць сёння. Уяўляю, які я зраблю эфект, калі зноў вярнуся ў шануар. Гэта так хутка не робіцца». Брыкі працягвала балбатаць, але Керн ужо адышоў ад яе і звярнуўся да Томы. «Як справы, прыяцель?» Тома не чуў размовы прафесара з Брыкі. Заняты сваімі думкамі, ён змрочна глядзеў на Керна і нічога не адказаў. З таго часу, як прафесар Керн паабяцаў Брыкі даць новае цела, яе настрой рэзка змяніўся. Д'ябальскія кашмары ўжо не пераследавалі яе. Яна больш не думала пра замагільнае існаванне. Усе ейныя думкі былі паглынутыя клопатамі пра будучае новае зямное жыццё. Гледзячы ў люстэрка, яна хвалявалася, што яе твар стаў худым, а скура набыла жаўтаватае адценне. Яна мучыла Ларан, прымушаючы завіваць сабе валасы, рабіць прычоску і наносіць макіяж на твар. «Прафесар, няўжо я застануся такая худая і жаўтаватая?» З клопатам пыталася яна ў Керна. «Вы станеце прыгажэйшай, чым былі». Супакойваў ён яе: «Не, фарбамі тут не дапаможаш, гэта самаабман», казала яна пасля сыходу прафесара. «Мадмуазель Ларан, мы будзем рабіць халодныя абціранні і масаж. У мяне з'явіліся новыя маршчынкі вакол вачэй і ад носа да вуснаў. Я думаю, калі добра масажаваць, яны знікнуць. Адна мая сяброўка». «Ах так, я і забылася вас спытаць. Знайшлі вы шэрую шоўкавую тканіну на сукенку? Шэры колер вельмі мне пасуе. А модныя часопісы прынеслі. Цудоўна. Як шкада, што яшчэ нельга рабіць прымеркі. Я не ведаю, якое ў мяне будзе цела. Добра б, каб яна была вышэйшую ростам з вузкімі сцёгнамі. Разгарніцы часопіс». І яна паглыбілася ў таямніцы прыгажасці жаночых убораў. Ларан не забывала пра галаву прафесара Доуэля. Яна па-ранейшаму даглядала за галавой і раніцай займалася чытаннем, але на размовы не заставалася часу, а Ларан яшчэ пра многае хацела перагаварыць з Доуэлем. Яна ўсё больш ператумлівалася і нервнічала. Галава Брыкі не давала ёй ні хвіліны спакою. Часам Ларан перапыняла чытанне і была вымушана бегчы на крык «Брыке!» толькі для таго, каб паправіць апаўшы валасок або адказаць, ці была Ларан у бялізнавым магазіне.
Але ж вы не ведаеце памераў вашага цела, стрымліваючы раздражэнне, гаварыла Ларан, хутка папраўляла валасок на галаве брыкі і спяшалася да галавы Доуэля. Думка пра смелую аперацыю захапіла Керна. Керн актыўна працаваў, рыхтуючыся да гэтай складанай аперацыі. Ён надоўга замыкаўся з галавой прафесара Доуэля і размаўляў з ёй. Без парады Доуэля Керн пры ўсім жаданні не мог абысціся. Доуэль паказваў яму на цэлы шэраг цяжкасцей, пра якія Керн не падумаў і якія маглі паўплываць на вынік вопыту, раіў правесці некалькі папярэдніх эксперыментаў на жывёлах і кіраваў гэтымі даследамі. І такая была сіла інтэлекту Доуэля, ён сам надзвычайна зацікавіўся будучым эксперыментам. Галава Доуэля быццам аж навата свяжэла. Мысль яго працавала з незвычайнай яснасцю. Керн быў задаволены і незадаволены такой шырокай дапамогай Доуэля. Чым далей прасувалася праца, тым больш пераканваўся Керн, што без Доуэля ён з ёю не справіўся б. І яму заставалася тэшыць сваё самалюбства толькі тым, што ажыццяўленне гэтага новага вопыту будзе зроблена ім. «Вы годны пераемнік пакойнага прафесара Доуэля», неяк сказала яму галава Доуэля з ледзь прыкметнай іранічнай усмешкай. «Ах, калі б я мог прыняць больш актыўны ўдзел у гэтай працы». Гэта не была ні просьба, ні намёк. Галава Доуэля занадта добра ведала, што Керн не захоча не асмеліцца даць ёй новае цела. Керн нахмурыўся, але зрабіў выгляд, што не пачуў гэтага воклічу. «І так, эксперыменты з жывёламі завяршыліся поспехам», — сказаў ён. «Я перараваў 2 сабак, а безгаловію іх прыйшоў галаву адной да тулава другой. Абедзве здаровыя швы на шыі срастаюцца». «Харчаванне?» — спытала галава. «Пакуль што штучнае. Праз рот даю толькі дэзінфікуючы раствор з йодам. Але хутка перайду на нармальнае харчаванне. Праз некалькі дзён Керн абвясціў. Сабакі харчуюцца нармальна. Павязкі зняты, і, думаю, праз дзень-два яны змогуць бегаць». «Пачакайце з тыднень», — параіла галава. «Маладыя сабакі робяць рэзкія рухі галавой, і швы могуць разысціся. Не форсіруйце. Паспееце пажаць лаўры», — хацела дадаць галава, але ўтрымалася. «І яшчэ адно, трымайце сабак у розных памяшканнях. Удваіх яны будуць ладзіць возню і могуць нашкодзіць сабе». Нарэшце настаў дзень, калі прафесар Керн з урачыстым выглядам увёў у пакой галавы Доуэля сабаку з чорнай галавой і белым цэлам. Сабака, відавочна, адчувала сябе добра. Вочы яе былі жывыя, яна весела махала хвастам. Убачыўшы галаву прафесара Доуэля, сабака раптам заіцела шэрсць, завурчала і залаяла дзікім голасам. Незвычайнае відовішча, відавочна, уразіла і напалахала яе. «Правядзіце сабаку па пакоі», — сказала галава. Керн прайшоўся пакоі, ведучы за сабой сабаку. Ад пранікальнага зоркага вока Доуэля нічога не схаваецца. «А гэта што?» — спытаў Доуэль. Сабака трохі прыпадае на заднюю левую нагу, і голасок не ў парадку. Керн сумеўся. «Сабака храмала і да аперацыі», — сказаў ён, «нага пашкоджаная. На вока дэфармацыі не відаць. А прашчэпаць, на жаль, я не магу». «Вы не маглі знайсці пару здаровых сабак?» З сумненнем у голасе спытала галава. «Я думаю, са мной можна быць цалкам адкрытым, шаноўны калега. Магчыма, з аперацыяй ажыўлення доўга цягнулі і занадта зацягнулі смертную паўзу спынення сэрцавай дзейнасці і дыхання. А гэта, як вам павінна быць вядома з маіх даследаў, нярэдка вядзе да парушэння функцый нервовай сістэмы. Але супакойцеся, такія з'явы могуць знікнуць. Пастарайцеся толькі, каб ваша брыкі не пачала храматы на абедзве нагі». Керн быў раз'юшаны, але стараўся не падаваць выгляду. Ён пазнаў у галаве былога прафесара Доуэля, прамога, патрабавальнага і самаупэўненага. «Абуральна», — думаў Керн. «Гэтая шыпяча, як прабітую шына, галава працягвае вучыць мяне і здзекавацца з маіх памылак, і я вымушаны, як школьнік, слухаць яе навучанні. Паварот крана, і дух вылаціць з гэтай гнілой гарбузы». Аднак замест гэтага Керн, нічым не выдаючы свайго настрою, уважліва выслухаў яшчэ некалькі парад. «Дзякуй за вашыя ўказанні», — сказаў Керн і, кіўнуўшы галавой, выйшаў з пакоя. За дзвярыма ён зноў павесялеў. «Не», — суцешыў сябе Керн, — «праца выканана выдатна. Угадзіць Доуэлю не так лёгка. Храматы нага і дзікі голас сабакі дробязіў параўнанні з тым, што зроблена». Прайшоўшы праз пакой, дзе размяшчалася галава брыкі, ён спыніўся і, паказваючы на сабаку, сказаў: «Мадмуазель Брыкі, ваша жаданне хутка збудзецца. Бачыце гэту сабачку? Яна так жа, як і вы, была галавой без цела, і паглядзіце, яна жыве і бегае, як нічога не было». «Я не сабачка», — крыўдна адказала галава Брыкі. «Але ж гэта неабходны вопыт. Калі ажыла сабачка ў новым цэле, то ажывецца і вы.
Не разумею, пры чым тут сабачка, упарта паўтарала Брыке. Мяне не цікавіць сабачка. Лепш скажыце, калі я буду ажыўлена. Замест таго, каб хутчэй ажывіць мяне, вы змагаецеся з нейкімі сабакамі. Керн безнадзейна махнуў рукой і, працягваючы весела ўсміхацца, сказаў: «Зараз хутка. Трэба толькі знайсці падыходзячы труп. То бок цела, і вы будзеце ў поўнай форме, як кажуць». Адпраўляючы сабаку, Керн вярнуўся з сантыметрам у руках і старанна вымераў абхват шыі галавы Брыке. 36 сантыметраў, сказаў ён. «Божа мой, няўжо я так схуднела?» — усклікнула галава Брыке. «У мяне было 38, а памер туфляў я нашу». Але Керн, не слухаючы яе, хутка пайшоў да сябе. Не паспеў ён сесці за свой стол у кабінеце, як у дзверы пастукаліся. «Заходзьце». Дзверы адчыніліся. Увайшла Ларан. Яна старалася трымацца спакойна, але твар яе быў узрушаны. «Грэх і дабрачыннасць? У чым справа? З галавамі што-небудзь здарылася?» — спытаў Керн, падымаючы галаву ад папер. «Не, але я хацела пагаварыць з вамі, спадар прафесар». Керн адкінуўся на спінку крэсла. «Я вас слухаю, мадмуазель Ларан. Скажыце, вы сур'ёзна мяркуеце даць галаве Брыке цэла, ці толькі супакойваеце яе?» «Сур'ёзна. І вы спадзяецеся на поспех гэтай аперацыі?» «Зусім. Вы ж бачылі сабаку? А тому вы не мяркуеце? Паставіць на ногі». Здалёк пачала Ларан. «Чаму б не? Ён ужо прасіў мяне пра гэта. Не ўсіх адразу». «Адоэля». Ларан раптам загаварыла хутка і ўзрушана. «Вядома, кожны мае права на жыццё, на нармальнае чалавечае жыццё і Том, і Брыке. Але вы, безумоўна, разумееце, што каштоўнасць галавы прафесара Доэля значна вышэй, чым астатніх вашых галоў. І калі вы хочаце вярнуць да нармальнага існавання Тома і Брыке, то наколькі важней вярнуць да таго ж нармальнага жыцця галаву прафесара Доэля?» Керн нахмурыўся. Усё выяўленне яго твару зрабілася насцярожаным і жорсткім. «Прафесар Доэль, дакладней. Яго прафесарская галава знайшоў выдатнага абаронцу ў вашай асобе», — сказаў ён, іранічна ўсміхаючыся. «Але ў такім абаронцу, магчыма, і няма патрэбы, і вы дарэмна хвалюецеся і непакоіцеся. Зразумела, я думаў і аб ажыўленні галавы Доэля. Але чаму вы не пачнеце вопыт з яго? Ды менавіта таму, што галава Доэля даражай за 1000 іншых чалавечых галоў. Я пачаў з сабакі, перш чым надзяліць цэлам галаву Брыке. Галава Брыке настолькі даражэй за галаву сабакі, наколькі галава Доэля даражэй за галаву Брыке. Жыццё чалавека і сабакі непараўнальна, прафесар. Таксама, як і галовы Доэля і Брыке. Вы нічога больш не маеце сказаць?» «Нічога, спадар прафесар», — адказала Ларан, накіроўваючыся да дзвярэй. «У такім разе, мадмуазель, я маю да вас некалькі пытанняў. Пачакайце, мадмуазель». Ларан спынілася ў дзвярах, пытальна глядзячы на Керна. «Прашу вас, падыдзіце, дастала, прысядзьце». Ларан з невыразнай трывогай апусцілася ў глыбокае крэсла. Твар Керна не абяцаў нічога добрага. Керн адкінуўся на спінку крэсла і доўга прыдзірліва глядзеў у вочы Лоран, пакуль яна не апусціла іх. Потым ён хутка падняўся на ўвесь свой высокі рост, моцна ўпёрся кулакамі ў стол, нахіліўшы галаву да Ларан, і ціха і ўражліва спытаў: «Скажаце, вы не пускалі ў дзеянне паветраны кран галавы Доэля? Вы не размаўлялі з ім?» Ларан адчула, што кончыкі яе пальцаў пахаладзелі. Думкі віхрам закруціліся ў яе галаве. Гнеў, які ўзбуджаў ёй Керн, кіпеў і быў гатовы вырвацца вонкі. «Сказаць ці не сказаць яму праўду?» — вагалася Ларан. О, якое задавальненне кінуць у твар гэтаму чалавеку слова «забойца», але такі адкрыты выпад мог бы сапсаваць усё. Ларан не верыла ў тое, што Керн дасць галаве Доэля новае цела. Яна ўжо занадта шмат ведала, каб верыць у такую магчымасць. І яна марыла толькі аб адным — развянчаць Керна, які прысвоіў сабе плён працы Доэля у вачах грамадства і выкрыць яго злачынства. Яна ведала, што Керн не спыніцца ні перад чым, і, абвяшчаючы сябе адкрытым яго ворагам, яна падвяргала сваё жыццё небяспецы. Але непачуццё самазахавання спыніла яе. Яна не хацела загінуць да таго, як злачынства Керна будзе раскрыта. І для гэтага трэба было хлусіць. Але хлусіць ёй не дазваляла сумленне і ўсё яе выхаванне. Яшчэ ніколі ў жыцці яна не хлусіла і зараз перажывала жахлівае хваляванне. Керн не адводзіў вачэй ад яе твару. «Не хлусіце», — сказаў ён насмешліва, «не абцяжарвайце сваё сумленне грахом хлусні. Вы размаўлялі з галавой, не адмаўляйцеся, я ведаю гэта». Джон пачуў усё. Ларан, схіліўшы галаву, маўчала. «Мне цікава толькі ведаць, пра што вы размаўлялі з галавой». Ларан адчула, як кроў хлынула да яе шчок. Яна падняла галаву і паглядзела прама ў вочы Керну. «Пра ўсё.
Так, сказаў Керн, не здымаючы рук са стала. Так я і думаў. Пра ўсё. Наступіла паўза. Лоран зноў апусціла вочы ўніз і зараз сядзела з выглядам чалавека, які чакае прысуду. Керн раптам хутка накіраваўся да дзвярэй і замкнуў іх на ключ. Прайшоўся некалькі разаў па мяккім дыване кабінета, заклаўшы рукі за спіну. Потым безгукава падышоў да Лоран і спытаў: «І што ж вы думаеце рабіць, мілая дзяўчынка? Аддаць суду крыважэрнага пачвару Керна? Утаптаць яго імя ў гразь? Выкрыць яго злачынства? Доўль, напэўна, прасіў вас пра гэта. Не-не». Забыўшы ўвесь свой страх, гарача загаварыла Лоран, «Уверяю вас, што галава прафесара Доэля зусім пазбаўлена пачуцця помсты. О, гэта высакародная душа. Ён нават адгаворваў мяне. Ён не такі, як вы, нельга судзіць па сабе». Ужо з выклікам скончыла Яна, зыркаючы вачыма. Керн усміхнуўся і зноў пачаў хадзіць па кабінеце. «Так, выдатна. Значыць, у вас усё ж былі выкрывальныя намеры, і калі б не галава Доэля, дык прафесар Керн ужо сядзе ў турме. Калі дабрадзейнасць не можа ўрачыстацца, то прынамсі грах павінен быць пакараны. Так заканчваюцца ўсе дабрадзейныя раманы, якія вы чыталі, так ці не так, мілая дзяўчын, грэх будзе пакараны, усклікнула Яна, ужо амаль згубіўшы кантроль над сваімі пачуццямі. О так, вядома, там на нябёсах. Керн паглядзеў на столь, абліцаваную буйнымі пліткамі з чорнага дуба. Але тут, на зямлі, будзьце ўпэўнены, наіўнае стварэнне, трыумфуе толькі грэх і нічога, акрамя граху. А дабрадзейнасць? Дабрадзейнасць стаіць з працягнутай рукой, выпрошваючы ў граху грошы або тырчыць там. Керн паказаў у бок пакоя, дзе знаходзілася галава Доэля, як страшыдла, разважаючы пра марнасць усяго зямнога. І падышоўшы да Лорану шчыльную, ён, знізіўшы голас, сказаў: «Вы ведаеце, што і вас, і галаву Доэля я магу літаральна ператварыць у попел, і ніхто аб гэтым не даведаецца. Я ведаю, вы гатовы на любое. Злачынства? І вельмі добра, што вы гэта ведаеце». Керн зноў пачаў хадзіць па пакоі і ўжо звычайным голасам працягваў гаварыць, як бы разважаючы ўслых. «Але што вы загадаеце з вамі рабіць, выдатная мсціўніца? Вы, на жаль, з тых людзей, якія не спыняюцца ні перад чым і дзеля праўды, гатовы прыняць пакутніцкі вянец. Вы кволая, нервовая, уражлівая, але вас не запужаеш. Забіць вас? Сёння ж? Зараз жа? Мне ўдасца схаваць следы забойства, але з гэтым прыйдзецца павалтузняцца, а мой час каштоўны – падкупіць вас. Гэта складаней, чым запалохаць вас. Ну, кажаце, што мне рабіць з вамі? Пакіньце ўсё, як было. Бо я ж не даносіла на вас дагэтуль. І не донясіце». Лоран запавалілася з адказам, потым адказала ціха, але цвёрда: «Данясу». Керн тупнуў нагой. Упартая дзяўчынка, вось што я вам скажу. Сядайце зараз жа за мой пісьмовы стол. Не бойцэйся, я яшчэ не збіраюся ні душыць, ні атручваць вас. Ну, сядайце ж». Лоран з непаразуменнем паглядзела на яго, падумала і перасела ў крэсла каля пісьмовага стала. «У канцы канцоў, вы патрэбны мне. Калі я зараз заб'ю вас, мне прыйдзецца наймаць замяняльніцу ці замяняльніка. Я не ўпэўнены, што на вашым месцы не апынецца які-небудзь шантажыст, які, адкрыўшы таямніцу галавы Доэля, не пачне высмактваць з мяне грошы, каб у рэшце рэшт усё ж такі данесці на мяне. Вас я прынамсі ведаю. Ну, пішыце. Дарагая мамачка, або як вы там называеце сваю маці, стан здароўя пацыентаў, за які я даглядаю, патрабуе майго пастаяннага прысутнасці ў доме прафесара Керна. Вы хочаце пазбавіць мяне свабоды, затрымаць у вашым доме? З абурэннем спытала Лоран, не пачынаючы пісаць. Вось менавіта мая добрадзейная памочніца. Я не буду пісаць такое пісьмо, рашуча заявіла Лоран. Даволі. Раптам крыкнуў Керн так, што ў гадзінніку загудзеў механізм. Зразумейце, што ў мяне няма іншага выйсця. Не будзьце нарэшце дурной. Я не застануся ў вас і не буду пісаць гэтае пісьмо. Ах, вось як. Добра ж. Можаце ісці куды хочаце. Але перш чым вы пакінеце гэтае месца, вы станеце сведкай таго, як я пазбаўлю жыцця галаву Доэля і раствару гэтую галаву ў хімічным растворы. Ідзіце і крычыце тады на ўвесь свет пра тое, што вы бачылі ў мяне галаву Доэля. Вам ніхто не паверыць. Над вамі будуць смяяцца. Але асцярожна, я не пакіну ваш данос без пакарання. Пойдзем жа. Керн схапіў Лоран за руку і пацягнуў да дзвярэй. Яна была занадта слабай фізічна, каб аказаць супраціў гэтаму грубаму націску. Керн адчыніў дзверы, хутка прайшоў праз пакой Тома і Брыке і ўвайшоў у пакой, дзе знаходзілася галава прафесара Доэля. Галава Доэля з недаўменнем глядзела на гэты нечаканы візіт. А Керн,
не звяртаючы ўвагі на галаву, хутка падышоў да апарату і рэзка павярнуў кран ад балона, які падаваў кроў. Вочы галавы непоймена, але спакойна павярнуліся ў бок крана. Затым галава паглядзела на Керна і разгубленую Лоран. Паветраны кран не быў адкрыты, і галава не магла гаварыць. Яна толькі рухала вуснамі, і Лоран, прывыкшая да мімікі галавы, зразумела. Гэта было не моем, канец. Затым вочы галавы, накіраваныя на Лоран, пачалі як быццам туманіцца, і адначасова павекі шырока раскрылася, вочныя яблыкі выпучыліся, а твар пачаў курчыцца ў сутаргавых сутаргах. Галава адчувала мукі ў душа. Лоран гістэрычна закрычала. Потым, хістаючыся, падышла да Керна, учепілася за яго руку і, амаль страчваючы прытомнасць, загаварыла перарывіста, стрыманым спазмам голасам. «Адкрыйце! Хутчэй адкрыйце кран! Я згаджуся на ўсё!» З ледзь прыкметнай усмешкай Керн адчыніў кран. Жывільная струмень пацякла па трубцы ў галаву Доуэля. Сударгавыя сутаргі твару спыніліся, вочы атрымалі нармальны выраз, позірк развіднеў. Згасалае жыццё вярнулася ў галаву Доуэля. Вярнулася і свядомасць, таму што Доуэль зноў паглядзеў на Лоран з выразам недаўмення і як бы нават расчаравання. Лоран хісталася ад хвалявання. «Дазвольце вам прапанаваць руку», — галантна сказаў Керн, і дзіўная пара выдалілася. Калі Лоран зноў села за стол, Керн, як ні ў чым не бывала, сказаў: «Так, на чым мы спыніліся?» «Так. Стан хворага патрабуе майго пастаяннага, ці не напішыце, неадлучнага знаходжання ў доме прафесара Керна. Прафесар Керн быў настолькі добры, што прадаставіў у маё распараджанне выдатны пакой з вокнамі ў сад. Акрамя таго, паколькі мая працоўная змена павелічылася, прафесар Керн патроіў маю заработную плату». Лоран з дакорам паглядзела на Керна. «Гэта не хлусня», — сказаў ён. «Неабходнасць прымушае мяне пазбавіць вас свабоды, але я мусіць нечым гэта кампенсаваць. Я сапраўды павялічваю вашу плату. Пішыце далей. Догляд тут цудоўны, і хоць працы шмат, я адчуваю сябе цудоўна. Да мяне не прыходзь. Прафесар нікога не прымаю сябе, але не сумуй, я табе буду пісаць. Так. Ну і ад сябе дадайце яшчэ якіх-небудзь ласкавых слоў, якія вы звычайна пішаце, каб ліст не выклікаў ніякіх падазрэнняў». І, быццам забыўшыся пра Лоран, Керн пачаў разважаць услых. «Доўга так, вядома, працягвацца не можа. Але я спадзяюся, што доўга я вас не затрымаю. Наша праца набліжаецца да завяршэння і тады? То бок я хацеў сказаць, што галава ненадоўга. І калі яна завершыць сваё існаванне. Ну што там, вы ўсё ведаеце. Лягчэй сказаць, калі мы закончым з Доуэлем працу, скончыцца і існаванне галавы Доуэля. Ад галавы не застанецца нават попелу. І тады вы зможаце вярнуцца да сваёй паважанай матулі. Вы больш не будзеце небяспечны для мяне. І яшчэ раз. Памятайце, калі вы захочаце размаўляць, у мяне ёсць сведкі, якія ў выпадку патрэбы пакажуць пад прысягай, што тленныя рэшткі прафесара Доэля разам з галавой, нагамі і іншымі прафесарскімі атрыбутамі спалены мною пасля анатамічнага ўскрыцця ў крэматорыі. Для такіх выпадкаў крэматорый вельмі зручная рэч. Керн пазваніў. Увайшоў Джон. «Джон, ты адведзеш мадмуазель Лоран у белы пакой, які выхадзіць акном у сад. Мадмуазель Лоран перасяляецца ў мой дом, бо наперадзе вялікая праца. Спытай у мадмуазель, што ёй неабходна, каб уладкавацца зручна і здабы ўсё патрэбнае. Можаш замовіць ад майго імя па тэлефоне ў крамах. Рахункі я аплачу. Не забудзь замовіць для мадмуазель Абет». І пакланішыся, Керн выйшаў. Джон правёў Лоран у адведзены ёй пакой. Керн не схлусіў. Пакой сапраўды быў вельмі добры, светлы, прасторны і утульна мабляваны. Вялізнае акно выхадзіла ў сад, але самая змрочная турма не магла нагадаць Лоран большай тугі, чым гэты вясёлы святачны пакой. Як цяжка хворая, Лоран дабралася да акна і паглядзела ў сад. Другі паверх, высока, адсюль не ўцячаш, падумала Яна. Ды нават, калі б і магла ўцячы, не ўцякла, бо яе ўцёкі былі б раўнасільныя прысуду для галавы Доэля. Лоран у нястомнасці апусцілася на канапу і паглыбілася ў цяжкія роздумы. Яна не магла вызначыць, колькі часу знаходзілася ў гэтым стане. «Абед гатовы», — пачула Яна, як скрозь сон, голас Джона і падняла стомленыя павекі. «Дзякую вам, я не галодная, прыбярыце са стала». Вывучаны слуга без пытанняў выканаў ейнае прашэнне і пайшоў. І Яна зноў паглыбілася ў свае думы. Калі ў акне супрацьлеглага дома ўспыхнулі агні, яна адчула такое адзіноцтва, што вырашыла неадкладна наведаць галавы. Асабліва ёй хацелася пабачыць галаву Доэля. Нечаканы візіт Лоран надзвычай парадаваў галаву Брыке. «Нарэшце!» — усклікнула Яна. «Вось ужо прынеслі?» «Што?»
«Маё цела», – сказала Брыке такім тонам, як быццам пытанне ішло пра новую сукенку. «Не яшчэ не прынеслі?» – невольна усміхаючыся, адказала Лоран. «Але хутка прынясуць, цяпер ужо вам нядуга чакаць. Ах, хутчэй бы! А мне таксама прыж іншае цела?» – спытаў Тома. «Так, зразумела», – супакоіла яго Лоран. «І вы будзеце такі ж здаровы, моцны, як і былі. Вы збіраце грошы, паедзеце да сябе ў вёску і ажаніцеся на вашай мары». Лоран ужо ведала ўсе схаваныя жаданні галавы. Тома чмокнуў вуснамі. «Хутчэй бы». Лоран паспяшалася прайсці ў пакой галавы доваля. Як толькі паветраны кран быў адкрыты, галава спытала Лоран. «Што ўсё гэта азначае?» Лоран расказала галаве аб размове з Кернам і сваім замкненні. «Гэта абуральна», – сказала галава. «Калі б я толькі мог вам дапамагчы, і я, мабыць, змагу, калі толькі вы самі дапаможаце мне». У вачах галавы з'явіліся гнеў і рашучасць. «Усё вельмі проста. Закрыйце кран ад харчовых трубак, і я памру. Паверце, што я быў нават расчараваны, калі Керн зноў адкрыў кран і ажывіў мяне. Я памру, і Керн адпусціць вас дадому». «Я ніколі не вярнуся дадому такой цаной», – усклікнула Лоран. «Я бы хацеў мець усё красамоўства Цыцэрона, каб пераканаць вас зрабіць гэта». Лоран адмоўна пахістала галавой. «Нават Цыцэрон не пераканаў бы мяне. Я ніколі не вырашусь спыніць жыццё чалавека». «І ці я чалавек?» – з сумнай усмешкай спытала галава. «Памятаеце, вы самі паўтарылі словы Дэкарта. Я мыслю, значыць, я існую», – адказала Лоран. «Дапусцім, гэта так, але тады вось што? Я перастану інструктаваць Керна. І ўжо ніякімі катаваннямі ён не прымусіць мяне дапамагчы яму, і тады ён сам мяне заб'е. Не, прашу вас». Лоран падышла да галавы. «Паслухайце мяне. Я думала раней пра помсту, цяпер думаю пра іншае. Калі Керну ўдасца прымацаваць цела трупа да галавы Брыке і аперацыя пройдзе ўдала, то ёсць надзея і вас вярнуць да жыцця. Не Керн? Дык іншы. На жаль, гэтая надзея вельмі слабая», – адказаў Доуэль. «Вельмі наўрад ці вопыт удасца нават у Керна. Ён злы і злачынны чалавек, ганарлівы, як 1000 герастратаў, але ён таленавіты хірург і бадай самы здольны з усіх асістэнтаў, якія ў мяне былі. Калі гэтага не зробіць ён, які карыстаўся маімі парадамі да гэтага дня, то не зробіць ніхто. Аднак я сумняваюся, каб і ён зрабіў гэтую нечуваную аперацыю. Але сабакі. Сабакі – справа іншая. Абедзве сабакі, жывыя і здаровыя, ляжалі на адным стале перад тым, як здзейсніць аперацыю па перасадцы галоў. Усё гэта адбылося вельмі хутка. Ды і тое, Керну, відаць, удалося вярнуць да жыцця толькі адну сабаку. Інакш бы ён прывёў іх абедзвюх да мяне пахваліцца, а цела трупа можа быць прывезена толькі праз некалькі гадзін, калі, магчыма, ўжо пачаліся працэсы гніення. Пра складанасць самой аперацыі вы самі можаце меркаваць як медык. Гэта не тое, што прышыць паўперарэзаны палец. Трэба злучыць, старанна сшыць усе артэрыі, вены і, галоўнае, нервы і спінны мозг. Інакш атрымаецца калека, затым аднавіць кровазварот. Не, гэта бясконца цяжкая задача, непасільная для сучасных хірургаў. Няўжо вы самі не здолелі б зрабіць такую аперацыю? Я ўсё прадумаў, ужо рабіў вопыты з сабакамі і лічу, што мне гэта ўдалося. Дзверы раптоўна адчыніліся. На парозе стаяў Керн. «Нарада змоўшчыкаў, не буду вам перашкаджаць». І ён ляпнуў дзвярыма. Мёртвая Дыяна. Галове Брыке здавалася, што падабраць і прышыць да галавы чалавека новае цела – гэта так жа лёгка, як прымерыць і пашыць новую сукенку. Аб'ём шыі зняты, застаецца толькі падабраць такі ж аб'ём шыі ў трупа. Аднак яна хутка пераканалася, што справа не такая простая. Раніцай у белых халатах да яе з'явіліся прафесар Керн, Ларан і Джон. Керн распарадзіўся, каб галава Брыкі была асцярожна знятая са шкляной падстаўкі і пакладзеная тварам уверх так, каб можна было бачыць увесь зрэз шыі. Харчаванне галавы крывою, насычанай кіслародам, не спынялася. Керн паглыбіўся ў вывучэнне і вымеранне. «Пры ўсёй аднолькавасці чалавечай анатоміі», – казаў Керн, «кожнае цела чалавека мае свае індывідуальныя асаблівасці. Часам цяжка бывае адрозніць, напрыклад, знешнюю або ўнутраную сонную артэрыю. Неаднолькавай бывае і таўшчыня артэрый, шырыня дыхальнага горла, нават у людзей з аднолькавым аб'ёмам шыі. Нямала давядзецца пакарпець і з нервамі. Але як жа вы будзеце апераваць? – спытала Ларан. Прыставіўшы зрэз шыі да зрэзу тулава, вы тым самым закрыеце адразу ўсю паверхню зрэзу. У тым і справа. Мы з Доўлем прапрацавалі гэтае пытанне. Давядзецца рабіць цэлы шырак падоўжных зрэзаў, ісці ад цэнтра да перыферыі. Гэта вельмі складаная праца.
Давядзецца зрабіць свежыя зрэзы на шыі галавы і трупа, каб дабрацца да яшчэ неадмерлых жыццядзейных клетак. Але галоўная цяжкасць усё ж не ў гэтым. Галоўнае, як знішчыць у цэле трупа прадукты пачаўшагася гніення або месцы інфекцыйнага заражэння, як ачысціць крованосныя сасуды ад згорнутай крыві, напоўніць іх свежай крывёю і прымусіць працаваць матур арганізма, сэрца. А спінны мозг, найменшы дотык да яго выклікае наймацнейшую рэакцыю, часта са самымі цяжкімі наступствамі. І як жа вы мяркуеце пераадолець усе гэтыя цяжкасці? Пакуль гэта мой сакрэт. Калі вопыт удасца, я апублікую ўсю гісторыю ўваскрашання з мёртвых. На сёння даволі. Паставце галаву на месца, пусціце паветраную струю. Як вы сябе адчуваеце, мадэмуазель? Спытаў Керн, звяртаючыся да галавы Брыке. Дзякую вам, добра. Але паслухайце, спадар прафесар, я вельмі занепакоеная. Вы тут гаварылі пра розныя незразумелыя рэчы, але адно я зразумела, што вы збіраецеся рэзаць маю шыю ўздоўж і ўпоперак. Гэта ж будзе суцэльнае бязладдзе. Як я з'яўляцца буду з такой шыя, якая будзе выглядаць як котлета, я пастараюся, каб шнары былі менш прыкметныя. Але, вядома, цалкам схаваць сляды аперацыі не ўдасца. Не рабіце адчайных вачэй, мадэмуазель, вы можаце насіць на шыі аксамітку або нават калле. Няхай будзе так, я падару яго вам у дзень вашага нараджэння. Так, яшчэ вось што. Зараз ваша галава некалькі схуднела. Калі ж вы пачнеце жыць нармальным жыццём, галава павінна паўнець. Каб даведацца ваш нармальны аб'ём шыі, давядзецца вас адкарміць ужо цяпер, інакш могуць узнікнуць непрыемнасці. Але ж я не магу ісці, крыўдна адказала галава. Мы вас адкормім па трубачцы. Я падрыхтаваў асаблівы склад, звярнуўся ён да Ларан. Акрамя таго, давядзецца ўзмацніць і падачу крыві. Вы ўключаеце ў пажыўную вадкасць тлустыя рэчывы. Керн зрабіў няясны жэст рукой. Калі галава і не растлусцее, то напухне, а менавіта гэтага нам і трэба. І так, закончыў ён, застаецца самае галоўнае. Маліцэся Богу, мадэмуазель Брыке, каб хутчэй загінула якая-небудзь прыгажуня, якая пазычыць вам пасля смерці сваё цудоўнае цела. Не кажаце так, гэта жахліва, чалавек павінен памерці, каб я атрымала цела, і доктар, я баюся, бо гэта цела мярцвяка. А раптам яна прыйдзе і запатрабуе вярнуць яе цела? Хто яна? Мёртвая. Але ж у яе не будзе ног, каб прыйсці, смеючыся, адказаў Керн. А калі прыйдзе, то вы скажаце ёй, што гэта вы далі яе цэлу галаву, а не яна вам цэла, і яна, вядома, будзе ўдзячная за гэты падарунак. Іду дзяжурыць у морг. Пажадайце мне поспеху. Поспех досведу ў многім залежаў ад таго, каб знайсці магчыма больш свежы труп, і таму Керн кінуў усе справы і практычна перасяліўся ў морг, чакаючы спрыяльнага выпадку. З цыгараю ў роце ён хадзіў па доўгай зале так спакойна, быццам гуляў па бульварах. Матавы святло падала з столі на доўгія рады мармуровых сталоў. На кожным стале ляжаў труп, ужо абмыты струменчыкам вады і раздзеты. Залажыўшы рукі ў кішэні паліто і папыхваючы цыгараю, Керн абыходзіў доўгія шэрагі сталоў, зазіраў у твары і час ад часу падымаў скураныя пакрывалы, каб аглядзець цела. Разам з ім хадзілі і сваякі або сябры загінулых людзей. Керн ставіўся да іх недабразычліва, баючыся, каб яны не вырвалі ў яго падыходзячы труп з-пад рук. Атрымліваць труп для Керна было не так проста. Да заканчэння 3-дзённага тэрміну на кожны труп маглі прэтэндаваць сваякі, а пасля 3 дзён паўразлажыўся труп не ўяўляў для Керна ніякай цікавасці. Яму патрэбен быў абсалютна свежы, па магчымасці нават не астыглы труп. Керн не скупіўся на хабар, каб мець магчымасць атрымаць свежы труп неадкладна. Нумар трупа мог быць заменены, і якая-небудзь няўдачніца ўрэшце была б зарэгістравана як зніклая без вестак. Аднак нялёгка знайсці дыяны па густу Брыке, думаў Керн, разглядаючы шырокія ступні і мазольныя рукі трупаў. Большасць тых, хто тут ляжыць, не адносілася да тых, хто ездзіць на аўтамабілях. Керн прайшоў ад пачатку да канца залы. За гэты час некалькі трупаў было апазнана і вынесена, а на іх месцы ўжо пацягнулі новыя. Але і сярод навічкаў Керн не мог знайсці падыходзячага для аперацыі матэрыялу. Знаходзіліся трупы без галавы, але або непадыходзячай камплекцыі, або мелі раны на цэле, або ўжо, нарэшце, пачыналі разлагацца. Дзень падыходзіў да канца. Керн адчуваў прыступы голаду і задавальненнем уяўляў сабе курыныя катлеты ў дымлівым гарошку. Няўдалы дзень, падумаў Керн, дастаючы гадзіннік. І ён накіраваўся да выхаду сярод натоўпу людзей каля трупаў, поўнага адчаю, тугі і жаху.
Сустракаючы яго, служачыя неслі труп жанчыны без галавы. Абмытае малады цела блішчала, як белы мармур. «О, гэта штосьці падыходзячае», – падумаў ён і пайшоў за вартаўнікамі. Калі труп быў пакладзены, Керн хутка аглядзеў яго і яшчэ больш пераканаўся ў тым, што знайшоў тое, што патрэбна. Керн ужо хацеў шапнуць служачым, каб яны вынеслі труп, як раптам да трупа падышоў бедна апрануты стары з даўно непаголенымі вусамі і барадой. «Вось яна, Марта!» – усклікнуў ён і выцер рукой пот з ілба. «Чорт яго прынёс!» – вылаяўся Керн. І, падходзячы да старога, «Вы апазналі труп, але ж яна без галавы». Стары паказаў на вялікую радзімку на левым плячы. «Пазнавальная», – адказаў ён. Керн здзівіўся, што стары размаўляе так спакойна. «Хто ж яна была? Ваша жонка ці дачка?» «Бог міласцівы», – адказаў ахвотны да размовы стары. «Племянніца яна мне была, ды і не роднай. Ад маёй кузіны іх трое засталося. Кузіна памерла, а мне іх на шыю. А ў мяне самога 4. Нужда. Але што зробіце, пане? Бо не кацяняты, пад плот не падкінеш. Так і жылі». А тут здарылася няшчасце. Жывём мы ў старым доме, нас даўно высялялі з яго, але куды дзенешся? І вось дажылі. Дах абваліўся, астатнія дзеці адбыліся ўдарамі, а гэтай цалкам адсекла галаву. Мяне з бабуляй дома не было, мы з ёй смажанымі каштанамі гандлюем. Я прыйшоў дадому, а Марту ўжо ў морг адвезлі. І навошта ў морг? Кажуць, за кампанію ў іншых кватэрах таксама людзей падушыла, і некаторыя з іх адзінокія былі, вось усіх сюды. Я дадому прыйшоў, фюіт, і ўвайсці нельга, быццам земля-трус. «Справа падыходзячая», – падумаў Керн і, адвёўшы старога ў бок, сказаў яму, што здарылася, таго не паправіш. Бачыце, я ўрач, і мне патрэбны труп. Буду гаварыць прама. Хочаце атрымаць 100 франкаў і можаце адпраўляцца дадому. Патрашыць будзеце? Стары незадавольна матнуў галавой і задумаўся. Ёй, вядома, ўсё роўна прападаць. Мы людзі бедныя, але ўсё ж такі не чужая кроў. 200. А патрэба вялікая, дзеткі галодныя, але ўсё ж такі шкада. Добрая дзяўчына была, вельмі добрая, і твар як ружа, не тое, што гэты хлам. Стары пагардліва махнуў рукой на сталы з трупамі. «Ну і стары! Ён, здаецца, пачынае расхвальваць свой тавар», – падумаў Керн і вырашыў змяніць тактыку. «Дарэчы, як хочаце», – неахвотна сказаў ён. «Трупаў тут немала, і ёсць ніколькі не горш вашай плямянніцы». І Керн адышоў ад старога. «Але не, як жа так, дайце падумаць», – семеніў за ім стары, відавочна схіляючыся да здзелкі. Керн ужо святкаваў перамогу, але становішча нечакана змянілася яшчэ раз. «Ты ўжо тут?» – пачуўся ўсхваляваны старэчы голас. Керн абярнуўся і ўбачыў хутка набліжальнуюся таўставатую бабульку ў чыстай белай цакепцы. Стары пры выглядзе яе міжволі крэкнуў. «Нашоў?» – спытала бабулька, дзіка азіраючыся па баках і шэпчучы малітвы. Стары моўчкі паказаў рукой на труп. «Голубка ты наша, пакутніца няшчасная», – загаласіла старыца, набліжаючыся да безгаловага цела. Керн зразумеў, што са старой будзе цяжка дамовіцца. «Паслухайце, мадам», – прыветліва сказаў ён, звяртаючыся да старыцы. «Я тут размаўляў з вашым мужам і даведаўся, што вы маеце патрэбу». «Ці маем патрэбу, ці не, у іншых не просім», – адрэзала не без гонару бабулька. «Так, але... Разумееце, я член дабрачыннага пахавальнага таварыства. Я магу прыняць пахаванне вашай пляменніцы на рахунак таварыства і вазьму на сябе ўсе клопаты. Калі хочаце, можаце даручыць гэта мне, а самі займайцеся сваімі справамі, вас чакаюць вашы дзеці і сіраты». «Што ты тут нагаварыў?» – накінулася старэча на мужа. І, абярнуўшыся да Керна, яна сказала: «Дзякую вам, спадар, але я павінна ўсё выканаць, як належыць. Як-небудзь справімся і без вашага дабрачыннага таварыства». «Што вочы вылупіў?» Перайшла яна на звычайны тон у размове з мужам. «Забірай нябожчыцу. Паедзем. Я і тачку прывезла». Усё гэта было сказана такім рашучым тонам, што Керн суха пакланіўся і адышоў. Дасадна, невырашальна сёння няўдалы дзень. Ён накіраваўся да выхаду і, адвёўшы вартага ў бок, ціха сказаў яму: «Дык глядзіце ж, калі будзе нешта падыходзячае, неадкладна патэлефануйце мне». «О, пане, безумоўна», – кіўнуў галавой вартаўнік, які атрымаў ад Керна добры куш. Керн шчыльна паабедаў у рэстаране і вярнуўся да сябе. Калі ён зайшоў у пакой брыкі, яна сустрэла яго з звыклым у апошні час пытаннем: «Знайшлі. Знайшой, але няўдала, чорт вазьмі», – адказаў ён. «Пацярпіце». «Але няўжо так ужо і не было нічога падыходнага», – не супакойвалася брыкі. «Былі якія-ці крываногія каракатніцы, калі хочаце, то я». «Ах не, ужо лепш я пачакаю». «Я не хачу быць каракатніцай». Керн вырашыў легчы спаць раней звычайнага, каб раней устаць і зноў адправіцца ў морг,
Але не паспеў ён заснуць, як затрашчыў тэлефон ля ложка. Керн вылаяўся і ўзяў трубку. «Алло, я слухаю». «Так, прафесор Керн, што такое? Крушэнне поезда каля самага вакзала. Шмат ахвяр. Ну так, вядома, неадкладна. Дзякую вам». Керн пачаў хутка апранацца, выклікаў Джона і крыкнуў: «Машыну!» Праз 15 хвілін ён ужо мчаўся па начных вуліцах, як на пажар. Вартавы не падмануў. У гэтую ноч смерць сабрала вялікі ўраджай. Трупы цягалі бесперапынна, усе сталы былі завалены. Хутка давялося класці іх на падлогу. Керн быў у захапленні. Ён дзякаваў лёсу за тое, што гэтая катастрофа не адбылася днём. Вестка пра яе, верагодна, яшчэ не распаўсюдзілася ў горадзе. Пастаронніх у моргу пакуль не было. Керн разглядаў яшчэ не распранутыя і не абмытыя трупы. Усе яны былі зусім свежыя. Надзвычай удалы выпадак. Адно дрэнна, што і гэты дабрадзейны выпадак не вельмі адпавядаў спецыяльным патрабаванням Керна. Большасць цел было раздавіта або пашкоджана ў многіх месцах. Але Керн не губляў надзеі, бо трупы ўсе прыбывалі. «Пакажыце мне вось гэты», — звярнуўся ён да служачага, які нёс труп дзяўчыны ў шэрым касцюме. Чэрап быў разбіты з боку патыліцы, валасы ў крыві, сукенка таксама. Але сукенка не памятае. Відаць, пашкоджанні цела не моцныя. Падыхадзіць. Цела складаннем даволі плебейскай, верагодна, якая-небудзь камерска, але лепш такое цела, чым нічога, думаў Керн. А гэта? Керн паказаў на іншыя насілкі. Вось гэта сапраўдная знаходка. Скарб, чорт вазьмі, досыць крыўдна ўсё ж такі, што загінула такая жанчына. На падлогу апусцілі труп маладой жанчыны з незвычайна прыгожым арыстакратычным тварам, на якім застыла толькі адна глыбокая здзіўленасць. У яе быў прагрызены чэрап вышэй правага вуха. Відавочна, смерць наступіла імгненна. На белай шыі віднелася жамчужная каралі. Выдатная чорная шаўковая сукенка было толькі трохі разарвана ўнізе і ад каўняра да пляча. На абнажоным плячы віднелася радзімка. «Як у той», — падумаў Керн, «але гэта... Якая прыгажасць!» Керн хутка змераў шыю, як на заказ. Керн вырваў дарагое каралі з сапраўдных буйных жамчужын, кінуў яго служачым і сказаў: «Я бяру вось гэты труп, але паколькі ў мяне няма часу на старанны агляд трупаў тут, то на ўсялякі выпадак я бяру вось гэту», казаў на першы труп дзяўчыны. «Хутчэй, хутчэй, завярніце іх у палатнай выносце. Вы чуеце? Натоўп збіраецца, вам давядзецца адкрыць морг, і праз некалькі хвілін тут будзе сапраўдная мітусня». Трупы былі вынесены, уложаны на аўтамабіль і хутка дастаўлены ў дом Керна. Усё неабходнае для аперацыі было ўжо загадзя падрыхтавана. Дзень, дакладней, ноч у васкрашэння Брыке наступіла. Керн не хацеў страціць ні хвіліны. Абодва трупы былі абмыты і прынесены ў пакой Брыке, загорнутымі ў прасціны і ўкладзены на аперацыйны стол. Галава Брыке гарэла нецярпеннем паглядзець на сваё новае цела, але Керн наўмысна паставіў стол так, каб галава не бачыла трупаў, пакуль не будуць завершаны ўсе прыгатаванні. Керн хутка выканаў сячэнне галоваў трупаў. Гэтыя галовы былі завёрнуты ў палатно і вынесены Джонам, край разрэзу і стол вымыты, цэлы прыведзены ў парадак. Яшчэ раз крытычна агледзеўшы цэлы, Керн турботна пахітаў галавой. Цела з радзімкай на плячы было бездакорнай прыгажасці формаў і асабліва выйгравала ў параўнанні з целам камерысткі. Шыракасцінным, вуглаватым, дрэнна скроеным, але моцна сшытым. Брыке, вядома, выбера цела гэтай арыстакратычнай Дыяны. Аднак падчас стараннага агляду цела Керн заўважыў у Дыяны, як ён яе называў, пэўны дэфект. На ступні правай нагі была невялікая рана, прычыненая нейкім абрэзкам жалеза. Вялікай небяспекі гэта не ўяўляла. Керн прыжыгаў рану, заражэння крыві баяцца не было падстаў. Але ўсё ж за паспех аперацыі з целам камерысткі ён быў больш спакойны. «Пераверніце галаву Брыке», — сказаў Керн, звяртаючыся да Лоран. Каб Брыке не перашкаджала сваёй балбатнёю падчас падрыхтоўчых работ, у яе быў заткнуты рот, то бок выключаны балон са сціснутым паветрам. Цяпер можна пусціць паветраную струю. Калі галава Брыке ўбачыла трупы, яна закрычала так, нібыта раптам абпалілася. Вочы яе расплюшчыліся ад жаху. Адзін з гэтых трупаў павінен стаць яе ўласным цэлам. Упершыню востра да болю адчула яна всю незвычайнасць гэтай аперацыі і пачала вагацца. «Ну што ж вы? Як вам падабаюцца гэтыя цэлы, я баюся», — прахрыпела галава. «Не, я не думала, што гэта так страшна. Я не хачу». «Не хочаце? У такім выпадку я прышыю да трупа галаву Тома. Тома стане жанчынай. Хочаце Тома зараз жа атрымаць цэла?»
Не, пачакайце, спалохалася галава Брыкі. Я згодная. Я хачу мець вось тое цела з радзімкай на плячы. А я вам раю выбраць вось гэта. Яно не такое прыгожае, але затое без ніводнай драпіны. Я не прачка, а артыстка, горда заўважыла галава Брыкі. Я хачу мець прыгожае цела і радзімка на плячы. Гэта так падабаецца мужчынам. Хай будзе па-вашаму, адказаў Керн. Мадэмуазель Лоран, перанясіце галаву мадэмуазель Брыкі на аперацыйны стол. Рабіце гэта асцярожна. Штучны кровазварот галавы павінны працягвацца да апошняга імгнення. Лоран корпалася з апошнімі прыгатаваннямі галавы Брыкі. На твары Брыкі былі напісаныя крайняе напружанне і хваляванне. Калі галука была перанесена на стол, Брыкі не вытрымала і раптам закрычала так, як ніколі раней не крычала. «Не хачу!» «Не хачу, не трэб, лепш забейме, баюць. А-а!» Керн, не перабіваючы сваёй працы, рэзка крыкнуў Лоран. «Закрыйце хутчэй паветраны кран. Увядзіце ў пажыўны раствор гаданал, і яна засне». «Не-не-не!» Кран закрылі, галава замаўчала, але працягвала варушыцца вуснамі і глядзець з выразам жаху і просьбы. «Спадар прафесар, ці можам мы правадзіць аперацыю супраць яе волі?» – спытала Лоран. «Зараз не час займацца этычнымі праблемамі», – суха адказаў Керн. «Потым яна сама будзе нас дзякаваць. Рабіце сваю справу або сыходзьце і не перашкаджайце мне». Але Лоран ведала, што сысці яна не можа. Без яе дапамогі вынік аперацыі быў бы яшчэ больш сумніўным. І яна, перасіліўшы сябе, працягвала дапамагаць Керну. Галава Брыкі так білася, што трубкі ледзь не выйшлі з крывяносных сасудаў. Джон прыйшоў на дапамогу і падтрымаў галаву рукамі. Паступова сутаргі галавы спыніліся, вочы зачыніліся. Гаданал рабіў сваю справу. Прафесар Керн прыступіў да аперацыі. Цішыня перарывалася толькі кароткімі загадамі Керна, які патрабаваў той ці іншы хірургічны інструмент. Ад напружання ў Керна нават уздуліся жылы на лбе. Ён задзейнічаў усю сваю бліскучую хірургічную тэхніку, спалучаючы хуткасць з надзвычайнай стараннасцю і асцярожнасцю. Пры ўсёй сваёй нянавісці да Керна, Лоран не магла ў гэты момант не захапляцца ім. Ён працаваў як натхнёны артыст. Яго вёрткія і адчувальныя пальцы здзейснялі цуды. Аперацыя працягвалася гадзіну 55 хвілін. «Скончана», – нарэшце сказаў Керн, выпрастаючыся. Адгэтуль Брыкі перастала быць галавой без цела. Застаецца толькі ўдыхнуць ёй жыццё, прымусіць біцца сэрца, узбудзіць кровазварот. Але грудзі і цела, яе цела, накрытае прасцінай. Слабая усмешка асвятліла яе твар. «Не спрабуйце размаўляць і ляжыце ціха», – сказала Лоран. «Аперацыя прайшла вельмі добра, і цяпер усё залежыць ад таго, як вы будзеце сябе паводзіць. Чым спакайней вы будзеце ляжаць, тым хутчэй устанеце на ногі. Пакуль будзем тлумачыцца мімікай. Калі вы апусціце павекі ўніз, гэта будзе азначаць так, уверх – не. Ці адчуваеце вы дзе-небудзь боль? Тут. Шыя і нага. Ці хочаце вы піць? Есці. Брыкі не адчувала голаду, але хацела піць. Лоран пазваніла Керну. Ён адразу прыйшоў з свайго кабінета. «Ну як сябе адчувае навароджаная?» Ён аглядзеў яе і застаўся задаволены. «Усё добра, цярпелівая мадэмуазель, і вы хутка будзеце танчыць». Ён зрабіў некалькі распараджэнняў і пайшоў. Дні аздараўлення цягнуліся для Брыкі вельмі павольна. Яна была прыкладнай хворай, стрымлівала сваё нецярпенне, ляжала спакойна і выконвала ўсе загады. Настаў дзень, калі яе нарэшце распілыналі, але размаўляць яшчэ не дазвалялі. «Ці адчуваеце вы сваё цела?» З нейкім хваляваннем спытаў Керн. Брыкі апусціла павекі. «Паспрабуйце вельмі асцярожна паварухнуць пальцамі на нагах». Брыкі, відаць, паспрабавала, бо на твары яе выказалася напружанне, але пальцы не рухаліся. «Відавачна. Функцыі цэнтральнай нервавай сістэмы яшчэ не цалкам аднавіліся», аўтарытэтна сказаў Керн. «Але я спадзяюся, што яны хутка адновяцца, а разам з імі адновіцца і рух». Сам сабе падумаў. Як бы Брыкі сапраўды не пачала кульгаць на абедзве нагі. «Адновіцца. Як дзіўна гучыць гэтае слова», падумала Лоран, успомніўшы пра халодны труп на аперацыйным стале. У Брыкі з'явілася новы клопат. Цяпер яна гадзінамі займалася тым, што спрабавала варушыць пальцамі. «Але з гэтым я справлюся адзін. Вы можаце адпачыць, мадэмуазель Лоран». «Я яшчэ магу працаваць», адказала яна. Нягледзячы на стомленасць, ёй вельмі хацелася паглядзець на апошні акт гэтай незвычайнай аперацыі. Але Керн, відавачна, не хацеў прысвячаць яе ў таямніцу ажыўлення. Ён яшчэ раз настойліва прапанаваў ёй адпачыць, і Лоран падпарадкавалася. Керн зноў выклікаў яе праз гадзіну.
Ён выглядаў яшчэ больш стомленым, але на яго твары было глыбокае задавальненне. «Праверце пульс», – прапанаваў ён Лоран. «Чи ты, дзяўчына не без унутранага трапятання, не ўзялася за руку Брыке, за тую руку, якая ўсяго 3 гадзіны таму належала халоднаму трупу». Рука была ўжо цёплая, і адчувалася біццё пульса. Керн прыклаў да твару Брыке люстэрка. Паверхня люстэрка запацела. Дыхае. «Цяпер трэба добра спавіць нашу нованароджаную, колькі дзён ёй давядзецца ляжаць цалкам нерухома». Над перавязкай Керн наклаў на шыю Брыке гіпсавую лупку. Усё цела было спавітое, а рот моцна завязаны. «Каб яна не задумала гаварыць», – патлумачыў Керн. «Першыя суткі мы падтрымаем яе ў сонным стане, калі сэрца дазволіць». Брыке перанеслі ў пакой, прымыкаючы да пакоя Лоран, беражліва паклалі ў ложак і падверглі электронаркозу. «Харчаваць мы яе будзем штучна, пакуль не адбудзецца зрушэнне швоў. Вам давядзецца даглядаць за ёй». Толькі на 3-й дзень Керн дазволіў Брыке прыйсці ў сябе. Было 4 гадзіны дня. Касы прамень сонца прарэзаў пакой і асвяціў твар Брыке. Яна лёгка павяла бровамі і адкрыла вочы. Яшчэ не зусім ясна разважаючы, яна паглядзела на асветленае акно, пасля перавяла позірк на Лоран і нарэшце апусціла вочы ўніз. Там ужо не было пустаты. Яна ўбачыла слаба калыхаючыя ступні. Лоран ледзьве цікавей глядзела на гэта. І аднойчы Лоран радасна выкрыкнула: «Рухаецца! Вялікі палец на левай назе рухаецца». Далей справа пайшла хутчэй. Зачалі рухацца і іншыя пальцы на руках і нагах. Скора Брыке ўжо магла крыху падымаць рукі і ногі. Лоран была ўражана. На вачах яе здарыўся цуд. «Які б ні быў злачынца Керн», – падумала яна, – «ён незвычайны чалавек». Праўда, без галавы Дауэля яму не ўдалося б гэтае двайное ўваскрашэнне мертвякоў. Але ўсё ж і сам Керн таленавіты чалавек, бо гэта сцвярджала і галава Дауэля. О, калі б Керн уваскрэсіў і яго, але не, гэтага ён не зробіць. Яшчэ праз некалькі дзён Брыке дазволілі гаварыць. У яе аказаўся даволі прыемны голас, але з некалькі зламаным тэмбрам. «Выправіцца», – упэўніваў Керн, – «яшчэ спяваць будзеце», і Брыке скора паспрабавала спяваць. Лоран была вельмі ўражана гэтым спевам. Верхнія ноты Брыке брала даволі высокім і не вельмі прыемным голасам. У сярэднім рэестры голас гучаў вельмі тускла і нават хрыпла. Але ніжнія ноты былі чароўныя, гэта было цудоўнае грудное кантральта. Бо галасавыя звязкі ляжаць вышэй месца зрэзу шыі належаць Брыке, думала Лоран. Адкуль жа гэты падвойны голас, розныя тэмбры верхняга і ніжняга рэгістра? Фізіялагічная загадка. Ці не залежыць гэта ад працэсу амаладжання галавы Брыке, якая старэйшая за яе новае цела? Ці, можа быць, гэта як-небудзь звязана з парушэннем функцый цэнтральнай нервовай сістэмы? Зусім незразумела ведаць, чыё гэта маладое вытанчанае цела, якой няшчаснай галаве яно належала. Лоран, нічога не кажучы Брыке, пачала праглядаць нумары газет, у якіх друкаваліся спісы загінулых пры крушэнні цягніка. Скора ёй трапілася нататка пра тое, што вядомая італьянская артыстка Анжеліка Гай, якая ехала ў цягніку, што пацярпеў крушэнне, знікла бясследна. Труп яе не быў знойдзены, і над разгадкай гэтай загадкі ламалі галовы газетныя карэспандэнты. Лоран была амаль упэўненая, што галава Брыке атрымала цела загінуўшай артысткі. Уцёк-шокшы экспанат. Нарэшце ў жыцці Брыке наступіў вялікі дзень. З яе знялі апошнія бінты, і прафесар Керн дазволіў ёй устаць. Яна паднялася і, абапіраючыся на руку Лоран, прайшлася па пакоі. Рухі яе былі няўпэўненыя і крыху парывістыя. Часам яна рабіла дзіўныя рухі рукой. Да пэўнай мяжы яе рука рухалася плавна, затым ішла затрымка і нібы вымушаны рух, які пераходзіў зноў у плавны. «Усё гэта пройдзе», – пераканана казаў Керн. Трохі турбавала яго толькі невялікая ранка на ступні Брыке. Ранка зацягвалася павольна. Але з часам і яна зацягнулася настолькі, што Брыке не адчувала болю, нават наступаючы на хворае месца. А праз некалькі дзён Брыке ўжо спрабавала танцаваць. «Не разумею, у чым справа», – казала яна. «Некаторыя рухі даюцца мне лёгка, а іншыя цяжка. Відаць, я яшчэ не прывыкла кіраваць сваім новым цэлам, а яно цудоўнае. Паглядзіце на ногі, мадмуазель Лоран. І рост выдатны, вось толькі гэтыя рубцы на шыі, давядзецца іх закрываць. Затое гэтая радзімка на плячы чароўная, праўда ж? Я пашыў такую сукенку, каб яна была бачная». «Не, я безумоўна задаволеная сваім цэлам». «Сваім цэлам», – думала Лоран. «Бедная Анжеліка Гай». Усё, што так доўга стрымлівала ў сабе Брыке, адразу вырвалася вонкі.
Яна заваліла Лоран патрабаваннямі, заказамі, просьбамі аб касцюмах, белізне, туфельках, капелюшах, модных часопісах, касметычных прынадах. У новай шэрай шаўковай сукенцы яна была прадстаўлена Керну галаве прафесара Доуля. І паколькі гэта была мужчынская галава, Брыкі не магла не пакокетнічаць. І была вельмі прыхільна настроена, калі галава Доуля прахрыпела. Выдатна. Вы выдатна справіліся са сваёй задачай, калега. Віншую вас. І Керн пад руку з Брыкі, зяючы, як малады жаніх, выйшаў з пакоя. «Сядайце, мадмуазель», – галантна сказаў Керн, калі яны зайшлі ў яго кабінет. «Не ведаю, як мне вас дзякаваць, спадар прафесар», – сказала яна, томна апусціўшы вочы і потым кокетліва паглядзеўшы на Керна. «Вы так шмат зрабілі для мяне. А я нічым не магу ўзнагародзіць вас. Гэта і не трэба. Я ўзнагароджаны больш, чым вы думаеце. Я вельмі рада». І Брыкі кінула на Керна яшчэ больш прамяністы позірк. «А цяпер дазвольце мне пайсці, выпісацца з бальніцы». «Як пайсці? З якой бальніцы?» – здзіўлена перапытваў Керн. «Пайсці да хаты. Уяўляю, які фурор створыць маё з'яўленне сярод сябровак. Яна збіраецца сыхадзіць». Керн не дапускаў думкі пра гэта. Ён выканаў велізарную працу, вырашыў складанейшую задачу, здзейсніў немагчымае зусім не для таго, каб Брыкі выклікала сенсацыю сярод сваіх легкадумных сябравак. Ён сам хацеў стварыць фурор дэманстрацыяй Брыкі перад навуковым грамадствам. У перспектыве, можа быць, ён і дасць ёй пэўную свабоду, але цяпер пра гэта нават няма чаго думаць. «На жаль, я не магу вас адпусціць, мадэмуазель Брыкі. Вы павінны яшчэ крыху пабачыцца ў маім доме, пад маім кіраўніцтвам. Але навошта?» «Я выдатна сябе адчуваю», – запярэчыла яна, гуляючы рукой. «Так, але вам можа стаць горш, тады я прыйду да вас». «Дазвольце мне лепей ведаць, калі вам можна будзе пайсці адсюль», – ужо рэзка сказаў Керн. «Не забывайце, кім бы вы былі без мяне. Я ўжо дзякавала вам за гэта. Але я не дзяўчынка і не нявольніца і магу распаражацца сабой. Ого, ды яна з характарам!» Здзіўленнем падумаў Керн. «Ну, мы яшчэ пагаворым пра гэта», – сказаў ён. «А пакуль, калі ласка, ідзіце ў свой пакой. Джон, напэўна, ужо прынёс вам булён». Брыкі надзіміла губы, паднялася і, не гледзячы на Керна, выйшла. Брыкі абедала разам з Ларан у яе пакоі. Калі Брыкі ўвайшла, Ларан ужо сядзела за сталом. Брыкі апусцілася на крэсла і зрабіла неахайны вытанчаны жэст кісцю правай рукі. Ларана неаднаразова заўважала гэты жэст і разважала над тым, каму ён, уласна кажучы, належыць – цэлу Анжэлікі Гай або Брыкі. Але хіба не мог застацца ў цэле Анжэлікі Гай аўтаматызм рухаў, нейкім чынам замацаваны ў рухальных нервах? Для Ларан усе гэты пытанні былі занадта складнымі. Імі, верагодна, зацікавяцца фізіёлагі, падумала яна. «Зноў булён. Надоелі мне гэтыя бальнічныя стравы», – капрызна сказала Брыкі. «Я з задавальненнем з'ела б зараз дзясятак вустрыц і запіла шклянкай шаблі». Яна адхіліла некалькі глыткаў булёну з кубка і працягвала. «Прафесар Керн заявіў мне зараз, што ён не адпусціць мяне з дому яшчэ некалькі дзён. Як бы не так. Яны з пароды хатніх птушак. Тут можна памерці ад нуды. Не, я люблю жыць так, каб усё круцілася колам. Агні, музыка, кветкі, шампанскае». Трашчуці без перапынку, Брыкі хутка паабедала, устала з крэсла і, падышоўшы да акна, уважліва зірнула ўніз. «Спакойнай ночі, мадмуазель Ларан», – сказала яна, абярнуўшыся. «Я сёння рана пайду спаць. Калі ласка, не будзіце мяне заўтра раніцай. У гэтым доме сон – найлепшае марнаванне часу». І, кіўнуўшы галавой, яна пайшла ў сваю пакой. А Ларан села пісаць ліст сваёй маці. Усе лісты кантраляваліся Кернам. Ларан ведала, як строга ён сачыць за ёй. І таму нават не спрабавала пераслаць якое-небудзь пісьмо без яго цэнзуры. Дарэчы, каб не хваляваць сваю маці, яна вырашыла, нават калі б і магла пераслаць пісьмо без цэнзуры Керна, не пісаць ёй праўду пра сваё нявольнае зняволенне. Тую ноч Ларан спала асабліва дрэнна. Яна доўга варочалася ў ложку, думаючы пра будучыню. Яе жыццё знаходзілася ў небяспецы. Што зробіць Керн, каб нейтралізаваць яе? Не спалася, відаць, і Брыкі. З яе пакою даносіўся нейкі шурхот. «Прымае новыя сукенкі», – падумала Ларан. Потым усё сціхла. Смутна, скрозь сон Ларан пачула нібыта задушаны крык і прачнулася. «Аднак мае нервы нікуды не гузяцца», – падумала яна і зноў заснула моцным перадранішнім сном. Прачнулася яна, як зайсёды, а 7:00 раніцай. У пакоі Брыкі ўсё яшчэ было ціха. Ларан вырашыла не турбаваць яе і пайшла ў пакой галавы Тома. Галава Тома па-ранейшаму была мрачная. Пасля таго, як Керн прышыў цела да галавы Брыкі, туга Тому змацнілася.
Ён прасіў, маліў, патрабаваў, каб яму таксама хутчэй далі новае цела, нарэшце груба лаяўся. Ларан каштавала вялікіх намаганняў супакоіць яго. Яна з палёгкай уздыхнула, скончыўшы ранішні туалет галавы Тома, і накіравалася ў пакой галавы Доуэля, які сустрэў Ларан прыветлівай усмешкай. «Дзіўная гэта рэч, жыццё», – сказала галава Доуэля. «Яшчэ нядаўна я хацеў памерці, але мой мозг працягвае працаваць, і не далей як 3 дні таму мне прыйшла думка незвычайна смелая і арыгінальная. Калі б мне ўдалося ажыццявіць сваю задуму, гэта стала б сапраўдным пераваротам у медыцыне. Я паведаміў сваю ідэю Керну, і трэба было бачыць, як загарэліся яго вочы. Ён, магчыма, уяўляў сабе прыжыццёвы помнік, пастаўлены ўдзячнымі сучаснікамі. І вось я павінен жыць для яго, для ідэі, а значыць і для сябе. Сапраўды, гэта нейкая пастка. І ў чым жа гэтая ідэя? Я як-небудзь раскажу вам, калі ўсё гэта больш аформіцца ў маім мозгу». А 9 гадзіне Ларан вырашыла пастукаць да Брыке, але адказу не атрымала. Занепакоеная Ларан паспрабавала адкрыць дзверы, але яны былі замкнуты знутры. Ларан нічога іншага не заставалася, як паведаміць пра ўсё гэта прафесару Керну. Керн, як заўсёды, дзейнічаў хутка і рашуча. «Ламайце дзверы», – загадаў ён Джону. Афрыканец ударыў плячом. Цяжкая дзверы трэснула і сарвалася з завес. Керн, Ларан і Джон увайшлі ў пакой. Змятая пасцель, Брыкі была пустая. Керн падбег да акна. Ад ручкі рамы ўніз спускалася вязка з парванай прасціны і 2 ручнікоў. Клумба пад акном была змята. «Гэта ваша справа!» закрычаў Керн, паварочваючы грозны твар да Ларан. «Упэўніваю вас, што я не прымала ніякага ўдзелу ў ўцёках мадмуазель Брыке», – цвёрда сказала Ларан. «Ну, з вамі мы яшчэ паразмаўляем», – адказаў Керн, хоць рашучы адказ Ларан адразу пераканаў яго ў тым, што Брыке дзейнічала без саўдзельнікаў. Цяпер трэба клапаціцца пра тое, каб злавіць уцыкачку. Керн прайшоў у свой кабінет і ў хваляванні пачаў хадзіць ад каміна да стала. Першая яго думка была выклікаць паліцыю. Але ён адразу пакінуў гэтую думку. Меней за ўсё варта было ўмешваць паліцыю ў гэтую справу. Давядзецца звярнуцца да прыватных дэтэктыўных агенцтваў. Чорт вазьмі, я сам вінаваты. Трэба было прыняць меры бяспекі, але хто б мог падумаць, учарашні труп збег, Керн злосна засмяяўся. І цяпер, чаго добрага, яна разгаласіць аб усім, што здарылася з ёю. Яна ж казала пра фурор, які выкліча яе з'яўленне. Гэтая гісторыя дойдзе да карэспандэнтаў газет, і тады не варта было паказваць ёй галаву Доуэля, надаіла клапатаў, аддзячыла. Керн выклікаў па тэлефоне агента прыватнай дэтэктыўнай канторы, уручыў яму вялікую суму на выдаткі, абяцаючы яшчэ большую выпадку паспяховых пошукаў, і даў падрабязнае апісанне зніклай. Агент агледзеў месца ўцёкаў і сляды, якія вялі да жалезнай агароджы саду. Агароджа была высокая і заканчвалася вострымі стрыжнямі. Агент пакруціў галавой. «Малайчына, дзяўчына». На адным пруце ён заўважыў кавалак шырага шаўку, зняў яго і беражліва паклаў у кашалёк. У гэтай сукенцы яна была апранута ў дзень уцёкаў. «Будзем шукаць жанчыну, шэрым». І, упэўніўшы Керна, што жанчына ў шэрым будзе знойдзена не пазней, чым праз суткі, агент адправіўся. Сышчык быў дасведчаным у сваёй справе чалавекам. Ён даведаўся адрас апошняй кватары Брыке і адрасы некалькіх яе ранейшых сябровак, пазнаёміўся з імі, у адной з сябровак знайшоў фотакартку Брыке, даведаўся, у якіх кабарэ Брыке выступала. Некалькі агентаў было адпраўлена па гэтых кабарэ на пошукі ўцыкачкі. «Птушка далёка не адляціць», упэўнена казаў сышчык, аднак на гэты раз ён памыліўся. Мінула 2 дні, а на след Брыке не ўдалося напасці. Толькі на 3-й дзень пошукаў заведзёны наведвальнік аднаго кабака на Манмартры паведаміў агенту, што ўноч уцёкаў там была ўваскрослая Брыке. Але куды яна потым знікла, ніхто не ведаў. Было каля 4 гадзін раніцы. Яна падышла да знаёмага кабарэ «Шануар», дзе выступала ў тую фатальную ноч, калі шалёная куля спыніла на паўслове весяленькую шансанетку, якую яна спявала. Вокны кабарэ яшчэ гарэлі яркімі агнямі. Не без хвалявання ўвайшла Брыкі знаёмы вестыбюль. Стамлёны швейцар, відавачна, не пазнаў яе. Яна хутка прайшла ў бакавую дзверы праз калідор, увайшла ў памяшкне для артыстаў, якое прымыкае да сцэны. Першай сустрэла яе рыжая Марта. Спалохана крыкнуўшы, Марта скрылася ў сваёй грымёрнай. Брыкі засмяялася і пастукала ў дзверы, але рыжая Марта не адчыняла. «О, ластаўка!» – пачула Брыкі мужчынскі голас. Пад гэтым імем яна была вядомая ў Кугвары за сваю прыхільнасць да каньяку з ластаўкай на этыкетцы.
Так ты жывеш? А мы цябе ўжо даўно лічылі мёртвай. Брыкі азірнулася і ўбачыла прыгожа апранутага мужчыну з вельмі бледным вывераным тварам. Такія бледныя твары бываюць у тых, хто рэдка бачыць сонца. Гэта быў Жан, муж рыжай Марты. Ён не любіў гаварыць пра сваю прафесію. Яго ж сябры і спадарожнікі не лічылі тактычным распытваць пра крыніцы яго даходаў. Дастаткова было таго, што ў Жана часта былі грошы і што ён быў душа-хлопец. У тыя ночы, калі ў Жана адтапырваўся кішэнь, віно лілося ракой і Жан плаціў за ўсіх. Адкуль прыляцела ластаўка? З бальніцы, адказала Брыке. Баяўшыся, каб у яе не адабралі новае цела сваякі або сябры той, якой яно належала, Брыке вырашыла нікому не казаць пра незвычайную аперацыю. Маё становішча было вельмі сур'ёзным, працягвала яна выдумляць. Мяне палічылі мёртвай і нават адправілі ў морг. Але там адзін студэнт, які аглядваў труп, узяў мяне за руку і намацаў слабы пульс. Я была яшчэ жывая. Куля прайшла каля майго сэрца, не зачапіўшы яго. Цяпер ён баяўся не толькі таго, што Брыке разгалосіць яго сакрэты. Ён баяўся назаўжды страціць каштоўны экспанат. Праўда, ён мог зрабіць другі, з галавы Тома, але на гэта патрабавалася час, каласальнае марнаванне сіл. Да таго ж новы вопыт мог скончыцца не так бліскуча. Дэманстрацыя ж ажыўленай сабакі, вядома, не аказала б таго ж уздзеяння. Не, Брыке павінна была быць знойдзена любой цаной, і ён патройваў узнагародныя сумы за пошук уцёклага экспаната. Кожны дзень агенты дакладвалі яму пра вынікі пошукаў, але гэтыя вынікі былі несуцяшальныя. Брыке дакладна правалілася скрозь зямлю. Даспяваная песня. Пасля таго, як Брыке пры дапамозе свайго новага ловкага, гібкага і моцнага цела перабралася праз агароджу і выйшла на вуліцу, яна падзывала таксі і дала дзіўны адрас. Кладбішча Пер-Лашэз. Але, не даехаўшы да плошчы Бастыліі, яна змяніла таксі і накіравалася да Манмартра. На першыя выдаткі яна ўзяла з сабой сумачку Ларан, дзе ляжала некалькі дзясяткаў франкаў. Адзін грэх больш, адзін менш, і прытым гэта неабходна. Супакойвала я на сябе. Пакаянне ў зробленых грахах было адкладзена на доўгі тэрмін. Яна зноў адчувала сябе цэльным, жывым, здаровым чалавекам, прычым нават маладзейшым, чым была раней. Да аперацыі па яе жаночаму уліку ёй было каля 30. Новае ж цела мела ледзь больш за 20 гадоў. Жалезы гэтага цела амаладзілі галаву Брыке. Зморшчынкі на твары зніклі, колер яго палепшыўся. Цяпер толькі і пажыць, думала Брыке, марыўшы, глядзючы ў маленькае люстэрка, якое аказалася ў сумачцы. Спыніцеся тут, загадала яна шафёру і, разлічыўшыся з ім, адправілася далей пешу. Было каля 4 гадзін раніцы. Яна падышла да знаёмага кабарэ «Шануар», дзе выступала ў тую фатальную ноч, калі шалёная куля перапыніла палову веселяшчую шансанетку, якую яна спявала. Вокны кабарэ яшчэ гарылі яркімі агнямі. Без хвалявання ўвайшла Брыке ў знаёмы вестыбюль. Стамлёны швейцар відавачна не пазнаў яе. Яна хутка пайшла ў бакавы дзвер і праз калідор увайшла ў пакой для артыстаў, які мяжоваў сцэнай. Першай сустрэла яе рыжая Марта. Перапалохана ўскрыкнуўшы, Марта знікла ў сваёй грымёрцы. Брыке рассмяялася і пастукала ў дзверы, але рыжая Марта не адчыняла. «О, ластаўка!» – пачула Брыке мужчынскі голас. Пад гэтым імем яна была вядома ў кабарэ за сваё прыцягненне да кагору з ластаўкай на этыкетцы. «Так, ты жывеш? А мы цябе даўно лічылі мёртвай». Брыке абярнулася і ўбачыла прыгожага, элегантна апранутага мужчыну з вельмі бледным голеным тварам. Такія бледныя твары бываюць у людзей, якія рэдка бачаць сонца. Гэта быў Жан, муж рыжай Марты. Ён не любіў гаварыць пра сваю прафесію. Яго сябры і сабутэльнікі не лічылі тактычным пытацца пра крыніцу яго даходаў. Было дастаткова таго, што ў Жана часта вадзіліся грошы і што ён быў душа кампаніі. У тыя ночы, калі ў Жана адтапырваўся кішэнь, віно лілася ракой, і Жан плаціў за ўсіх. «Адкуль прыляцела ластаўка? З бальніцы», – адказала Брыке. Баючыся, каб у яе не адабралі новае цела сваякі або сябры той, каму яно належала, Брыке вырашыла нікаму не казаць пра незвычайную аперацыю. «Маё становішча было вельмі сур'ёзнае», – працягвала яна выдумляць. «Мяне палічылі мёртвай і нават адправілі ў морг. Але там адзін студэнт, які аглядаў труп, узяў мяне за руку і прамацаў слабы пульс. Я яшчэ была жывой. Куля прайшла каля самага сэрца, не зачапіўшы яго. Мяне адразу адправілі ў бальніцу, і ўсё абышлося паспяхова». «Выдатна!» – усклікнуў Жан.
Нашы ўсе будуць страшэнна здзіўлены, трэба спрыснуць тваё ўваскросенне. Замак дзвярэй шчоўкнуў. Рыжая Марта, падслухаўшая з-за дзвярэй гэтую размову, пераканалася ў тым, што Брыкі не прывід, і адчыніла дзверы. Сяброўкі абняліся і моцна пацалаваліся. «Ты быццам стала танчэй, вышэй і больш вытанчана, ластаўка», сказала рыжая Марта, з цікаўнасцю і некаторым здзіўленнем разглядаючы фігуру так нечакана з'явіўшайся сяброўкі. Брыкі злёгку збянтэжылася пад гэтым пільным жаночым позіркам. «Вядома, я схуднела», адказала яна. «Мяне кармілі толькі булёнам. А рост? Я купіла сабе туфлі з вельмі высокімі абцасамі, ну і фасон сукенкі. Але чаму так позна ты з'явілася сюды? О, гэта цэлая гісторыя. Ты ўжо выступала? Можаш пасядзець са мной хвілінку?» Марта сцвярджальна кіўнула галавой. Сяброўкі ўселіся каля століка з вялікім люстэркам, абстаўленага скрынкамі з грыміровачнымі алоўкамі і фарбамі, флаконамі духоў, пудраніцамі і рознымі скрынкамі са шпількамі і булавкамі. Жан прысей побач, курыўшы егіпецкую папяросу. «Я збегла з бальніцы, у сапраўдным сэнсе», паведаміла Брыкі. «Але чаму?» «Надакучылі булёны. Разумееш, булён, булён і булён. Я проста баялася захлынуцца ў булёне, а доктар не хацеў мяне адпускаць. Ён павінен быў яшчэ паказаць мяне студэнтам. Баюся, што мяне будзе шукаць паліцыя. Я не магу вярнуцца да сябе і хацела б застацца ў цябе. А яшчэ лепш зусім з'ехаць з Парыжа на некалькі дзён. Але мяне так мала грошай». Рыжая Марта нават пляснула рукамі, было так цікава. «Ну, вядома, ты ў мяне спынішся», сказала яна. «Баюся, што мяне таксама будзе шукаць паліцыя», задумліва прамавіў Жан, пускаючы колца дыму. «Мне таксама на некалькі дзён варта было б знікнуць з гарызонту». Ластаўка была сваёй, і Жан не хаваў ад яе сваёй прафесіі. Ластаўка ведала, што Жан – птушка вялікага палёту. Яго спецыяльнасцю быў узлом сейфаў. «Ляцім, ластаўка, з намі на подзень. Ты, я і Марта. На рыгеру, каб падышаць марскім паветрам. Занадта доўга сядзеў на месцы, трэба праветрыцца. Верыш ці не, я больш за 2 месяцы не бачыў сонца і ўжо пачынаю забываць, як яно выглядае». «Вось і цудоўна», запляскала ў далонькі рыжая Марта. Жан паглядзеў на дарагі залаты гадзіннік бранзалет. «Але ў нас яшчэ ёсць гадзіна часу. Чорт васьмі, ты павінна нам дапяваць сваю песеньку. А потым ляцім, і хай цябе шукаюць». Брыкі з задавальненнем прыняла гэтае прапанаванне. Яе выступленне выклікала фурор, як яна таго і чакала. Жан выйшаў на эстраду ў ролі канферансье, прыгадаў трагічную гісторыю, якая здарылася тут з Брыкі некалькі месяцаў таму, і затым абвясціў, што мадмуазель Брыкі па жаданню публікі ажыла пасля таго, як ён, Жан, уліў ёй у горла кілішак каньяку ластаўка. «Ластаўка! Ластаўка!» зароўла публіка. Жан зрабіў знак рукой, калі крыкі суцішыліся, працягваў. «Ластаўка праспявае шансонетку з таго самага месца, на якім яе так нечакана перапынілі. Аркестр! Коцік!» Аркестр зайграў, і з сярэдзіны куплета пад бурныя апладысменты Брыкі дапела сваю песеньку. Сапраўды, шум стаяў такі, што я сама не чула свайго голаса, але гэтага і не было патрэбна. Яна адчувала сябе шчасліва, як ніколі, і цэшылася тым, што яе не забылі і сустрэлі так цёпла. Тое, што гэтая цяплыня была моцна падпіта навінымі парамі, я і не турбавала. Скончыўшы спевы, яна зрабіла нечакана вытанчаны жэст правай рукой. Гэта было нова. Публіка заапладзіравала яшчэ мацней. «Адкуль у я гэта? Якія прыгожыя манеры? Трэба пераняць гэты жэст», падумала рыжая Марта. Брыкі сышла з эстрады ў залу. Сяброўкі цалавалі яе. Знаёмыя працягвалі бакалы і чакаліся. Брыкі пачырванела, вочы зіхацелі. Поспех і віно закружылі ёй галаву. Яна, забыўшы пра небяспеку пераследу, была гатова прасядзець тут усю ноч. Але Жан, які піў не менш за іншых, не губляў кантролю над сабой. Ад часу да часу ён паглядаў на гадзіннік і нарэшце падышоў да Брыкі і дакрануўся да яе рукі. «Час! Але я не хачу. Вы можаце ехаць адны. Я не паеду», адказала Брыкі, томна закатваючы вочы. Тады Жан маўчкі падняў яе і панёс да выхаду. Публіка ўзняла ропат. «Сеанс скончаны!» крыкнуў Жан ужо каля дзвярэй. Да наступнай нядзелі. Ён вынес адбіваючуюся ад яго Брыкі на вуліцу і пасадзіў у аўтамабіль. Неўзабаве прыйшла і Марта з невялікімі чамаданамі. «На плошчу Рэспублікі», сказаў Жан шафёру, не жадаючы ўказваць канчатковы пункт. Ён прывык ездзіць з перасадкамі. Жанчына-загадка. Хвалі міжземнага мора рытмічна набягалі на пясчаны пляж. Лёгкі вецер ледзь напухаў парусы белых яхтаў і рыбалоўных суднаў. Над галавой у сіняй паветранай глыбіні
ласкава бурчалі шэрыя гідрапланы, якія здзяйснялі кароткія забаўляльныя рэйсы паміж Ніцай і Ментанай. Малады чалавек у белым тэнісным касцюме сядзеў у плетаным крэсле і чытаў газету. Побач з крэслам ляжалі ў чахле тэнісная ракетка і некалькі свежых англійскіх навуковых часопісаў. Побач з ім, пад велізарным белым парасонам, каля мальберта, увіўся яго сябар, мастак Арман Ларэ. Артур Доуэль, сын нябожчыка прафесара Доуэля, і Арман Ларэ былі неразлучнымі сябрамі, і гэтая дружба лепш за ўсё даказвала праўдзівасць прыказкі пра тое, што крайнасці сходзяцца. Артур Доуэль быў некалькі маўклівы і халодны. Ён любіў парадак, умеў уседліва і сістэматычна займацца. Яму заставалася ўсяго 1 год да заканчэння універсітэта, і яго ўжо пакідалі ва ўніверсітэце пры кафедры біялогіі. Ларэ, як сапраўдны француз паўднёвы, быў надзвычай захоплены натуры, сумбурны, капрызны. Ён кідаў пэндзлі і фарбы на цэлыя тыдні, каб пасля зноў узяцца за працу з запалам, і тады ніякія сілы не маглі адвярнуць яго ад мальберта. Толькі ў адным сябры былі падобныя адзін на аднаго. Абодва яны былі таленавітыя і ўмелі дасягаць пастаўленай мэт, хаця ішлі да яе рознымі шляхамі. Адзін – парывамі, скачкамі, другі – размеркаваны крокам. Біялагічныя працы Артура Доуэля прыцягвалі ўвагу найбуйнейшых спецыялістаў і яму прадвяшчалі бліскучую навуковую кар'еру. А карціны Ларэ выклікалі шмат дыскусій на выставах, і некаторыя з іх ужо былі набыты знакамітымі музеямі розных краін. Артур Доуэль кінуў газету на пясок, абапёрся галавой аб спінку крэсла, прыкрыў вочы і сказаў: «Цела Анжэлікі Гай так і не знойдзена». Ларэ безуважна троснуў галавой і цяжка ўздыхнуў. «Ты да гэтага часу не можаш забыць пра яе?» – спытаў Доуэль. Ларэ павярнуўся так хутка да Артура, што той міжволей усміхнуўся. Перад ім быў ужо не гарачы мастак, а рыцар, узброены шчытом, палітрай, з кап'ём муштабелем у левай руцэ і мячом пэндзлем у правай. Пакрыўджаны рыцар, гатовы знішчыць таго, хто нанёс яму смяротную крыўду. «Забыць Анжэліку!» – закрычаў Ларэ, трасячы сваім зброяй. «Забыць тую, якая!» Раптам падкрадлая хваля шыпячы ахапіла яго ногі амаль да калена, і ён меланхалічна закончыў: «Ці можна забыць Анжэліку?» Свет стаў сумнейшы з таго часу, як замоўклі яе песні. Упершыню Ларэ даведаўся пра гібель, дакладней пра бясследнае знікненне Анжэлікі Гай у Лондане, куды ён прыехаў, каб пісаць сімфонію лонданскага туману. Ларэ быў не толькі прыхільнікам таленту спявачкі, але і яе сябрам, яе рыцарам. Недарэмна ён нарадзіўся ў паўднёвым Правансе, сярод руін сярэднявечных замкаў. Даведаўшыся пра няшчасце з Гай, ён так быў уражаны, што адзіны раз у жыцці перапыніў свой мастацкі запой у самым разгары творчасці. Артур, прыехаўшы ў Лондан з Кембриджа, жадаючы адцягнуць свайго сябра ад змрочных думак, прыдумаў гэтае падарожжа на ўзбярэжжа Міжземнага мора. Але і тут Ларэ не знаходзіў сабе месца. Вярнуўшыся з пляжу ў гатэль, ён пераапрануўся і, сеўшы на цягнік, адправіўся ў самае люднае месца – ігральны дом Монте-Карло. Ён хацеў забыцца. Нягледзячы на параўнальна ранні час, каля нізкага будынка ўжо таўклося шмат людзей. Ларэ ўвайшоў у першую залу. Публікі было мала. «Рабіце вашы стаўкі», – запрашаў круп'е, узброены лапаткай для сабрання грошай. Ларэ, не спыняючыся, прайшоў у наступную залу, сцэны якой былі распісаны карцінамі, што адлюстроўвалі паўаголеных жанчын, якія займаліся паляваннем, скачкамі, фехтаваннем, словам усім тым, што ўзбуджае азарт. Ад карцін вее напружаннем страснай барацьбы, азарта, карыслівасці, але яшчэ больш і вострэй гэтыя пачуцці былі напісаны на тварах жывых людзей, што сабраліся вакол ігральнага стала. Вось тоўсты камерсант з бледным тварам працягвае грошы дрыжачымі пухлымі веснушчатымі рукамі, пакрытымі рыжаватым пушыстым валоссем. Ён дыхае цяжка, як астматык. Яго вочы напружана сачаць за круцільным шарикам. Ларэ без памылак вызначае, што тоўсты чалавек ужо буйна прайграўся і цяпер ставіць апошнія грошы ў надзеі адыграцца. А калі не, гэты рыхлы чалавек, можа быць, адправіцца ў алею самагубцаў, і там адбудзецца апошні разлік з жыццём. За тоўстым стаіць дрэнна апрануты паголены стары з разлажанымі сівымі валасамі і маніякальнымі вачыма. У руках яго запісная кніжка і аловак. Ён запісвае выйгрыш і выйгрышныя нумары, робіць нейкія падлікі. Ён даўно ўжо прайграў усю сваю маёмасць і зрабіўся рабом рулеткі. Адміністрацыя ігральнага дома выдае яму невялікую штомесячную дапамогу. На жыццё і гульню, своеасаблівая рэклама. Цяпер ён стварае сваю тэорыю верагоднасцяў.
вывучае капрызны характар фартуны. Калі ён памыляецца ў сваіх меркаваннях, то злуецца, б'е алоўкам па запісной кніжцы, падскоквае на адной назе, нешта бурчыць і зноў паглыбляецца ў падлікі. Калі ж яго здагадкі апраўдваюцца, твар яго зяе, і ён паварочвае галаву да суседзяў, як быццам жадаючы сказаць: «Вось бачыце, нарэшце мне ўдалося адкрыць законы выпадку». Два лакеі водзяць пад рукі і садзяць у крэсла каля стала старую ў чорнай шаўковай сукенцы з брыльянтавым каралямі на маршчыністай шыі. Твар яе набялены так, што ўжо не можа пабляднець. Пры выглядзе таямнічага шарыка, які размеркаваў гора і радасць, яе апалыя вочы загарэліся агнём прагнасці, і тонкія пальцы, аперазаныя кольцамі, пачынаюць дрыжаць. Маладая, прыгожая, зграбная жанчына, апранутая ў вытанчаны цёмна-зялёны касцюм, праходзячы міма стала, неабачліва кідае 1000-франкавы білет, прайграе. Абыякава ўсміхаецца і ідзе ў наступны пакой. Ларэ паставіў на чырвонае 100 франкаў і выйграў. «Я сёння павінен выйграць», падумаў ён, ставячы 1000, і прайграў. Але яго не пакідала ўпэўненасць, што ў канчатковым выніку ён выйграе. Яго ўжо захапіў азарт. Да стала рулеткі падышлі трое. Мужчына высокі і стройны, з вельмі бледным тварам, і дзве жанчыны, адна рыжаваласая, а другая ў шэрым касцюме. Мільком зірнуўшы на яе, Ларэ адчуў нейкую трывогу. Яшчэ не разумеючы, што яго турбуе, мастак пачаў сачыць за жанчынай у шэрым і быў зачараваны адным жэстам правай рукі, які зрабіла Яна. Нейкі знаёмы жэст. О, такія жэсты рабіла Анжэліка Гай. Гэтая думка так яго ўразіла, што ён ужо не мог гуляць. А калі трое незнаёмых, смяючыся, адышлі нарэшце ад стала, Ларэ, забыўшы ўзяць са стала выйграныя грошы, пайшоў услед за імі. А 4 гадзіне раніцы нехта моцна пастукаў у дзверы Артура Доуэля. Злосна нацягнуўшы на сябе халат, Доуэль адчыніў дзверы. У пакой, хістаючыся, увайшоў Ларэ і, стомлена ссогнуўшыся ў крэсла, сказаў: «Мабыць, я звар'яцію». «Што здарылася, стары?» — усклікнуў Доуэль. «Справа ў тым, што я не ведаю, як вам і сказаць. Я гуляў з учорашняга дня да 2 гадзін ночы. Выйгрыш змяняў паражэнне. І раптам я ўбачыў жанчыну, і адзін яе жэст так мяне ўразіў, што я кінуў гульню і пайшоў за ёй у рэстаран. Я сеў за столік і папрасіў кубак моцнай чорнай кавы. Кава зайсёды мне дапамагае, калі нервы занадта шаляць». Незнаёмка сядзела за суседнім столікам. З ёй былі малады чалавек, прыстойна апрануты, але не выклікаючы асаблівай даверу, і даволі вульгарная рыжаваласая жанчына. Маі суседзі пілі віно і весела балбаталі. Незнаёмка ў шэрым пачала напяваць шансанетку. У яе быў пісклявы голас з даволі непрыёмным тэмбрам. Але нечакана яна ўзяла некалькі нізкіх грудных нот. Ларэ схапіў сваю галаву. «Доуэль!» Гэта быў голас Анжэлікі Гай. Я з 1000 галасаў пазнаў бы яго. «Няшчасны, да чаго ён дайшоў?» — падумаў Доуэль і, ласкава паклаўшы руку на плечы Ларэ, сказаў: «Вам прывідзелася, Ларэ, вазьміце сябе ў рукі. Выпадковае падабенства. Не-не, запэўніваю вас», — гарача запярэчыў Ларэ. Я пачаў уважліва прыглядацца да спявачкі. Яна даволі прыгожая, выразны профіль і мілыя лукавыя вочы. Але яе фігура, яе цела. «Доуэль, хай чэрці парвуць мяне на кавалкі, калі фігура спявачкі не падобная, як 2 кроплі вады на фігуру Анжэлікі Гай. Вось што, Ларэ, выпіце брому, прымайце халодны душ і кладзіцеся спаць. Заўтра, дакладней сёння, калі вы прачняцеся». Ларэ дакорліва паглядзеў на Доуэля. «Вы думаеце, што я звар'яцыў? Не спяшайцеся рабіць канчатковае заключэнне. Выслухайце мяне да канца. Гэта яшчэ не ўсё». Калі спявачка праспявала сваю песеньку, яна зрабіла кісцю рукі вось такі жэст. Гэта улюбёны жэст Анжэлікі. Жэст зусім індывідуальны, непаўторны. Але што ж вы хочаце сказаць? Няўжо вы думаеце, што невядомая спявачка валадае цэлам Анжэлікі? Ларэ пацёр лоб. Не ведаю, ад этого сапраўды можна звар'яціць, але слухайце далей. На шыі спявачка носіць занадта мудраватыя каралі, дакладней наватны каралі, а цэлы накладны каўнерык упрыгожаны дробным жэмчугам шырынёй прынамсі 4 сантыметры, а на яе грудзі даволі шырокі выраз. Выраз адкрывае на плячы радзімку Анжэлікі Гай. Каралі выглядаюць як павязка. Вышэй каралі невядомая мне галава жанчыны, ніжэй знаёмая, дасканала вывучаная мной да найменшых дэталяў ліній і формаў цела Анжэлікі Гай. Не забывайце, я ж мастак, Доуэль. Я ўмею запамінаць непаўторныя лініі і індывідуальныя асаблівасці чалавечага цела. Я рабіў столькі накідаў і эскізаў з Анжэлікі, столькі напісаў яе партрэтаў, што не магу памыліцца. «Не, гэта немагчыма», — усклікнуў Доуэль. «Бо ж Анжэліка па
Загінула? У тым-то і справа, што гэта нікому не вядома. Яна сама або яе труп без весткі зніклі. І вось цяпер. Вы сустрэлі ажыўшы труп Анжэлікі. О! Ларэ застагнаў. Я думаў менавіта пра гэта. Дойль падняўся і пачаў хадзіць па пакоі. Відавачна, сёння ўжо не ўдасца легчы спаць. Будзем разважаць спакойна, сказаў ён. Вы кажаце, што ваша невядомая спявачка мае быццам два галасы. Адзін свой больш, чым сярэдні, Анжэлікі Гай. Нізкі рэгістр, я і непаўторная кантральта, адказаў Ларэ, сцвярджальна кіўнуўшы галавой. Але ж гэта фізіялагічна немагчыма. Вы ж не мяркуеце, што чалавек высокія ноты здабывае са свайго горла верхнімі канцамі звязкаў, а ніжнія ніжнімі? Вышыня гуку залежыць ад большай або меней напругі галасавых звязкаў на ўсім працягу. Гэта як са струной. Пры большым напружанні вібруючая струна дае больш калібанняў і больш высокі гук, і наадварот. Акрамя таго, калі б зрабіць такую аперацыю, то галасавыя звязкі былі б скарочаны. Значыць, голас стаў бы вельмі высокім. І наўрад ці чалавек мог бы спяваць пасля такой аперацыі. Рубцы павінны былі б замінаць правільнай вібрацыі сувязак, і голас у лепшым выпадку быў бы вельмі хрыплым. Не, гэта рішачна немагчыма. Нарэшце, каб ажывіць цела Анжэлікі, трэба было б мець галаву, чуй-небудзь галаву без цела. Доуэль раптоўна змоўк, бо ўспомніў пра тое, што ў пэўнай ступені падтрымлівала здагадку Ларэ. Артур сам прысутнічаў пры некаторых досведах свайго бацькі. Прафесар Доуэль уліваў у сасуды загінулай сабакі, разагрэтую да 37 градусаў Цельсія пажыўную вадкасць з адрэналінам, рэчывам, якое раздражняе і прымушае іх скарачацца. Калі гэтая вадкасць пад пэўным ціскам трапляла ў сэрца, яна аднаўляла яго дзейнасць, і сэрца пачынала праганяць кроў па сасудах. Памалу аднаўлялася кровазварот і жывёла ажывала. Найважнейшай прычынай гібелі арганізма, сказаў тады бацька Артура, з'яўляецца спыненне забеспячэння органаў крывёй і змешчаным у ёй кіслародам. Значыць, так можна ажывіць і чалавека? Спытаў Артур. Так, вясёла адказаў ягоны бацька, я вазьмуся за ўваскрэшэнне і калі-небудзь здзейсню гэты цуд. Да гэтага я і вядзу свае досведы. Ажыўленне трупа такім чынам магчыма. Але ці магчыма ажывіць труп, у якім цела належала аднаму чалавеку, а галава іншаму? Ці магчыма такая аперацыя? У гэтым Артур сумняваўся. Сапраўды, ён бачыў, як ягоны бацька рабіў незвычайна смелыя і ўдалыя аперацыі па перасадцы тканак і кастак. Але ўсё гэта было не так складана, і гэта рабіў яго бацька. Калі б мой бацька быў жывы, я, мабыць, паверыў бы, што здагадка Ларэ пра чужую галаву на цэле Анжэлікі Гай праўдападобная. Толькі бацька мог адважыцца здзейсніць такую складаную і незвычайную аперацыю. Можа быць, гэтыя досведы працягвалі яго асістэнты, падумаў Доуэль. Але адно – ажывіць галаву або нават цэлы труп, другое – прышыць галаву аднаго чалавека да трупа іншага. «Што ж вы хочаце рабіць далей?» – спытаў Доуэль. «Я хачу адшукаць гэтую жанчыну ў Шэрым, пазнаёміцца з ёй і раскрыць сакрэт. Вы дапаможаце мне ў гэтым?» «Натуральна», – адказаў Доуэль. Ларэ моцна паціснуў яму руку, і яны пачалі абмеркаваць план дзеянняў. Вясёлая прагулка. Праз некалькі дзён Ларэ ўжо быў знаёмы з Брыке, яе сяброўкай і Жанам. Ён прапанаваў ім здзейсніць прагулку на яхце, і прапанова была прынята. Тым часам, як Жан і рыжая Марта размаўлялі на палубе з Доуэлем, Ларэ прапанаваў Брыке спусціцца ўніз, каб аглядзець каюты. Іх было ўсяго дзве, вельмі невялікія, і ў адной з іх стаяла піяніна. «О, тут нават ёсць інструмент», – усклікнула Брыке. Яна села за піяніна і пачала іграць фокстрот. Яхта мерна пагойдвалася на хвалях. Ларэ стаяў каля піяніна, уважліва глядзеў на Брыке і абдумваў, з чаго пачаць сваё расследаванне. «Спявайце што-небудзь», – сказаў ён. Брыке не прымусіла сябе прасіць. Яна запела, кокетліва пазіраючы на Ларэ. Ён ёй падабаўся. «Які ў вас дзіўны голас», – сказаў Ларэ, выпытвальна глядзеўшы ў яе твар. «У вашай горле нібыта заключаны два галасы. Галасы дзвюх жанчын». Брыке збянтэжылася, але хутка, аваладаўшы сабой, прымушана засмяялася. «О так, гэта ў мяне з дзяцінства. Адзін прафесар спяваў, выявіў у мяне кантральта, а другі мецца-сапрана. Кожны ставіў голас па-свойму, і атрымалася. Дарэчы, я нядаўна прастудзілася. Ці не занадта шмат тлумачэнняў для аднаго факта, падумаю Ларэ, і чаму яна так збянтэжылася, мае здагадкі апраўдваюцца. Тут нешта ёсць. Калі вы спяваеце на нізкіх нотах, з сумам пачаў ён, я быццам чую голас маёй добрай знаёмай. Яна была вядомай спявачкай.
Бедака загінула пры чыгуначнай аварыі. Да ўсеагульнага здзіўлення яе цела не было знойдзена. Яе фігура надта нагадвае вашу, як 2 кроплі вады. Можна падумаць, што гэта яе цела. Брыке паглядзела на Ларэ ўжо з нескрываемым страхам. Яна зразумела, што гэтая размова не спроста так. «Бываюць людзі вельмі падобныя адзін на аднаго», — сказала яна дрыжачым голасам. «Так, але такога падабенства я не сустракаў. І потым вашыя жэсты. Вось гэты жэст кісцю рукі. І яшчэ. Вы зараз узяліся рукамі за галаву, нібы папраўляючы раскошныя пасмы валасоў. Такія валасы былі ў Анжэлікі Гай. І так яна папраўляла капрызны локан у скроні. Але ў вас няма доўгіх локанаў, у вас кароткія падстрыжаныя па апошняй модзе валасы. У мяне раней таксама былі доўгія валасы, сказала Брыке, паднімаючыся. Яе твар пабляднеў, кончыкі пальцаў значна дрыжалі. Тут душна. Пойдзем наверх. Пачакайце, спыніў яе Ларэ, таксама хвалюючыся. Мне неабходна пагаварыць з вамі. Ён сілай пасадзіў яе ў крэсла ля ілюмінатара. Мне дрэнна. Я не прывыкла да качкі, усклікнула Брыке, імкнучыся пайсці. Але Ларэ быццам выпадкова дакрануўся рукамі да яе шыі, адвярнуўшы край колье. Ён убачыў ружаватыя рубцы. Брыке пахіснулася. Ларэ ледзь паспеў падхапіць яе. Яна страціла свядомасць. Мастак, не ведаючы, што рабіць, пырснуў ёй у твар прама з графіна, які стаяў. Яна хутка апрытомнела. Невытлумачальны жах засвяціўся ў яе вачах. Некалькі доўгіх імгненняў яны маўчаць глядзелі адно на аднаго. Брыке здавалася, што наступіў час расплаты. Страшны час пакарання за тое, што яна прысвоіла чужое цела. Вусны Брыке здрыгануліся, і яна ледзь чутна прашаптала: «Не губіце мяне. Пашкадуйце. Супакойцеся, я не збіраюся губіць вас, але я павінен даведацца пра гэтую таямніцу», узняўшы цяжкую, як пугавіна, руку Брыке і моцна сціснуў яе, адказаў Ларэ. «Прызнайцеся, гэта не вашае цела. Адкуль яно ў вас? Скажыце мне ўсю праўду». «Жан!» — паспрабавала крыкнуць Брыке, але Ларэ заціснуў ёй рот далонню, прашыпеўшы ў самае вуха. «Калі вы яшчэ раз крыкнеце, вы не выйдзеце з гэтай каюты». Пасля адпусціўшы Брыке, ён хутка замкнуў дзверы каюты на ключ і шчыльна зачыніў раму ілюмінатара. Брыке заплакала, як дзіця, але Ларэ быў неўмольны. «Слёзы вам не дапамогуць. Кажаце хутчэй, пакуль я не страціў цярпення». «Я ні ў чым не вінаватая», — загаварыла Брыке, усхліпваючы. «Мяне забілі. Але потым я ажыла, мая галава на шкляной падстаўцы. Гэта было так жудасна. І галава Тома стаяла там жа. Я не ведаю, так, як гэта здарылася. Прафесар Керн, гэта ён ажывіў мяне. Я прасіла яго, каб ён вярнуў мне цела. Ён абяцаў. І прывёз аднекуль вось гэта цела». Яна амаль з жахам паглядзела на свае плечы і рукі. Але калі я ўбачыла мёртвае цела, то адмавілася. Мне было так страшна. Я не хацела, малюла, каб мне не прыстаўлялі галаву да трупа. Гэта можа пацвердзіць Лоран. Яна даглядала нас, але Керн не паслухаў. Ён паспакаяў мяне, я прачнулася ў такім стане. Я не хацела заставацца ў Керна і ўцякла ў Парыж, а потым сюды. Я ведала, што Керн будзе пераследаваць мяне. Малю вас, не забівайце мяне і не кажаце нікому. Цяпер я не хачу застацца без цела. Яно стала маім. Я ніколі не адчувала такой лёгкасці рухаў. Толькі баліць нага. Але гэта пройдзе. Я не хачу вяртацца да Керна. Слухаючы гэтую бязладную прамову, Ларэ думаў: «Брыке, здаецца, сапраўды не вінаватая. Але гэты Керн, як ён мог здабыць цела Гай і выкарыстаць яго для такога жахлівага эксперыменту? Керн, я чуў пра гэтае імя ад Артура. Керн, здаецца, быў асістэнтам яго бацькі. Гэтая тайна павінна быць раскрытая. Перастаньце плакаць і уважліва мяне выслухайце», — строга сказаў Ларэ. «Я дапамагу вам, але пры адной умове. Вы не раскажаце нікому пра тое, што з вамі здарылася да гэтага моманту. Нікому, акрамя аднаго чалавека, які зараз прыйдзе сюды. Гэта Артур Доуэль. Вы ўжо ведаеце яго. Вы павінны падпарадкоўвацца мне ва ўсім. Калі толькі вы не паслухаеце мяне, вас чакае страшная кара. Вы здзейснілі злачынства, якое караецца смяротным пакараннем, і вам нідзе не ўдасца схаваць вашу галаву і прысвоенае вамі чужое цела. Вас знойдуць і гільяцініруюць, слухайце мяне. Па-першае, супакойцеся. Па-другое, сядьце за піяна і спявайце. Спявайце як мага гучней, каб было чуваць там наверсе. Вы вельмі вясёлыя і не збіраецеся ўзыходзіць на палубу». Брыке падышла да піяніна, села і запела, акампаніруючы сабе ледзь паслухмянымі пальцамі. «Гучней, весялей», — камандаваў Ларэ, адкрываючы ілюмінатар і дзверы. Гэта было вельмі дзіўнае спевы, крык адчаю і жаху, перакладзены на мажорны лад,
Гучней барабаньце па клавішах. Так, грайце і чакайце, вы паедзеце ў Парыж разам з намі. Не думайце ўцякаць. У Парыжы вы будзеце ў беспецы, мы зможам схаваць вас. З весёлым тварам Ларэ падняўся на палубу. Яхта, нахіліўшыся на правы борт, хутка слізгала па лёгкай хвалі. Вільготны марскі вецер асвяжыў Ларэ. Ён падышоў да Артура Доуэля і, незаўважна адвёўшы яго ў бок, сказаў: «Спусціцеся ў каюту і прымусьце мадмуазель Брыке паўтарыць вам усё, што яна сказала мне, а я займу гасцей. Ну, як вам падабаецца яхта, мадам?» Звярнуўся ён да рыжай Марты і пачаў весці з ёй нязмушаную размову. Жан, разваліўшыся ў пляцённым крэсле, з задавальненнем адпачываў далёка ад паліцыі і следчых. Ён не хацеў больш ні думаць, ні назіраць, ён хацеў забыцца пра вечную насцярожанасць. Медленно пацягваючы з маленькай чаркі выдатны каньяк, ён яшчэ больш пагружаўся ў спакойны паўсонны стан. Гэта было як нельга дарэчы да Ларэ. Рыжая Марта таксама адчувала сябе цудоўна. Слухаючы з каюты спевы сяброўкі, яна сама ў перапынках паміж фразамі далучала свой голас да даносімайся гуллівай мелодыі. Ці супакоіла Брыкі музыка, ці, магчыма, Артур здаваўся ёй меней небяспечным суразмоўцам, але на гэты раз яна больш звязна і дэталёва расказала яму гісторыю сваёй смерці і ўваскрашэння. «Ну, хіба я вінаватая?» — ужо з усмешкай спытала Яна і заспявала кароткую шансонетку «Вінаватая ці я», падхопленую на палубе Мартай. «Апішыце мне трэцюю галаву, якая жыла ў прафесара Керна», — сказаў Доуэль. «Тома?» «Не ту, якую вам паказаю прафесар Керн. Урэшце». Артур Доуэль паспешліва выняў з бакавой кішэні бумажнік, папарыўся ў ім, дастаў адтуль фотаздымак і паказаў яго Брыке. «Скажыце, падобны намаляваны тут мужчына на галаву майго, знаёмага, якую вы бачылі ў Керна». «Так гэта абсалютна ён», — усклікнула Брыке. Яна нават кінула гуляць. «Няўжо і з плечыма. Галава з цэлам, няўжо і яму ўжо паспелі прышыць цэла». «Што з вамі, мой дарагі?» — удумліва і спалохана спытала Яна. Доуэль пахістаўся. «Вазбялеў». Ён, з цяжкасцю валодаючы сабой, зрабіў некалькі крокаў, цяжка апусціўся ў крэсла і закрыў твар рукамі. «Што з вамі?» Яшчэ раз спытала яго Брыке, але ён нічога не адказаў. Потым ягоныя вусны прашапталі «бедны бацька», але Брыке не пачула гэтых слоў. Артур Доуэль вельмі хутка авалодаў сабой. Калі ён узняў галаву, яго твар быў амаль спакойны. «Прабачце, мне здаецца, я спужаў вас», — сказаў ён. «У мяне часам бываюць такія лёгкія прыступы на сэрцавай аснове. Вось усё ўжо і прайшло. Але хто гэты чалавек? Ён так падобны на... Ваш брат?» — зацікавілася Брыке. «Хто б ён ні быў, вы павінны дапамагчы нам знайсці гэтую галаву. Вы паедзеце з намі. Мы размясцім вас у такім утульным месцы, дзе вас ніхто не знойдзе. Калі вы можаце паехаць». «Хоць сёння», — адказала Брыке. «А вы не адніміце ў мяне маё цэла». Доуэль адразу не зразумеў, потым усміхнуўся і адказаў: «Вядома, не. Калі толькі вы будзеце слухацца нас і дапамагаць нам, пойдземце на палубу». «Ну, як ваша плаванне?» — весела спытаў ён, падняўшыся на палубу. Потым паглядзеў на гарызонт з выглядам вопытнага марака і, занепакоена ківаўшы галавой, сказаў: «Мора мне не падабаецца. Бачыце гэту цёмную паласу на гарызонце? Калі мы своечасова не вернемся, то... О, хутчэй назад, я не хачу патануць», — паўжартам пасур'ёзна ўсклікнула Брыке. Ніякага шторму не прадбачылася. Проста Доуэль вырашыў напужаць сваіх сухапутных гасцей, каб хутчэй вярнуцца на бераг. Ларэ дамовіўся з Брыке сустрэцца на тэнісным корце пасля айду, калі не будзе шторму. Яны раставаліся ўсяго на некалькі гадзін. «Паслухайце, Ларэ, мы неўзабаве натрапілі на след вялікіх таямніц», — сказаў Доуэль, калі яны вярнуліся ў гатэль. «Ці ведаеце вы, чыя галава была ў Керна? Галава майго бацькі, прафесара Доуэля». Ларэ, які ўжо сядзеў на крэсле, падскочыў як мяч. «Галава! Жывая галава вашага бацькі. Але ці магчыма гэта? І гэта ўсё Керн. Ён? Я разарву яго, мы знойдзем галаву вашага бацькі. Баюся, што мы не застанем яе ў жывых», — сумна адказаў Артур. Бацька сам даказаў магчымасць ажыўлення галаў, адсечаных ад цела, але гэтыя галовы жылі не больш за 1,5 гадзіны, пасля чаго яны паміралі, бо кроў згусткалася, а штучныя пажыўныя растворы маглі падтрымліваць жыццё яшчэ меншы час. Артур Доуэль не ведаў, што ягоны бацька незадоўга да смерці вынайшаў прэпарат, назваўшы яго Доуэль 217, а Керн перайменаваў у Керн 217. Уведзены ў кроў, гэты прэпарат цалкам ліквідуе згусання крыві і таму робіць магчымым больш працяглае існаванне галавы. Але жывою ці мёртваю мы павінны знайсці галаву бацькі.
Хутчэй у Парыж. Лара кінулася ў свой пакой збіраць рэчы. Парыж! Хутка паабедаўшы, Ларэ пабег на тэнісную пляцоўку. Некалькі спазніўшаяся Брыкі была вельмі рада, убачыўшы, што ён ужо чакае яе. Нягледзячы на ўвесь страх, які ўсяляў ёй гэты чалавек, Брыкі працягвала лічыць яго вельмі цікавым мужчынам. «А дзе ж ваша ракетка?» – расчаравана спытала я на яго. «Няўжо вы сёння не будзеце вучыць мяне?» Ларэ ўжо некалькі дзён вучыў Брыкі гуляць у тэніс. Яна аказалася вельмі здольнай вучаніцай. Але Ларэ ведаў тайну гэтай здольнасці лепш, чым сама Брыкі. Яна мела трэніраванае цела Анжэлікі, якая была выдатнай тэнісісткай. Калісьці яна сама вучыла Ларэ некаторым прыёмам. І цяпер Ларэ заставалася толькі прывесці ў адпаведнасць ужо трэніраванае цела Гай з яшчэ не трэніраваным мозгам Брыкі, замацаваць у яе мозгу прывычныя рухі цела. Часам рухі Брыкі былі няўпэўненыя, вуглаватыя. Але часта нечакана для сябе Яна рабіла незвычайна спрытныя рухі. Яна, напрыклад, надзвычайна здзівіла Ларэ, калі пачала падаваць рызаныя мячы. Яе ніхто не вучыў гэтаму. А гэты спрытны і складаны прыём быў свайго роду гонарам Анжэлікі. І гледзячы на рухі Брыкі, Ларэ часам забываў, што гуляе не з Анжэлікай. Менавіта падчас гульні ў тэніс у Лары ўзнікла пяшчотнае пачуццё да адроджанай Анжэлікі, як часам называў ён Брыкі. Праўда, гэтае пачуццё было далёка ад таго абажання і пакланення, якімі ён быў перапоўнены да Анжэлікі. Брыкі стаяла побач з Ларэ, прыкрыўшыся ракеткай ад заходзячага сонца. Адзін з жэстаў Анжэлікі. «Сёння мы не будзем гуляць». «Як шкада, а я б не супраць пагуляць, хоць у мяне мацней, чым звычайна баліць нага», – сказала Брыкі. «Ідзіце са мной, мы едзем у Парыж». «Зараз?» «Неадкладна. Але ж мне неабходна хоць пераадзецца і ўзяць некаторыя рэчы. Добра, даю вам на зборы 40 хвілін і ні хвіліны больш. Мы заедзем па вас на аўтамабілі. Ідзіце ж хутчэй, пакуйцеся». «Яна сапраўды кульгае», – падумаў Ларэ, гледзячы ўслед адыходзячай Брыкі. Па дарозе ў Парыж нага ў Брыкі разбалелася не жартам. Брыкі ляжала ў сваім купэ і ціха стогнала. Ларэ супакойваў яе, як умеў. Гэта падарожжа яшчэ больш зблізіла іх. Сапраўды, ён дагляў яе з такой клапатлівасцю, як яму здавалася не за Брыкі, а за Анжэлікай Гай. Але Брыкі ўспрымала клапаты Лары цалкам на свой рахунак. Гэта ўвага вельмі кранала яе. «Вы такі добры», – сказала яна сентыментальна. «Там, на яхце, вы напалахалі мяне. Але цяпер я не баюся вас». І яна ўсміхалася так чароўна, што Ларэ не мог не ўсміхнуцца ў адказ. Гэтая адказная ўсмешка ўжо цалкам належала галаве, бо ўсміхалася галава Брыкі. Яна рабіла паспехі, сама не заўважаючы гэтага, а непадалёк ад Парыжа здарылася маленькая падзея, якая яшчэ больш абрадавала Брыкі і здзівіла самога віноўніка гэтай падзеі. Падчас асабліва моцнага прыступу болю Брыкі працягнула руку і сказала, каб вы ведалі, як я пакутую. Ларэ міжволі ўзяў працягнутую руку і пацалаваў яе. Брыкі пачырванела, а Ларэ збянтэжыўся. «Чорт вазьмі», – думаў ён, – «я, здаецца, пацалаваў яе, але ж гэта была толькі рука. Рука Анжэлікі. Аднак боль адчувае галава, значыць, пацалаваўшы руку, я пашкадаваў галаву. Але галава адчувае боль таму, што баліць нага Анжэлікі, але боль Анжэлікі адчувае галава Брыкі». Ён зусім заблытаўся і збянтэжыўся яшчэ больш. «Чым вы растлумачылі ваш раптоўны ад'езд вашай сяброўцы?» – спытаў Ларэ, каб хутчэй пакончыць з няёмкасцю. «Нічым. Яна прывыкла да маіх нечаканых паступкаў. Дарэчы, Яна з мужам таксама хутка прыедзе ў Парыж, я хачу яе бачыць, калі ласка, запрасіце яе да мяне». І Брыкі дала адрас рыжай Марты. Ларэ і Артур Доуэль вырашылі размясціць Брыкі ў невялікім пустым доме, які належаў бацьку Ларэ ў канцы авеню Дюмен. Побач з магілкамі», – суеверна ўсклікнула Брыкі, калі аўтамабіль правозіў яе міма магілак Манпарнас. «Значыць, доўга жыць будзеце», – супакоіў яе Ларэ. «Няўжо ёсць такая прыкмета?» – спытала суеверная Брыкі. «Найбольш дакладная». І Брыкі супакоілася. Хворую паклалі ў даволі ўтульны пакой на велізарным старадаўнім ложку пад балдахінам. Брыкі ўздыхнула, адкідваючыся на купу падушак. «Вам неабходна выклікаць доктара і сядзелку», – сказаў Ларэ. Але Брыкі рашуча пярэчыла. Яна баялася, што новыя людзі маглі б дайсці да яе сакрэта. З вялікай цяжкасцю Ларэ ўгаварыў яе паказаць нагу свайму сябру, маладому доктару, і запрасіць у сядзелкі дачку кансьержа. «Гэты кансьерж служыць у нас 20 год. На яго і яго дачку цалкам можна спадзявацца». Запрошаны доктар агледзеў распухлую і моцна пачырванелую нагу,
Наказаў рабіць кампрэсы, супакоіў брыке і выйшаў з Ларэ ў іншы пакой. «Ну як?» – спытаў не без хвалявання Ларэ. «Пакуль што нічога сур'ёзнага, але трэба сачыць. Я буду наведваць яе праз дзень. Хворая павінна заховаць абсалютны спакой». Ларэ кожны ранак наведваў брыке. Аднойчы ён ціхенька ўвайшоў у пакой. Сядзелкі не было. Брыке дрымала, альбо ляжала з заплюшчанымі вачыма. Дзіўная справа, яе твар, здавалася, ўсё больш маладзеў. Цяпер брыке можна было б даць не больш за 20 год. Рысы твару неяк змякчыліся, сталі больш далікатнымі. Ларэ на насках падышоў да ложка, нахіліўся, доўга глядзеў на гэты твар і раптам ласкава пацалаваў у лоб. На гэты раз Ларэ не аналізаваў, ці цалуе ён астанкі Анжалікі, галаву брыке ці ўсю брыке. Брыке павольна падымала павекі і паглядзела на Ларэ, бледная усмешка мільганула на яе вуснах. «Як вы сябе адчуваеце?» – спытаў Ларэ. «Я не разбудзіў вас. Не, я не спала. Дзякую вам, я адчуваю сябе добра. Калі б не гэты боль». Доктар кажа, што нічога сур'ёзнага. Ляжыце спакойна і хутка вы паправіцеся. Увайшла сядзелка. Ларэ кіўнуў галавой і выйшаў. Брыке правадзіла яго пяшчотным позіркам. У яе жыццё ўвайшло нешта новае. Яна хацела хутчэй паправіцца. Кабарэ, танцы, шансонеткі, вясёлыя п'яныя наведвальнікі шануар – усё гэта пайшло кудысьці далёка, страціла сэнс і цану. У яе сэрцы нараджаліся новыя мары аб часці. Магчыма, гэта быў самы вялі цуд перавасаблення, пра які не падазравала яна сама, не падазраваў і Ларэ. Чыстае, некранутае цела Анжалікі Гай не толькі амаладзіла галаву брыке, але і змяніла ход яе думак. Распусная спявачка з кабарэ пераўтваралася ў сціплую дзяўчыну. Керна. У той час, калі Ларэ быў цалкам паглынуты клапатамі аб брыке, Артур Доуэль збіраў звесткі пра дом Керна. Час ад часу сябры раіліся з брыке, якая распавядала ім усё, што яна ведала пра домы людзей, што яго насялялі. Артур Доуэль вырашыў дзейнічаць вельмі асцярожна. З моманту знікнення брыке Керн павінен быць насцярожаны. Нечакана захапіць яго наўрад ці ўдасца. Неабходна весці справу так, каб да апошняга моманту Керн не падазраваў, што на яго ўжо вядзецца атака. «Мы будзем дзейнічаць, як мага хітрэй», – сказаў ён Ларэ. «Перш за ўсё трэба даведацца, дзе жыве мадмуазель Ларан. Калі яна не разам з Кернам, то яна моцна дапаможа, значна больш, чым брыке». Выведаць адрас Ларан не складала вялікай працы, але калі Доуэль наведаў кватэру, яго чакала расчараванне. Замест Ларан ён заспеў толькі яе маці. Акуратна апранутую добранадзейную старую, заплаканую, недаверлівую, змучаную жалобай. «Ці магу я ўбачыць мадмуазель Ларан?» – спытаў ён. Старая з недаўменнем паглядзела на яго. «Маю дачку. Няўжо вы яе ведаеце? А з кім я маю гонар гаварыць і навошта вам патрэбна мая дачка? Калі дазволіце». Калі ласка, і маці Ларан упусціла наведвальніка ў маленькую гасцёню, абстаўленую мяккай старадаўняй мэбляй у белых чахлах з карункавымі накрыўкамі на спінках. На сцяне вялікі партрэт. «Цікавая дзяўчына», – падумаў Артур. «Маё прозвішча Радзье», – сказаў ён. «Я медык з правінцыі, учора толькі прыехаў з Тулона. Калісьці быў знаёмы з адной з сябровак мадмуазель Ларан па універсітэце. Ужо тут у Парыжы выпадкова сустрэў гэтую сяброўку і даведаўся ад яе, што мадмуазель Ларан працуе ў прафесара Керна. А як прозвішча універсітэцкай сяброўкі маёй дачкі?» «Прозвішча. Рыж. «Не чула такой», – заўважыла Ларан і ўжо з відавочным недаверам спытала. «А вы не ад Керна?» «Не, я не ад Керна», – з усмешкай адказаў Артур, але вельмі хацеў бы пазнаёміцца з ім. «Справа ў тым, што ён працуе ў той вобласці, якая мяне вельмі цікавіць. Мне вядома, што шэраг даследаў і самых цікавых ён правадзіць з дома, але ён вельмі замкнёны чалавек і нікога не жадае пускаць у сваё святае святых». Старыца Ларан вырашыла, што гэта падобна на праўду. Паступіўшы на працу да прафесара Керна, дачка казала, што ён жыве вельмі замкнёна і нікога не прымае. «Чым жа ён займаецца?» – спытала яна ў дачкі і атрымала няпэўны адказ. «Усялякімі навуковымі даследамі». «І вось», – працягваў Доуэль, «я вырашыў спачатку пазнаёміцца з мадмуазель Ларан і параіцца з ёй, як мне лепш за ўсё дасягнуць мэты. Яна магла падрыхтаваць глебу, папярэдне пагаварыць з прафесарам Кернам, пазнаёміць мяне з імі ўвесці ў дом. Выгляд маладога чалавека выклікаў давер, але ўсё, што было звязана з імём Керна, абуджала ў душы мадам Ларан такой непакой і хваляванне, што яна не ведала, як працягваць размову. Яна цяжка ўздыхнула і, душачы сябе, каб не заплакаць, сказаў: «Маёй дачкі няма дома, яна ў шпіталі».
У шпіталі? У якім шпіталі? Мадам Ларан не стрывала. Яна занадта доўга заставалася адна са сваім болем і цяпер, забыўшы пра ўсялякую асцярожнасць, распавяла свайму гасцю ўсё. Як яе дачка раптам даслала ліст пра тое, што праца змушае яе застацца некаторы час у доме Керна для догляду за цяжка хворымі. Як яна маці рабіла беспаспяховыя спробы сустрэцца з дачкой у доме Керна, як хвалявалася, як нарэшце Керн паведаміў ёй, што яе дачка захварэла на нервовае расстройства і была адвезена ў бальніцу для душэўна хворых. «Я ненавіджу гэтага Керна», — гаварыла старушка, выціраючы хусткай слёзы. «Гэта ён давёў маю дачку да вар'яцтва. Я не ведаю, што яна бачыла ў доме Керна і чым займалася. Ён нават мне не казаў. Але я ведаю адно, што як толькі Мары паступіла на гэтую працу, так і пачала нервавацца. Я не пазнавала яе. Яна прыходзіла бледная, узрушаная. Яна страціла апетыт і сон. Па начах яе душылі кашмары. Яна ўскоквала і казала скрозь сон, што галава нейкага прафесара Доуэля і Керн пераследуюць яе. Керн дасылае мне па пошце заробак дачкі, даволі значную суму, дасылае дагэтуль. Але я не дакранаюся да грошай. Здароўя не набудзеш ні за якія грошы. Я страціла дачку. І старушка залілася слязамі. «Не, у гэтым доме не можа быць змоўшчыкаў Керна», — падумаў Артур Доуэль. Ён вырашыў больш не хаваць сапраўдную мэту свайго візіту. «Сударыня», — сказаў ён, — «я цяпер шчыра прызнаюся, што маю не меншыя падставы ненавідзець Керна. Мне патрэбна была ваша дачка, каб разабрацца з Кернам і выявіць яго злачынствы». Мадам Ларан ускрыкнула. «О, не хвалюйцеся, ваша дачка не замешана ў гэтых злачынствах. Мая дачка хутчэй памрэ, чым учыніць злачынства», — горда адказала Ларан. «Я хацеў скарыстацца паслугамі мадмуазель Лоран, але цяпер бачу, што ёй самой неабходна аказаць дапамогу. Я маю падставы меркаваць, што ваша дачка не з'ехала з розуму, а заключана вар'ятніку прафесарам Кернам. Але чаму, за што? Менавіта таму, што ваша дачка хутчэй памрэ, чым учыніць злачынства, як заважылі вы сказаць. Відавачна, яна была небяспечная для Керна. Але пра якія злачынствы вы кажаце? Артур Доуэль яшчэ недастаткова ведаў Ларан і асцерагаўся яе старэчых размоў, таму вырашыў не раскрываць усяго. Керн рабіў незаконныя аперацыі. Будьце ласкавы сказаць, у якую бальніцу адправіў вашу дачку Керн. Узвольная Ларан ледзьве сабралася з сіламі, каб працягваць звязна казаць. Перарываючы сваё словы рыданнямі, яна адказала. Керн доўга не хацеў мне гэтага паведамляць. Да сябе ў дом не пускаў мяне. Давадзілася пісаць яму лісты. Ён адказваў уклонліва, стараўся супакоіць мяне і ўгаварыць, што мая дачка папраўляецца і хутка вернецца да мяне. Калі маё цярпенне знікла, я напісала яму, што падам на яго скаргу, калі ён зараз жа не адкажа, дзе мая дачка. І тады ён паведаміў адрас бальніцы. Яна знаходзіцца ў наваколлях Парыжа Уско. Бальніца належыць прыватнаму ўрачу Равіно. Ох, я ездзіла туды, але мяне нават не пусцілі на двор. Гэта сапраўдная турма, абнесеная каменнай сцяной. У нас такія парадкі, адказаў мне вартаўнік, што родных мы нікога не пускаем, нават калі гэта родная маці. Я выклікала дзяжурнага лекара, але і ён адказаў мне тое ж самае. «Спадарыня», — сказаў ён, — «наведванне сваякамі хворых заўсёды хвалюе іх і пагаршае іх душэўны стан. Магу толькі паведаміць вам, што вашай дачцэ лепш». І ён захлопнуў перад мной вароты. «Я ўсё ж паспрабую бачыцца з вашай дачкой. Можа, мне ўдасца і вызваліць яе». Артур акуратна запісаў адрас і пакланіўся. «Я зраблю ўсё, што толькі будзе магчыма. Паверце мне, я зацікаўлены ў гэтым гэтак жа, як калі б мадмуазель Ларан была маёй сястрой». І, напычаны рознымі парадамі і добрымі пажаданнямі, Доуэль выйшаў з пакоя. Артур вырашыў неадкладна сустрэцца з Ларэ. Яго сябар цэлыя дні правадзіў з Брыке, і Доуэль накіраваўся на авеню Дзюмен. Побач з домам стаяў аўтамабіль Ларэ. Доуэль хутка падняўся на другі паверх і ўвайшоў у гасціную. «Артур, якае няшчасце!» — сустрэў яго Ларэ. Ён быў неверагодна засмучаны, метаўся па пакоі і тузіў свае чорныя кучаравыя валасы. «Што здарылася, Ларэ?» «О!» — прастагнаў яго сябар. «Яна ўцякла. Хто?» «Мадмуазель Брыке, канешне ж. Уцякла? Але чаму? Кажыце нарэшце толкам». Але прымусіць Ларэ гаварыць было нялёгка. Ён працягваў метацца, уздыхаць, стагнаць і охкаць. Прайшло не менш за 10 хвілін, пакуль Ларэ загаварыў. Учора мадмуазель Брыке з раніцы скардзілася на ўзмацненне болю ў назе. Нога вельмі апухла і пасінела. Я выклікаў лекара. Ён аглядзеў нагу і сказаў, што становішча рэзка пагоршылася. Пачалася гангрэна.
Неабходная аперацыя. Урач не браўся аперыраваць дома і настойваў на тым, каб хворую неадкладна адвезлі ў бальніцу. Але мадмуазель Брыке ні за што не згаджалася. Яна баялася, што ў бальніцы звярнуць увагу на шнары на яе шыі. Яна плакала і казала, што павінна вярнуцца да Керна. Керн папярэджваў яе, што ёй неабходна застацца ў яго да поўнага аздараўлення. Яна не паслухалася яго і цяпер жорстка пакарана. І яна верыць Керну як хірургу. Калі ён здолеў уваскрэсіць мяне з мёртвых і даць новае цела, то можа вылечыць і маю нагу. Для яго гэта дробязь. Усе мае перакананні ні да чаго не прывадзілі. Я не хацеў адпускаць яе да Керна. І я вырашыў выкарыстаць хітрасць. Я сказаў, што сам адвязу яе да Керна, мяркуючы адвесці яе ў бальніцу. Але мне патрэбна было прыняць меры, каб таямніца ўваскрашання Брыке сапраўды не раскрылася раней часу. Я не забываў пра вас, Артур. І я паехаў на гадзіну, не больш, каб дамовіцца са знаёмымі лекарамі. Я хацеў перахітрыць Брыке, але яна перахітрыла мяне і сядзелку. Калі я прыехаў, яе ўжо не было. Усё, што засталося ад яе, гэта запіска, якая ляжала на століку каля яе ложку. Вось паглядзіце. І Ларэ падаў Артуру лісток паперы, на якім алоўкам наспех было напісана некалькі слоў. Ларэ, прабачце мяне, я не магу паступіць інакш. Я вярнуся да Керна. Не наведавайце мяне. Керн паставіць мяне на ногі, як ужо зрабіў гэта раз. Да хуткай сустрэчы, гэтая думка суцяшае мяне. Нават падпісу няма. Звярніце ўвагу, сказаў Ларэ, на почырк. Гэта почырк Анжэлік трохі зменены. Так магла б напісаць Анжэліка, калі б яна пісала ў змроку, ці ў яе баліла рука, больш вяліка, больш размахіста. Але ўсё ж як гэта адбылося, як яна магла збегчы? На жаль, яна ўцякала ад Керна, каб цяпер уцякаць ад мяне да Керна. Калі я прыехаў сюды і ўбачыў, што клетка апусцела, я ледзь не забіў сядзелку. Але яна патлумачыла, што сама была ўвядзена ў зман. Брыке, з цяжкасцю ўстаўшы, падышла да тэлефона і выклікала мяне. Гэта была хітрасць. Мяне яна не выклікала. Пагаварыўшы па тэлефоне, Брыке паведаміла сядзелцы, што я нібыта ўсё ўладкаваў і прашу яе неадкладна ехаць у бальніцу. І Брыке папрасіла сядзелку выклікаць аўтамабіль, затым з яе дапамогай дабралася да аўтамабіля і ўкатала, адмовішыся ад паслуг сядзелкі. «Гэта недалёка, а там мяне сустрэнуць санітары», — сказала яна. І сядзелка была ў поўнай упэўненасці, што ўсё робіцца па маім распараджэнні і з майго ведама. «Артур», — раптам закрычаў Ларэ, зноў хвалюючыся, «я еду да Керна неадкладна, я не магу пакінуць яе там, я ўжо выклікаў па тэлефоне свой аўтамабіль. Едзем са мной, Артур». Артур прайшоўся пакоі, якое нечаканае ўскладненне. Магчыма, Брыке ўжо паведаміла ўсё, што ведала пра дом Керна. Але ўсё ж яе парады былі б неабходныя ў далейшым, не кажучы пра тое, што яна сама была доказам супраць Керна, і гэты абезумелы Ларэ. Цяпер ён кепскі памочнік. «Паслухайце, мой сябра», — сказаў Артур, паклаўшы рукі на плечы мастака. «Цяпер больш, чым калі-небудзь, нам трэба трымаць сябе ў руках і ўстрымацца ад неразважных учынкаў. Справа зроблена. Брыкі ў Керна. Ці варта нам трывожыць перадчасна звера ў яго бярлозе? Як вы мяркуеце, раскажа Брыкі Керну пра ўсё, што з ёй адбылася з таго часу, як яна ўцякла ад яго, пра наша знаёмства з ёй і пра тое, што мы шмат даведаліся пра Керна? Могу вас упэўніць, яна нічога не скажа, пераканана адказаў Ларэ. Яна дала мне слова там на яхце і неаднаразова паўтарала, што збераже таямніцу. Цяпер яна выканае гэта не толькі пад уплывам страху, але і па іншых матывах. Артуру былі зразумелыя гэтыя матывы. Ён ужо даўно заўважыў, што Ларэ праяўляў усё больш увагі да Брыке. Няшчасны рамантык, падумаў Доуэль, шчасціць яму на трагічную любоў. На гэты раз ён губляе не толькі Анжэліку, але і новую зароджвальную любоў. Аднак яшчэ не ўсё страчана. «Будзьце цярплівыя, Ларэ», — сказаў ён. «Нашы мэты супадаюць. Злучым нашы намаганні і будзем весці асцярожную гульню. У нас ёсць два шляхі. Ці нанесці Керну неадкладны ўдар, ці паспрабаваць спачатку абыходнымі шляхамі даведацца пра лёс галавы майго айца і пра Брыке. Пасля таго, як Брыкі ўцякла ад яго, Керн павінен трымацца напагатове. Калі ён яшчэ не знішчыў галаву майго айца, то, верагодна, добра схаваў яе. Знішчыць жа галаву можна за некалькі хвілін. Калі толькі паліцыя пачне стукацца ў яго дзверы, ён знішчыць усе сляды злачынства раней, чым адчыніць дзверы. І мы нічога не знойдзем. Не забудзьце, Ларэ, што і Брыке таксама сляды злачынства. Керн здзяйсняў незаконныя аперацыі. Мала гэтага, ён незаконна выкраў цела Анжэлікі.
А Керн – чалавек, які не спыніцца ні перад чым. Урэшце рэшт, асмелюся ж ён таемна ад усіх ажывіць галаву майго айца. Я ведаю, што бацька дазволіў у завяшчанні анатамаваць яго цела, але я ніколі не чуў, каб ён пагадзіўся на досвед з ажыўленнем сваёй галавы. Чаму Керн хавае ад усіх, нават ад мяне, існаванне галавы? Для чаго яна патрэбна яму? І для чаго патрэбна яму брыке? Можа быць, ён займаецца вівісекцыяй над людзьмі, і брыке для яго выконвае ролю труса. Тым больш яе трэба хутчэй выратаваць, горача запярэчыў Ларэ. Так, выратаваць, але не паскорыць яе смерць. А наш візіт да Керна можа паскорыць гэты трагічны канец. Але што ж рабіць? Ісці другім, больш павольным шляхам. Паспрабуем, каб гэты шлях быў як мага карацэйшым. Мары Ларан можа нам даць значна больш карысную інфармацыю, чым брыке. Ларан ведае планіроўку дома. Яна даглядала за галовамі. Можа быць, яна размаўляла з маім бацькам, то бок з яго галавой. Так, давайце хутчэй да Ларан. На жаль, яе таксама спачатку трэба вызваліць. Яна ў Керна. Відавочна, у адной з тых бальніц, дзе за добрыя грошы трымаюць пад арыштам такіх жа хворых людзей, як мы з вамі. Нам трэба будзе нямала папрацаваць, Ларэ. І Доуэль расказаў свайму сябру пра сваё спатканне з маці Ларан. Пракляты Керн. Ён сее вакол сябе няшчасці і жахі. Трапіся ён мне. Стараймася, каб ён трапіўся. І першы крок да гэтага нам трэба ўбачыцца з Ларан. Я неадкладна паеду туды. Гэта было б неабдумана. Нам асабіста трэба паказвацца толькі ў тых выпадках, калі нічога іншага не застаецца. Пакуль будзем карыстацца паслугамі іншых людзей. Мы з вамі павінны уяўляць сабой свайго роду тайны камітэт, які кіруе дзеяннямі надзейных людзей, але застаецца невядомым для ворага. Трэба знайсці вернага чалавека, які адправіўся б у СКО, завёў знаёмства з санітарамі, сядзелкамі, кухарамі, вартаўнікамі, з кім акажацца магчымым. Калі ўдасца падкупіць хаця б аднаго, справа будзе напалову зроблена. Ларэ не цярпіцца. Яму самому хацелася неадкладна прыступіць да дзеянняў, але ён падпарадковаўся больш разважліваму Артуру і ўрэшце змірыўся з палітыкай асцярожных дзеянняў. Але каго ж мы запросім? О, Шауб! Малады мастак, недавна прыбыўшы з Аўстраліі. Мой прыяцель, выдатны чалавек, цудоўны спартсмен. Для яго даручэння будзе таксама свайго роду спортам. Чорт вазьмі! Вылаяўся Ларэ. Чаму я сам не магу ўзяцца за гэта? Гэта такі рамантычна. З усмешкай спытаў Доуэль. Лячэбніца Равіно. Шауб, малады чалавек 23 гадоў, ружаваліцы бландзін атлетычнага складу, прыняў прапанову змоўшчыкаў з захапленнем. Яго пакуль не пасвячалі ў усе падрабязнасці, але паведамілі, што ён можа аказаць сябрам велізарную паслугу. Ён весела кіўнуў галавой, нават не папытаўшыся ў Ларэ, ці няма ва ўсёй гэтай гісторыі чаго-небудзь ганебнага. Ён верыў у сумленнасць Ларэ і яго сябра. Выдатна, выклікнуў Шауб. Еду ў СКО неадкладна. Эцюдная скрыня паслужыць цудоўным апраўданнем з'яўленню новага чалавека ў маленькім гарадку. Я буду пісаць партрэты санітараў і сёстраў. Калі яны не будуць вельмі непрыгожыя, я нават трошкі пахажу за імі. Калі спатрэбіцца, прапануйце руку і сэрца, сказаў Ларэ з натхненнем. Для гэтага я недастаткова прыгожы, сціпла заважыў малады чалавек. Але свае біцэпсы я ахвотна пусціў бы ў справу, калі будзе неабходна. Новы саюзнік адправіўся ў дарогу. Памятайце ж, дзейнічайце з максімальнай хуткасцю і крайнай асцярожнасцю, даў яму апошнюю параду Доуэль. Шауб паабяцаў прыехаць праз 3 дні, але ўжо на другі дзень увечары ён, вельмі засмучаны, з'явіўся да Ларэ. «Немагчыма», — сказаў ён. «Не шпіталь, а турма, акружаная каменнай сцяной. І за гэту сцяну не выхадзіць ніхто з персаналу. Усе прадукты дастаўляюцца падрадчыкамі, якіх нават на двор не пускаюць. Да брамы выхадзіць гаспадар і прымае ўсё, што яму трэба. Я хадзіў вакол гэтай турмы, як воўк вакол авечніка. Але мне не ўдалося нават адным вокам зазірнуць за каменную агароджу». Ларэ быў расчараваны і засмучаны. «Я спадзяваўся», — сказаў ён з дрэнна схаваным раздражнем, «што вы праявіце большую вынаходлівасць і знаходлівасць, Шауб. Ці не хочаце вы самі праявіць гэтую вынаходлівасць?» — адказаў не менш раздражнёна Шауб. «Я не кінуў бы сваіх спроб так хутка. Але мне выпадкова ўдалося пазнаёміцца з адным мясцовым мастаком, які добра ведае горад і звычкі лячэбніцы. Ён сказаў мне, што гэта зусім асаблівая лячэбніца. Многа злачынстваў і таямніц яна хавае за сваімі сцэнамі. Спадчыннікі змяшчаюць туды сваіх багатых сваякаў, якія занадта доўга жывуць і не думаюць паміраць,
абвяшчаюць іх псіхічна хворымі і ўсталяваюць над імі апеку. Апекуны непаўналетніх адпраўляюць туды ж сваіх падапечных перад надыходам іх паўналецця, каб працягваць апекавацца, свабодна распараджаючыся іх капіталамі. Гэта турма для багатых людзей, пажыццёвае зняволенне для няшчасных жонак, мужоў, старых бацькаў і апекаваных. Уладальнік лякарні, ён жа галоўны ўрач, атрымлівае каласальныя даходы ад зацікаўленых асоб. Увесь штат добра аплачваецца. Тут бессільны нават закон, ад уварвання якога абараняе ўжо не каменная сцяна, а золата. Тут усё трымаецца на падкупе. Пагадзіцеся, што пры такіх умовах я мог прасядзець у СКО цэлы год і ні на сантыметр не прасунуцца ў лякарню. Трэба было не сядзець, а дзейнічаць, суха заўважыў Ларэ. Шауб дэманстратыўна падняў сваю нагу і паказаў на парваныя ўнізе штаны. «Дзейнічаў, як бачыце», з горкай іроніяй сказаў ён. «Мінулую ноч спрабаваў пералезці праз сцяну. Для мяне гэта нескладаная справа, але не паспеў я саскочыць на той бок сцяны, як на мяне кінуліся вялізныя догі. І вось вынік. Калі б я не валодаў малпяй спрытнасцю і хуткасцю, мяне разарвалі б на часткі. Адразу па ўсёй велізарнай садзе пачулася пераклічка вартаўнікаў. Замільганалі запаленыя электрычныя ліхтары. Але гэтага мала. Калі я ўжо пералез назад, турэмшчыкі выпусцілі сваіх сабак за вароты. Жывёлы былі выдрэсіраваны дакладна так жа, як дрэсіравалі ў свой час сабак на паўднёваамерыканскіх плантацыях для злову ўцёклых афрыканцаў. Ларэ, вы ведаеце, колькі прызаў узяў у спаборніцтвах на хуткасць бегу. Калі б я зайсёды бегаў так, як уцякаў мінулай ноччу, ратуючыся ад праклятых сабак, я быў бы чэмпіёнам свету. Дастаткова вам сказаць, што я без асаблівых намаганняў ускочыў на падножку папутнага аўтамабіля, які нёсся па дарозе са хуткасцю як мінімум 30 кіламетраў у гадзіну. І толькі гэта выратавала мяне. «Кляцьба, што ж цяпер рабіць?» — усклікнуў Ларэ, знервавана растрапляючы валасы. «Давядзецца выклікаць Артура». І ён накіраваўся да тэлефона. Праз некалькі хвілін Артур ужо ціснуў рукі сваіх сябраў. «Гэтага можна было чакаць», — сказаў ён, даведаўшыся пра няўдачу. «Керн умее хаваць сваіх ахвяр у надзейных месцах. Што ж нам рабіць?» — паўтарыў ён пытанне Ларэ. «Ісці напралом, дзейнічаць тым самым зброяй, што і Керн, падкупіць галоўнага лекара і...» «Я не пашкадую аддаць усё маё маёмасць», — усклікнуў Ларэ. «Баюся, што яго будзе недастаткова». Справа ў тым, што камерцыйнае прадпрыемства паважанага доктара Равіно заснуваецца на велізарных прыбытках, якія ён атрымлівае ад сваіх кліентаў, з аднаго боку, і на тым даверы, якое маюць да яго кліенты, цалкам упэўненыя, што калі ўжо Равіно атрымаў добры хабар, ніякім чынам ён не прадасць іх інтарэсаў. Равіно не захоча падарваць сваю рэпутацыю і тым самым пахіснуць усе асновы свайго прадпрыемства. Сапраўдней, ён зрабіў бы гэта, калі б мог адразу атрымаць такую суму, якая раўнялася б усім яго будучым даходам год на 20 наперад. А на гэта, баюся, не хопіць сродкаў, калі б мы склалі нашы капіталы. Равіно мае справу з мільянерамі. Не забывайце гэтага. Значна прасцей і танней было б падкупіць каго-небудзь з яго службаўцаў ніжэйшага ўзроўню. Але ўсё няшчасце ў тым, што Равіно сочыць за сваімі службоўцамі не менш, чым за вязнямі. Шауб мае рацыю. Я сам правадзіў пэўныя даведкі пра лячэбніцу Равіно. Лягчэй старонняму чалавеку пранікнуць у катаржную турму і ўстроіць уцёкі, чым выканаць тое ж у турме Равіно. Ён прымае да сябе на службу з вялікай выбарлівасцю. У большасці выпадкаў людзей, якія не маюць родных. Не грэбуе ён і тымі, хто не паладзіў з законам і жадае схавацца ад пільнага вока паліцыі. Ён плаціць добра, але патрабуе абавязак, што ніхто з супрацоўнікаў не будзе выходзіць за межы лячэбніцы падчас службы. А гэта служба вызначаецца ў 10 і 20 гадоў, не менш. Але дзе ж ён знойдзе такіх людзей, якія згадзяцца на такое амаль пажыццёвае пазбаўленне свабоды? Спытаў Ларэ. Знойдзе. Многіх спакушае думка забяспечыць сябе на старасці. Большасць штурхае патрэба. Але, канечне, не ўсе вытрымліваюць. У Равіно здараюцца, хоць і вельмі рэдка, раз у некалькі гадоў, уцёкі службоўцаў. Не так даўно адзін службовец, істаскуваўшыся па вольным жыцці, уцёк. У той жа дзень яго труп знайшлі ў наваколлях СКО. Паліцыя СКО на адкупе ў Равіно. Быў складзены пратакол аб тым, што службовец скончыў жыццё самагубствам. Равіно ўзяў труп і перанёс яго да сябе ў лячэбніцу. Аб астатнім можна здагадвацца.
Равіно верагодна паказаў труп сваім супрацоўнікам і прамовіў адпаведную прамову, намякаючы на тое, што такі ж лёс чакае кожнага парушальніка дамовы. Вось і ўсё. Ларэ быў ашаломлены. Адкуль у вас такая інфармацыя? Артур Доуэль самазадаволена ўсміхнуўся. Ну вось бачыце, сказаў павесялёўшы Шауп. Я ж казаў вам, што я не вінаваты. Уяўляю, як весела жыве ў гэтым праклятым месцы Ларан. Але што ж нам зрабіць, Артур? Узрываць сцэны дынамітам. Рабіць падкоп? Артур сеў у крэсла і задумаўся. Сябры маўчалі, паглядаючы на яго. «Эрыка!» – раптам крыкнуў Доуэль. Дурныя, невялікі пакой з акном у сад. Шэрыя сцэны. Шэрая ложак засланы светла-шэрым пушысцім коўдрам. Белы столік і два белыя крэслы. Ларан сядзіць каля акна і рассеяна глядзіць у сад. Прамень сонца залаціць яе русявыя валасы. Яна вельмі пахудзела і пабялела. З акна бачная алея, па якой гуляюць групы хворых. Між імі мільгаюць белыя з чорнай каймой халаты сясцёр. «Дурныя», – ціха кажа Ларан, гледзячы на гуляючых хворых. «І я дурная. Якая недарэчнасць? Вось усё, чаго я дасягнула». Яна сціснула рукі, хруснуўшы пальцамі. Як гэта адбылася? Керн выклікаў яе ў кабінет і сказаў: «Мне трэба пагаварыць з вамі, мадмуазель Ларан. Вы памятаеце нашу першую размову, калі вы прыйшлі сюды, жадаючы атрымаць працу?» Яна кіўнула галавой. «Вы абяцалі маўчаць пра ўсё, што бачыце і пачуеце ў гэтым ноце не так. Так. Паўтарыце зараз гэта абяцанне і можаце пайсці наведаць сваю маці. Бачыце, як я давяраю вашаму слову», дадала, знайшоў струнку, на якой граў. Ларан была вельмі збянтэжаная. Некалькі хвілін яна маўчала. Ларан прывыкла выконваць дадзенае слова, але пасля таго, што яна даведалася тут. Керн бачыў яе ваганні і з трывогай сачыў за вынікам яе ўнутранай барацьбы. «Так, я дала вам абяцанне маўчаць», – нарэшце ціха сказала Яна. «Але вы падманулі мяне, вы многае схавалі ад мяне. Калі б вы адразу сказалі ўсю праўду, я не дала б вам такога абяцання. Значыць, вы лічыце сябе свабоднай ад гэтага абяцання?» «Так. Дзякую за шчырасць. З вамі добра мець справу ўжо таму, што вы, прынамсі, нехітраваныя. Вы маеце грамадзянскую мужнасць казаць праўду». Керн казаў гэта не толькі для таго, каб падмасліць Ларан. Нягледзячы на тое, што сумленнасць Керн лічыў дурнотай, у гэты момант ён сапраўды паважаў яе за мужнасць характару і маральную стойкасць. Чорт вазьмі, будзе непрыемна, калі давядзецца прыбраць з дарогі гэтую дзяўчыну, але што ж з ёй зрабіць? «Дык вось, мадмуазель Ларан, пры першай жа магчымасці вы пойдзеце і данясеце на мяне. Вам, напэўна, вядома, якія наступствы гэта будзе мець для мяне. Мяне пакараюць смерцю. Больш за тое, маё імя будзе апаганена». «Аб гэтым вам трэба было падумаць раней», – адказала Ларан. «Паслухайце, мадмуазель», – працягваў Керн, быццам не пачуўшы яе слоў. «Адступіцеся ад сваёй вузкай маральнай пазіцыі. Зразумейце, калі б не я, прафесар Доуэль даўно б гніў у зямлі ці згарэў бы ў крэматорыі, яго праца была б скончана. Тое, што зараз робіць галава, гэта, у сутнасці, пасмяротная творчасць. І гэта стварыў я. Прызнайце, што ў такой сітуацыі я маю пэўныя правы на прадукцыю галавы Доуэля. Больш за тое, без мяне Доуэль, яго галава, не змог бы рэалізаваць свае адкрыцці. Вы ведаеце, што мозг не паддаецца аперацыям і зрошчванню. І тым не менш, аперацыя зрошчвання галавы Брікес цэлам удалася цудоўна. Спінны мозг, праходзячы праз шыйныя пазванкі, зросся. Над вырашэннем гэтай задачы працавалі галава Доуэля і рукі Керна. А гэтыя рукі, Керн працягнуў рукі, глядзячы на іх, таксама недарма каштуюць. Яны выратавалі не адну сотню чалавечых жыццяў і выратуюць яшчэ шмат сотняў, калі толькі вы не паднясеце над маёй галавой меч адплаты. Але і гэта яшчэ не ўсё. Апошнія нашы працы павінны зрабіць пераварот не толькі ў медыцыне, але і ў жыцці ўсяго чалавецтва. Ад сённяшняга дня медыцына можа аднавіць затухлае жыццё чалавека. Колькі вялікіх людзей можна будзе ўваскрасіць пасля іх смерці, працягнуць ім жыццё на дабро чалавецтву. Я падоўжу жыццё генія, вярну дзецям бацьку, жонцы мужа. У будучыні такія аперацыі будзе рабіць звычайны хірург. Сума чалавечых пакут зменшыцца за кошт іншых няшчасных. Няхай так, але там, дзе плакалі двое, будзе плакаць адзін. Там, дзе было два мярцвяка, будзе адзін. Хіба гэта невялікія перспектывы? І што ў параўнанні з гэтым прадстаўляюць мае асабістыя справы, нават калі гэта злачынствы. Якое дачыненне хворы мае да таго, што на душы хірурга, які яго ратуе, ляжыць злачынства. Вы заб'еце не толькі мяне, вы заб'еце тысячы жыццяў, якія ў будучыні я мог бы выратаваць.
Падумалі вы пра гэта? Вы здзейсні злачынства ў 1000 разаў большае, чым здзейсніў я, калі толькі я здзейсню яго. Падумайце яшчэ раз і скажыце мне ваш адказ. Цяпер ідзіце. Я не буду вас спяшаць. Я ўжо дала вам адказ. І Ларан выйшла з кабінета. Яна прыйшла ў пакой галавы прафесара Доэля і перадала яму змест размовы з Кернам. Галава Доэля задумалася. Ці не лепш было хаваць вашы намеры, ці хаця б даць няпэўны адказ? Нарэшце прашаптала галава. Я не ўмею хлусіць, адказала Ларан. Гэта робіць вам гонар, але... Вы ж самі сябе прысудзілі, вы можаце загінуць, і ваша ахвяра не прынясе нікому карысці. Я не магу, сказала Лоран і, сумна кіўнуўшы галаве, пайшла. Лёс кінуў же рабя, паўтарала яна адну і тую ж фразу, сядзячы каля акна сваёй пакоя. Бедная мама, раптам мільганула ў яе галаве. Але яна паступіла б гэтак жа, сама сабе адказала Лоран. Яна хацела напісаць маці ліст і ім распавесці ўсё, што з ёй здарылася. Апошні ліст. Але не было ніякай магчымасці пераслаць яго. Лоран не сумнявалася, што павінна загінуць. Яна была гатова спакойна сустрэць смерць. Яе засмучалі толькі клопаты пра маці і думкі пра тое, што злачынства Керна застанецца непакараным. Аднак яна верыла, што рана ці позна ўсё ж такі помста яго дасягне. Тое, чаго яна чакала, здарылася хутчэй, чым яна меркавала. Лоран пагасіла святло і легла ў ложак. Яе нервы былі напружаны. Яна пачула нейкі шорах за шафай, якая стаяла каля сцяны. Гэты шум больш здзівіў, чым напалохаў яе. Дзверы ў яе пакой былі замкнуты на ключ. Ніхто не мог увайсці так, каб яна не пачула. Што ж гэта шорах, можа мышы? Далейшае адбылася з незвычайнай хуткасцю. Услед за шорахам пачуўся скрып. Чысці крокі хутка наблізіліся да ложка. Лоран спалохана прыўзнялася на локцях, але ў той жа момант чые-то моцныя рукі прыціснулі яе да падушкі і прыставілі да твару маску з хлараформам. «Смерць!» мільганула ў яе мазгу, і, затрапятаўшы ўсім целам, яна інстынктыўна рванулася. «Спакайнай!» пачула яна голас Керна, такі ж, як падчас звычайных аперацый, а потым страціла прытомнасць. Ачуняла яна ўжо ў лякарні. Прафесар Керн прывёў у выкананне пагрозу аб надзвычай цяжкіх для яе наступствах, калі яна не захавае тайну. Ад Керна яна чакала ўсяго. Ён адпамсціў, а сам не атрымаў пакарання. Мары Лоран ахвяравала сабой, але яе ахвяра была марнай. Свядомасць гэтага яшчэ больш парушала яе душэўны спакой. Яна была блізка да роспачы. Нават тут яна адчувала ўплыў Керна. Першыя 2 тыдні Лоран не дазвалялі нават выхадзіць у вялікі ценювісты сад, дзе гулялі ціхія хворыя. Ціхія гэта былі тыя, якія не пратэставалі супраць утрымання, не даводзілі лекарам, што яны цалкам здаровыя, не пагражалі выкрыццямі і не рабілі спроб уцёкаў. У ўсёй лякарні было не больш за 10% сапраўды душэўна хворых, ды і тых звялі з розуму ўжо ў бальніцы. Для гэтай мэты ў Равіно была распрацавана складаная сістэма псіхічнага атручвання. Цяжкі выпадак у практыцы. Для доктара Равіно Мары Лоран была цяжкім выпадкам у практыцы. Праўда, за час працы ў Керна нервовая сістэма Лоран была моцна зморана, але воля не пахіснулася. За гэтую справу і ўзяўся Равіно. Пакуль ён не прымаўся за апрацоўку псіхікі, Лоран шчыльна, а толькі здалёк уважліва вывучаў яе. Прафесар Керн яшчэ не даў доктору Равіно канкрэтных дырэктыў адносна Лоран, адправіць яе заўчасна ў магілу ці звесці з розуму. Апошняе ў любым выпадку ў большай ці меншай ступені патрабавала сама сістэма псіхіятрычнай лячэбніцы Равіно. Лоран у хваляванні чакала таго моманту, калі яе лёс канчаткова будзе вырашаны. Смерць ці вар'яцтва іншага шляху тут для яе, як і для іншых, не было. І яна збірала ўсе душэўныя сілы, каб супрацьстаяць прынамсі вар'яцтву. Яна была вельмі лагодная, паслухмяная і нават знешне спакойная, але гэтым цяжка было падмануць доктара Равіно, які меў вялікі вопыт і незвычайныя здольнасці псіхіятра. Гэта пакорлівасць Лоран выклікала ў ім яшчэ большае неспакойства і падазронасць. «Цяжкі выпадак», думаў ён, размаўляючы з Лоран падчас звычайнага ранішняга абходу. «Як вы сябе адчуваеце?» пытаўся ён. «Дзякуй вам, добра», адказвала Лоран. «Мы робім усё магчымае для нашых пацыентаў, але ўсё ж такі незвычайная абстаноўка і адноснае пазбаўленне свабоды дзейнічаюць на некаторых хворых прыгнетальна. Адчуванне адзіноты – туга. Я прывыкла да адзіноты. Я яе не так лёгка выклікаць на адкраванне», падумаў Равіно і працягваў. «У вас, па сутнасці кажучы, усё ў поўным парадку. Нервы трохі расшатаны і толькі.
Прафесор Керн казаў мне, што вам даводзілася прымаць удзел у навуковых эксперыментах, якія павінны рабаіць даволі цяжкае ўражанне на звычайнага чалавека. Вы такая маладая. Ператамленне і невялікая неўрастэнія. І прафесор Керн, які вельмі цэніць вас, вырашыў даць вам адпачынак. Вельмі удзячная прафесару Керну. Схаваная натура, злаваўся Равіна. Трэба пазнаёміць яе з іншымі хворымі. Тады Яна, магчыма, больш раскрые сябе, і такім чынам можна будзе хутчэй вывучыць яе характар, разважаў ён. Вы засідзеліся, сказаў ён. Чаму б вам не выйсці ў сад? У нас цудоўны сад. Нават не сад, а сапраўдны парк на 10 гектараў. Мне не дазволілі гуляць. Няўжо? Здзіўлена ўсклікнуў Равіно. Гэта недагляд майго асістэнта. Вы не з тых хворых, якім прагулкі могуць прынесці шкоду. Калі ласка, гуляйце. Пазнаёмцеся з нашымі хворымі, сярод іх ёсць цікавыя людзі. Дзякуй вам, я скарыстаюся вашым дазволам. І калі Равіна пайшоў, Ларан выйшла са сваёй пакоя і накіравалася па доўгім калідоры, афарбаваным у змрочны шэры тон з чорнай каймой да выхаду. З-за зачыненых дзвярэй пакояў даносіліся вар'яцкія завыванні, крыкі, істэрычны смех, бурмытанне. О, чулося злева. У, ха-ха-ха-ха, адклікаліся справа. Нібыта ў звярынцы, думала Ларан, стараючыся не паддавацца гэтай цяжкай абстаноўцы. Але Яна крыху паскорыла крокі і паспяшалася выйсці з дома. Перад ёй расцягвалася роўная дарожка, якая вяла ў глыбіню саду, і Лоран пайшла па ёй. Сістэма доктара Равіна адчувалася нават тут. Усюды ляжаў змрочны адценне. Дрэвы толькі хвойныя, з цёмнай зелянінай. Драўляныя лаўкі без спінкі былі афарбаваны ў цёмна-шэры колер. Але асабліва ўразілі Лоран кветнікі. Клумбы былі зробленыя падобна магілам, а сярод кветак пераважалі цёмна-сінія, амаль чорныя анюткі, абрамленыя па краях, як белай траўрнай стужкай рамонкамі. Цямныя туі дапаўнілі карціну. Сапраўдныя могілкі. Тут міжволі павінны нараджацца думкі пра смерць. Але мяне не правядзеце, спадар Равіна. Я разгадала вашыя сакрэты, і вашы эфекты не застануць мяне знянацку, падбадзёрвала сябе Лоран, і хутка мінуўшы могілкавы кветнік, увайшла ў сасновую алею. Высокія ствалы, як калоны храма, цягнуліся ўгору, прыкрытыя цёмна-зялёнымі купаламі. Верхавіны соснаў шумелі роўным аднастайным сухім гулам. У розных месцах парка віднеліся шэрыя халаты хворых. Хто з іх вар'ят і хто нармальны? Гэта даволі без памылак можна было вызначыць, нават нядоўга назіраючы за імі. Тыя, хто яшчэ не быў безнадзейны, з цікаўнасцю глядзелі на навічку. Лоран. Хворыя ж з памерклым свядомасцю былі пагружаныя ў сябе, адрэзаныя ад знешняга свету, на які глядзелі небачачымі вачыма. Да Лоран набліжаўся высокі сухі стары з доўгай сівой барадой. Стары высока падняў свае пушыстыя бровы, убачыў Лоран і сказаў, як бы працягваючы размаўляць сам з сабой. 11 гадоў я лічыў, потым рахунак згубіў. Тут няма календары і час спыніўся. І я не ведаю, колькі праходзіў па гэтай алеі. Магчыма, 20, а магчыма, 1000 гадоў. Перад тварам Бога дзень адзін, як 1000 гадоў. Цяжка вызначыць час. І вы таксама будзеце хадзіць тут 1000 гадоў туды да каменнай сцяны і 1000 гадоў назад. Адсюль няма выйсця. Пакінь усякую надзею, які ўваходзіць сюды, як казаў спадар Данце. Ха-ха-ха, не чакалі? Вы думаеце, я вар'ят? Я хітрый. Тут толькі вар'яты маюць права жыць, але вы не выйдзеце адсюль, як і я, мы з вамі. І, убачыўшы прыбліжальнага санітара, на якога была ўскладзена абавязак падслухоўваць размовы хворых, стары, не змяняючы тону, працягваў, хітра падміргнуўшы. Я Напалеон Банапарт, і мае 100 дзён яшчэ не наступілі. Вы мяне зразумелі? Спытаў ён, калі санітар адышоў далей. Няшчасны, падумала Лоран, няўжо ён прыкідваецца вар'ятам, каб пазбегнуць смяротнага прыгавору. Не я адна, аказваецца, вымушаная прыбягаць да ратавальнага маскіравання. Яшчэ адзін хворы падышоў да Лоран, малады чалавек з чорнай казлінай барадкай, і пачаў ляпятаць нейкую несуразіцу пра вылічэнне квадратнага кораня з квадраціры кола. Але гэтым разам санітар не набліжаўся да Лоран. Відавочна, малады чалавек не быў падазроны ў адміністрацыі. Ён падыходзіў да Лоран і размаўляў усё хутчэй і настойлівей, пырскаючы слінай. Круг – гэта бясконцасць. Квадратура круга – квадратура бясконцасці. Слухайце уважліва. Вылічыць квадратны корань з квадратуры круга. Значыць, вылічыць квадратны корань з бясконцасці. Гэта будзе частка бясконцасці, узвядзеная ў n-ую ступень. Такім чынам можна будзе вызначыць і квадратуру. Але вы не слухаеце мяне, раптам разгневаўся малады чалавек і схапіў Лоран за руку.
Яна вырвалася і амаль пабегла ў кірунку корпуса, у якім жыла. Недалёка ад дзвярэй яна сустрэла доктара Равіно. Ён стрымліваў задаволеную усмешку. Як толькі Лоран ускочыла ў сваю пакой, у дзверы пастукалі. Яна з задавальненнем зачынілася б на ключ, але ўнутраных запораў у дзвярэй не было. Яна вырашыла не адказваць. Аднак дзверы адчыніліся, і на парозе паказаўся доктар Равіно. Яго галава, як звычайна, была адкінута назад. Выпуклыя вочы, трохі пашыраныя, круглыя і увагае такі глядзелі скрозь шкельцы пенсне. Чорныя вусы і эспанёлка шавяліліся разам з вуснамі. «Даруйце, што ўвайшоў без дазволу, ці дактарскі даюць паторыя правы?» Доктар Равіно палічыў, што настаў зручны момант пачаць разбурэнне маральных каштоўнасцей Лоран. У яго арсенале былі самыя розныя сродкі ўздзеяння, ад прывабнай шчырасці, ветлівасці і абаяльнай увагі да грубасці і цынічнай адкрытасці. Ён вырашыў во што б там ні стала выбіць Лоран з раўнавагі, і таму раптам пачаў гаварыць нецярпліва і насмешліва. «Чаму ж вы не кажаце? Уваходзьце, калі ласка, прабачце, што я не запрасіла вас. Я задумалася і не чуў вашага стуку. Ці нешта у гэтым родзе?» «Не, я чула ваш стук, але не адказала, таму што мне хацелася застацца адной». «Праўдзіва, як заўсёды», — іранічна сказаў ён. «Праўдзівасць — дрэнны аб'ект для іроніі», — з некаторым раздражненнем адзначыла Лоран. «Клюе?» — весела падумаў Равіно. Ён нахабна сеў насупраць Лоран і ўставіўся на яе са сваімі ракчынымі, неміргаючымі вачыма. Лоран старалася вытрымаць гэты погляд, але ўрэшце рэшт ёй стала няўтульна, і яна апусціла павекі, злёгку пачырванеўшы ад непрыемнасці на сябе. «Вы мяркуеце», — прагаварыў Равіно тым жа іранічным тонам, «што праўдзівасць — дрэнны аб'ект для іроніі. А я думаю, што самы адпаведны. Калі б вы былі такой праўдзівай, вы б выгналі мяне вон, бо ненавідзіце мяне, а між тым стараецеся захаваць прыёмную усмешку гасцінай гаспадыні». «Гэта толькі ветлівасць, прывітая выхаваннем», — суха адказала Лоран. «А калі б не ветлівасць, то выгналі б». І Равіно раптам засмяяўся нечаканым высокім, алькаркаючым смехам. «Вельмі добра. Ветлівасць не ўладу з праўдзівасцю. З ветлівасці, атрымліваецца, можна паступіцца праўдзівасцю. Гэта раз, і ён загнуў адзін палец. Сёння я спытаў вас, як вы сябе адчуваеце, і атрымаў адказ: «Цудоўна, хаця па вашых вачах бачу, што вам падыходзіць павесіцца. Значыць, вы і тады зманілі. З ветлівасці?» Лоран не ведала, што сказаць. Яна павінна была або яшчэ раз схлусіць, або ж прызнацца ў тым, што вырашыла хаваць свае пачуцці. І яна маўчала. «Я дапамагу вам, мадэмуазель Лоран», — працягваў Равіно. «Гэта была, калі так можна сказаць, маскіроўка самазахавання. Так ці не?» «Так», — выклікала Лоран. «Значыць, вы хлусіце ў імя прыстойнасці. Раз, вы хлусіце ў імя самазахавання. Два. Калі працягваць гэту размову, баюся, што ў мяне не хопіць пальцаў. Вы хлусіце яшчэ з жалю. Хіба вы не пісалі супакойлівыя лісты маці?» Лоран была ўражаная. Няўжо Равіну вядома ўсё? Так, яму сапраўды было вядома ўсё. Гэта таксама ўваходзіла ў яго сістэму. Ён патрабаваў ад сваіх кліентаў, якія пастаўлялі яму мнімых хворых, поўных звестак як пра прычыны іх змяшчання ў яго шпіталь, так і пра ўсё, што датычылася пацыентаў. Кліенты ведалі, што гэта неабходна ў іх жа інтарэсах і не хавалі ад Равіно самых жудасных таямніц. Вы хлусілі прафесару Керну ў імя парушанай справядлівасці і жадаючы пакараць загану. Вы хлусілі ў імя праўды. Горкі парадокс. І калі палічыць, то аказваецца, што ваша праўда ўвесь час жыла за кошт хлусні. Равіно метка трапляў у мэту. Лоран была прыгнічаная. Ёй самой якась не прыходзіла ў галаву, што хлусня гуляла такую велізарную ролю ў яе жыцці. Вось і падумайце, мая праведніца, на вольны час пра тое, колькі вы награшылі і чаго вы дабіліся сваёй праўдай. Я скажу вам, вы дабіліся вось гэтага самага пажыццёвага зняволення. І ніякія сілы не вызваляць вас адсюль, ні зямныя, ні небесныя. А хлусня. Калі паважанага прафесара Керна лічыць ісчаддзем пекла і бацькам хлусні, то ён жа працягвае выдатна існаваць. Равіно, не спускаючы вачэй з Лоран, раптам змоўк. На першы раз даволі добры. З задавальненнем падумаў ён і, не развітаўшыся, выйшаю. Лоран нават не заўважыла яго сыходу. Яна сядзела, закрыўшы твар рукамі. З гэтага вечара Равіно штодзень прыходзіў да яе, каб працягваць свае езуіцкія размовы, расшатваць маральныя ўстоі, а разам з тым і псіхіку Лоран стала для Равіно пытаннем прафесійнага самалюбства. Лоран пакутавала шчыра і глыбока. На чацвёрты дзень яна не вытрымала і, устаўшы з разгарачаным тварам, закрычала: «Ідзіце адсюль!
Вы не чалавек, вы дэмон. Гэтая сцэна прынесла Равіно сапраўднае задавальненне. Вы робіце поспехі, ухмыльнуўся ён, не зрушваючыся з месца. Вы становіцеся больш шчырай, чым раней. Ідзіце, захлынаючыся, прамовіла Лоран. Цудоўна, хутка будзе біцца, падумаў доктар і выйшаў, весела насвістваючы. Лоран, праўда, яшчэ не білася і, верагодна, магла біцца то толькі пры поўным замуранні свядомасці, але яе псіхічнае здароўе падвяргалася вялікай небяспецы. Застаючыся сам на сам з сабой, яна з жахам усведамляла, што надоўга яе не хопіць. А Равіно не ўпускаў нічога, што магло б паскорыць развязку. Па вечарах Лоран пачалі пераследаваць гукі жалібнай песні, выконваемай на невядомым ёй інструменце. Як быццам недзе плакала віяланчэль, часам гукі падымаліся да верхніх рэгістраў скрыпкі, потым раптам, без перапынку, змянялася не толькі вышыня, але і тэмбр, і гучала ўжо як быццам чалавечы голас, чысты, прыгожы, але бясконца сумны. Ноючы мелодыя здзяйсняла свой асаблівы круг, паўтаралася бясконца. Калі Лоран упершыню пачула гэтую музыку, мелодыя нават спадабалася ёй. Пры гэтым музыка была такая далікатная і ціха, што Лоран пачала сумнявацца, ці сапраўды недзе грае музыка, або у яе развіваецца слыхавая галюцынацыя. Хвіліны змянялі адна адну, а музыка працягвала круціцца ў сваім закалдаваны крузе. Віяланчэль змянялася скрыпкай, скрыпка плачучым чалавечым голасам. Маркотна гучала адна нота ў акампанеменце. Праз гадзіну Лоран была ўпэўнена, што гэтай музыкі не існуе ў рэчаіснасці, што яна гучыць толькі ў яе галаве. Ад сумнай мелодыі не было куды падзецца. Лоран закрыла вушы, але ёй здавалася, што яна працягвае слухаць музыку. Віяланчэль, скрыпка, голас. Віяланчэль, скрыпка, голас. Ад гэтага можна збожыць з розуму, шаптала Лоран. Яна пачала напяваць сама, старалася гаварыць з сабой услых, каб заглушыць музыку, але нічога не дапамагала. Нават у сне гэта музыка пераследавала яе. Людзі не могуць граць і пець бесперапынна. Гэта, верагодна, механічная музыка, наважэнне нейкае, думала Яна, ляжа без сну з адкрытымі вачыма і слухаючы бясконцы круг. Віяланчэль, скрыпка, голас. Віяланчэль, скрыпка, голас. Яна не магла дачакацца раніцы і спяшалася ўцячы ў парк, але мелодыя ўжо ператварылася ў навязлівую ідэю. Лоран сапраўды пачынала чуць нязвучаную музыку, і толькі крыкі, стогны і смех тых, хто гуляў у парку з псіхічнымі расстройствамі, крыху заглушалі яе. Новы. Паступова мары Лоран дайшла да такога расстройства нерваў, што ўпершыню ў сваім жыцці стала думаць пра самагубства. На адной з прагулак яна пачала абдумваць спосаб скончыць з сабой і настолькі паглыбілася ў гэтыя думкі, што не заўважыла вар'ята, які падышоў блізка да яе і, перакрываючы дарогу, сказаў: «Добрыя тыя, хто не ведае пра невядомае. Усё гэта, вядома, сентыментальнасць». Лоран уздрыгнула ад нечаканасці і паглядзела на хворага. Ён быў адзеты, як усе, у шэры халат. Шатэн высокага росту, з прыгожым парадзістым тварам, ён адразу прыцягнуў яе ўвагу. «Верагодна, новенькі», — падумала Яна. «Галіўся апошні раз не больш за 5 дзён таму. Але чаму яго твар нагадвае мне каго-небудзь?» І раптам малады чалавек хутка прашаптаў: «Я ведаю вас, вы мадэмуазель Лоран. Я бачу ваш партрэт у вашай маці. Адкуль вы мяне ведаеце?» «Хто-влена?» — спытала Лоран. «У свеце вельмі мала. Я брат майго брата. А брат мой я?» — гучна закрычаў малады чалавек. Міма прайшоў санітар, незаўважна, але ўважліва пазіраючы на яго. Калі санітар прайшоў, малады чалавек хутка прашаптаў: «Я Артур Доуэль, сын прафесара Доуэля. Я не вар'ят і прадставіўся вар'ятам толькі для таго, каб...» Санітар зноў наблізіўся да іх. Артур раптам адбег ад Лоран з крыкам: «Вось мой памерлы брат. Ты гэта я гэта ты. Ты ўвайшоў у мяне пасля смерці. Мы былі двайняты, але памёр ты, а не я». І Доуэль кінуўся за нейкім меланхолікам, спалоханым гэтым нечаканым нападзеннем. Санітар рынуўся ўслед за імі, жадаючы абараніць маленькага хілага меланхоліка ад буйнага хворага. Калі яны дабеглі да канца парку, Доуэль, пакінуўшы сваю ахвяру, павярнуў назад да Лоран. Ён бег хутчэй за санітара. Мінуючы Лоран, Доуэль запаволіў бег і дакончыў фразу: «Я прыйшоў сюды, каб выратаваць вас. Будзьце гатовыя сёння ноччу да ўцёку». І, адскочыўшы ў бок, заплясаў вакол нейкай ненармальнай старушкі, якая не звяртала на яго ні найменшай увагі. Потым ён сеў на лаўку, схіліў галаву і задумаўся. Ён так добра сыграў сваю ролю, што Лоран здзіўлялася, ці сапраўды Доуэль толькі сімулюе вар'яцтва. Але надзея ўжо закралася ў яе душу.
Тое, што малады чалавек быў сынам прафесара Доуэля, яна не сумнявалася. Падабенства з яго бацькам кідалася цяпер у вочы, хоць шэры бальнічны халат і няголены твар значна абязлічвалі Доуэля. І потым ён пазнаў яе па партрэце. Відавочна, ён быў у яе маці. Усё гэта выглядала праўдай. Так ці інакш, Лоран вырашыла ў гэтую ноч не распранацца і чакаць свайго нечаканага выратавальніка. Надзея на ратаванне акрыліла яе, надала ёй новыя сілы. Яна раптам як быццам прачнулася пасля страшнага кашмару. Нават дакучлівая песня стала гучаць цішэй, аддаляцца, растварацца ў паветры. Лоран глыбака ўздыхнула, як чалавек, выпушчаны на свежае паветра з змрочнага падзямелля. Прага жыцця раптам успыхнула ў ёй з нечуванай сілай. Яна хацела смяяцца ад радасці, але цяпер, больш чым калі-небудзь, ёй неабходна было захаваць асцярожнасць. Калі гонг празванню да сняданку, яна пастаралася зрабіць сумнае аблічча, звычайнае выражанне ў апошні час і накіравалася дадома. Ля ўваходных дзвярэй, як заўсёды, стаяў доктар Равіна. Ён сачыў за хворымі, як турэмшчык за арыштаванымі, якія вярталіся з прагулкі ў свае камеры. Ад яго погляду не ўскользала ні адна дробязь, ні камень, схаваны пад халатам, ні разарваны халат, ні драпіны на руках і твары хворых. Але з асаблівай увагай ён сачыў за выразам іх твараў. Лоран, праходзячы міма яго, старалась не глядзець на яго і апусціла вочы. Яна хацела хутчэй праслізнуць, але ён на хвіліну затрымаў яе і яшчэ важлівей паглядзеў у твар. «Як вы сябе адчуваеце?» – спытаў ён. «Як заўсёды», – адказала Яна. «Гэта якая паліку хлусня і ў імя чаго?» Іранічна спытаў ён і, прапусціўшы яе, дадаў услед. «Мы яшчэ пагаворым з вамі вечарам. Я чакаў меланхоліі. Няўжо яна ўпадзе ў стан экстазу? Відавочна, я нешта праглядзеў у ходзе яе думак і настрояў. Трэба будзе высветліць», – падумай ён. І вечарам ён прыйшоў даведацца праўду. Лоран вельмі баялася гэтага спаткання. Калі яна вытрымае, яно можа быць апошнім. Калі не вытрымае, яна загінула. Цяпер у душы яна называла доктара Равіна вялікім інквізітарам. І сапраўды, калі б ён жыў некалькі стагоддзяў таму назад, ён мог бы са славаю несці гэтае званне. Яна баялася яго сафізмаў, яго допыту з прыхільнасцю, нечаканых пытанняў пастак, уражальнага ведання псіхалогіі, ягодзебальскага аналізу. Ён быў сапраўдным, вялікім логікам, сучасным Мефістофелем, які мог разбурыць усе маральныя каштоўнасці і забіць сумненнямі самыя непахісныя ісціны. І каб не выдаць сябе, каб не згубіцца, яна вырашыла, сабраўшы ўсю сілу волі, маўчаць, чтоб ён не казаў. Гэта было таксама небяспечны крок. Гэта было аб'яўленне адкрытай вайны, апошні бунт самазахавання, які павінен быў выклікаць узмоцненне атакі. Але выбару не было, і калі Равіна прыйшоў, уставіўшыся па звычцы сваімі круглымі вачыма на яе і запытаў: «Дык вось у імя чаго вы схлусілі?» Лоран не вымавіла ні гуку. Вусны яе былі шчыльна сціснутыя, а вочы апушчаныя. Равіна пачаў свой інквізітарскі допыт. Лоран то бляднела, то чырванела, але працягвала маўчаць. Равіна, што з ім здаралася вельмі рэдка, пачаў губляць цярпенне і злавацца. «Маўчанне золата», – сказаў ён з насмешкай. «Патраціўшы ўсе свае каштоўнасці, вы хочаце захаваць хоць гэтую добрачыннасць безмоўных жывёл і круглых ідыётаў, але вам гэта не ўдасца. За маўчаннем рушыцца ўзрыў. Вы лопнеце ад злосці, калі не адкрыеце ахоўны клапан аблічальнага красамоўства. І які сэнс маўчаць? Нібыта я не магу чытаць вашыя думкі. Ты хочаш звесці мяне з розуму, думаеце вы зараз, але гэта табе не ўдасца. Будзем гаварыць адкрыта». «Не, удасца, мілая пані. Пашкодзіць чалавечую душу для мяне не цяжэй, чым сапсаваць механізм кішэннага гадзінніка. Усе вынікі гэтай нескладанай машыны мне вядомыя да дэталяў. Чым больш вы будзеце супраціўляцца, тым безнадзейней і глыбей будзе ваша падзенне ў цемру вар'яцтва. 2461, 2462, працягвала Лоран лічыць, каб не чуць таго, што кажа ёй Равіна. Невядома, як доўга працягвалася б гэтая пакута, калі б у дзверы ціха не пастукала сядзелка. «Увайдзіце», – незадаволена сказаў Равіна. «У сёмай палаце хворая, здаецца, памірае», – сказала сядзелка. Равіна неахвотна падняўся. «Памірае, тым лепей», – ціха прамармытаў ён. «Заўтра мы дагаворым наш цікавы размову», – сказаў ён і, падняўшы галаву Лоран за падбародак, насмешліва фыркнуў і сышою. Лоран цяжка ўздыхнула і амаль без сіл схілілася над сталом. А за сцяной ужо грала рыдаючая музыка безнадзейнай тугі. І ўлада гэтай чарадзейнай музыкі была такой вялікай, што Лоран міжволі паддалася гэтаму настрою.
Яна ўжо думалася, што сустрэча з Артурам Доуэлем толькі трызненне яе хворай уяўленні, што ўсялякая барацьба марная. Толькі смерць вызваліць яе ад мук. Яна аглядзелася вакол. Але самагубствы хворых не ўвахадзілі ў сістэму доктара Равіна. Тут не было на чым нават павесіцца. Лоран уздрыгнула. Раптам перад ёй паўстаў твар маці. Не, я не зроблю гэтага дзеля яе не зраблю. Хаця б гэтую апошнюю ноч. Я буду чакаць Доуэля, калі ён не прыйдзе. Яна не дадумала думку, але адчувала ўсім сваім істотам тое, што здарыцца з ёй, калі ён не выканае дадзенага ёй абяцання. Уцёк. Гэта была самая нястомная ноч з усіх праведзеных Ларан у шпіталі доктара Равіно. Хвіліны цягнуліся бясконца і нудна, як знаёмая музыка, што даносілася ў пакой. Ларан нервова хадзіла ад акна да дзвярэй. З калідора пачуліся крадучыся крокі. Сэрца пачало біцца мацней. Забілася і замерла. Яна пазнала крокі дзяжурнай сястры, якая набліжалася да дзвярэй, каб заглянуць у пакой. 200-свячавая лямпа не гасла ў пакоі ўсю ноч. Гэта дапамагае ад бессонніцы, вырашыў доктар Равіна. Ларан, хуценька не распранаючыся, легла ложак, накрылася коўдрай і зрабіла выгляд, што спіць. І з ёй здарылася нешта незвычайнае. Яна, якая не спала на працягу многіх начэй, раптам заснула, знясіленая да апошняй ступені ўсімі перажываннямі. Яна спала ўсяго некалькі хвілін, але ёй падалося, што прайшла цэлая ноч. Спалохана падскочыўшы, яна пабегла да дзвярэй і раптам сутыкнулася з уваходзіўшым Артурам Доуэлем. Не падмануў. Яна ледзь стрымалася, каб не закрычаць. «Хутчэй!» – шаптаў ён. «Сястра ў заходнім калідоры. Ідзем!» Ён схапіў яе за руку і асцярожна павёў за сабой. Іх крокі заглушаліся стогнамі і крыкамі хворых, што пакутавалі ад бяссонніцы. Бясконцы калідор скончыўся. Вось нарэшце і выхад з дома. У парку дзяжураць вартаўнікі, але мы пракрадземся міма іх. Хутка, шаптаў Доуэль, увлекаючы Ларан у глыб парку. Але сабакі. Я ўсё роўна кармію іх рэшткамі ад абеду, і яны ведаюць мяне. Я тут ужо некалькі дзён, але ухіляўся ад сустрэч з вамі, каб не выклікаць падазрэнняў. Парк тануў у змроку. Але каля каменнай сцены на некаторай адлегласці адзін ад аднаго, як вакол турмы, былі пастаўлены гарэлыя ліхтары. Вось там ёсць зараслі, туды. Раптам Доуэль лёг на траву і рыўкам пацягнуў за руку Ларан. Я нарушыла яго прыкладу. Адзін з вартаўнікаў блізка прайшоў міма ўцыкачоў. Калі вартаўнік адышоў, яны пачалі прабірацца да сцены. Недзе загарчэла сабака, падбегла да іх і завіляла хвастам, убачыўшы Доуэля. Ён кінуў ёй кавалак хлеба. «Вось бачыце», – прашаптаў Артур, – «самае галоўнае зроблена. Цяпер засталася перабрацца праз сцену. Я дапамагу вам. А вы?» – спытала з трывогай Лоран. «Не хвалюйцеся, я за вамі», – адказаў Доуэль. «Але што я буду рабіць за сцяной? Там нас чакаюць мае сябры, усё падрыхтавана. Ну, прашу вас, трохі гімнастыкі». Доуэль прыстануў да сцяны і адной рукой дапамог Лоран узабрацца на грэбень. Але ў гэты момант адзін з вартаўнікаў убачыў яе і падняў трывогу. Раптам увесь сад асвяціўся ліхтарамі. Вартаўнікі, склікаючы адзін аднаго і сабак, набліжаліся да ўцыкачоў. «Скокайце!» – загадаў Доуэль. «А вы?» – спалохана ўсклікнула Лоран. «Ды скокайце ж!» – ужо крыкнуў ён, і Лоран скокнула. Чыісьці рукі падхапілі яе. Артур Доуэль падскочыў, ухапіўся рукамі за верх сцяны і пачаў падцягвацца. Але два санітары схапілі яго за ногі. Доуэль быў так моцны, што амаль падняў іх на мускулах рук. Аднак рукі саслізнулі, і ён упаў уніз, прыдушыўшы санітараў. За сцяной пачуўся шум заведзенага аўтамабільнага матора. Сябры, відавачна, чакалі Доуэля. «З'язджайце хутчэй поўны ход!» – крыкнуў ён, змагаючыся з санітарамі. Аўтамабіль адказна загудзеў, і было чутна, як ён панёсся прэч. «Пусціце мяне, я сам пайду», – сказаў Доуэль, перастаўшы супраціўляцца. Аднак санітары не адпусцілі яго. Моцна сціснуўшы яму рукі, яны павялі яго дадома. Ля дзвярэй стаяў доктар Равіна ў халадзе, папыхваючы цыгарэтай. «У ізаляцыйную камеру, смірыльную кашулю», – сказаў ён санітарам. Доуэля прывялі ў невялікую пакой без вокнаў, усе сцэны і падлога якой былі абіты матрацамі. Сюды змяшчалі падчас прыступаў бурлівых хворых. Санітары кінулі Доуэля на падлогу. Следам за імі ў камеру ўвайшоў Равіна. Ён ужо не курыў. З рукамі, закладзенымі ў кішэні халаці, ён нахіліўся над Доуэлем і пачаў разглядаць яго ў вочы сваімі круглымі вачыма. Доуэль вытрымаў гэты погляд. Потым Равіна кіўнуў галавой санітарам, і яны выйшлі. «Вы нядрэнны сімулянт», – звярнуўся Равіна да Доуэля, «але мяне цяжка падмануць. Я разглядзеў вас у першы ж дзень вашага з'яўлення тут і сачыў за вамі,
Але, прызнаюся, не адгадаў вашых намераў. Вы, Лоран, дарага заплаціце за гэтую выхадку. Не даражэй, чым вы, адказаў Доуэль. Равіна заварушыў сваімі тараканімі вусамі. Пагроза. На пагрозу, лаканічна кінуў Доуэль. Са мной цяжка змагацца, сказаў Равіна. Я ламаю не такіх малакасосаў, як вы. Скарга ўладам не дапаможа, мой дружа. Дачы вы можаце знікнуць раней, чым прыйдуць улады. Ад вас не застанецца следу. Як, дарэчы, ваша сапраўднае прозвішча? Дюбары? Гэта ж выдумка. Артур Доуэль, сын прафесара Доуэля. Равіна быў відавочна здзіўлены. Вельмі прыемна пазнаёміцца, сказаў ён, жадаючы схаваць за насмешкай сваё збентажанне. Я меў гонар быць знаёмым з вашым паважаным татам. Дзякуйце Богу, што ў мяне звязаны рукі, адказаў Доуэль. Інакш вам было б дрэнна. І не смейце згадваць пра майго бацьку, нягоднік. Вельмі дзякую Богу за тое, што вы моцна звязаны і надоўга, мой дарагі госць. Равіно рэзка павярнуўся і выйшаў. Гучна клацнуў замок. Доуэль застаўся адзін. Ён не вельмі хваляваўся за сябе. Сябры не пакінуць яго і вызваляць з гэтай турмы. Але ўсё ж такі ён усведамляў небяспеку свайго становішча. Равіно павінен быў цудоўна разумець, што ад выніку барацьбы паміж ім і Доуэлем можа залежаць лёс усяго яго прадпрыемства. Неўзабаве Равіна абарваў размову і нечакана выйшаў з камеры. Добры псіхолог, ён адразу разгадаў, з кім мае справу, і нават не спрабаваў прымяняць свае інквізітарскія таленты. З Артурам Доуэлем трэба было змагацца не псіхалогіяй, не словамі, а толькі рашучымі дзеяннямі. Паміж жыццём і смерцю. Артур паслабіў вузлы, што звязвалі яго. Гэта яму ўдалося, таму што, калі яго звязвалі смірнай кашуляй, ён наўмысна напружыў свае мышцы. Павольна пачаў ён вызваляцца з сваіх пялёнак. Але за ім сачылі. І ледзь толькі ён зрабіў спробу выняць руку, замок клацнуў, дзверы адчыніліся, увайшлі два санітары і перавязалі яго нанова. Гэтым разам наклаўшы паверх смірнай кашулі яшчэ некалькі рамяняў. Санітары груба абыходзіліся з ім і пагражалі пабіць, калі ён адновіць спробы вызваліцца. Доуэль не адказваў. Цвёрда перавязаўшы яго, санітары выйшлі. Паколькі ў камеры не было вокнаў, а асвятлялася яна электрычнай лямпай на столі, Доуэль не ведаў, ці наступіла раніца. Гадзіны цягнуліся павольна. Равіно пакуль нічога не прадпрымаў і не з'яўляўся. Доуэлю хацелася піць. Скора ён адчуў прыступы галоднасці, але ніхто не ўваходзіў у яго камеру і не прыносіў ежы і пітва. Няўжо ён хоча замарыць мяне голадам, падумаў Доуэль. Голад усё больш мучыў яго, але ён не прасіў есці. Калі Равіна вырашыў замарыць яго голадам, то няма сэнсу прыніжаць сябе просьбай. Доуэль не ведаў, што Равіна выпрабаўвае сілу яго характару. І на няздзеланне Равіна Доуэль вытрымаў гэты экзамен. Нягледзячы на голад і смагу, Доуэль, доўгі час правёўшы без сну, незаўважна для сябе заснуў. Ён спаў бестурботна і моцна, не падазраючы, што гэтым самым даставіць Равіна новую непрыемнасць. Ні яркае святло лямпы, ні музычныя эксперыменты Равіна не рабілі на Доуэля ніякага ўражання. Тады Равіна звярнуўся да больш моцных сродкаў уздзеяння, якія ён выкарыстоўваў да моцных натур. У суседнім пакоі санітары пачыналі біць драўленымі малаткамі па жалезных лістах і трэскалаць на спецыяльных трэскалках. Пры гэтым хадасным грукаце звычайна прачыналіся самыя моцныя людзі і ў жаху аглядаліся па баках. Але Доуэль, відаць, быў мацнейшым за моцных. Ён спаў, як немаўля. Гэты незвычайны выпадак уразіў нават Равіна. Здзіўляльна, разважаў Равіна, і якраз гэты чалавек ведае, што яго жыццё вісіць на валаску. Яго не разбудзяць і трубы архангелаў. «Досыць!» – крыкнуў ён санітарам, і хадасная музыка спынілася. Равіна не ведаў, што неверагодны грохат абудзіў Доуэля. Але як чалавек вялікай волі, ён авалодаў сабой пры першых праблісках свядомасці і ніводным уздыхам, ніводным рухам не паказаў, што ён ужо не спіць. Доуэля можна знішчыць толькі фізічна, такім быў прысуд Равіна. А Доуэль, калі грукат спыніўся, зноў заснуў па-сапраўднаму і праспаў да вечара. Прачнуўся ён свежым і бадзёрым. Голад ужо менш яго мучыў. Ён ляжаў з адкрытымі вачыма і, усміхаючыся, глядзеў на вачок дзвярэй. Там віднелася чыёсьці круглае вока, уважліва назіраючае за ім. Артур, каб падражніць свайго ворага, пачаў напяваць весёлую песеньку. Гэта было занадта нават для Равіна. Першы раз у жыцці ён адчуў, што не ў стане аваладаць чужой воляй. Звязаны, бездапаможна ляжачы на падлозе, чалавек здзекаваўся з яго. За дзвярыма пачулася нейкае шыпенне. Вока знікла. Доуэль працягваў спяваць усё гучней, але раптам паперхнуўся.
Нешта раздражніла яго горла. Доуэль пацягнуў носам і адчуў пах. У горле і насаглотцы шчыпала, хутка да гэтага далучылася рэжучая боль у вачах. Пах мацнеў, Доуэль пахаладзеў. Ён зразумеў, што настаў яго смяротны час. Равіна атруціў яго хлорам. Доуэль ведаў, што ён не ў сілах вырвацца з туга звязаных рамянёў і сціпляння кашулі. Але на гэты раз інстынкт самазахавання быў мацнейшы за довады розуму. Доуэль пачаў рабіць неверагодныя спробы вызваліцца. Ён звіўся ўсім цэлам, як чарвяк, выгынаўся, скручваўся, качаўся ад сцяны да сцяны. Але ён не крычаў, не маліўся аб дапамозе. Ён маўчаў, моцна сціснуўшы зубы. Затуманеная свядомасць ужо не кіравала цэлам, і яно абаранялася інстынктыўна. Потым святло згасла, і Доуэль быццам у нешта праваліўся. Ачуўся ён ад свежага ветру, які трапаў яго валасы. З незвычайным намаганнем волі ён пастараўся раскрыць вочы. На імгненне перад ім мільганула чысці знаёмы твар, нібыта Ларэ, але ў паліцэйскім касцюме. Да слыху дайшоў шум аўтамабільнага матора. Галава расколвалася ад болю. «Марэнне, але значыць, я яшчэ жывы», – падумаў Доуэль. Яго павекі зноў сышліся, але адразу ж адчыніліся нанова. У вочы балюча ўдарыў дзённы святло. Артур прыжмурыўся і раптам пачуў жаночы голас. «Як вы сябе адчуваеце?» Па запаленых павеках Доуэля правялі вільготным кавалкам ваты. Канчаткова адчыніўшы вочы, Артур убачыў схіленую над ім Ларан. Ён усміхнуўся ёй і, агледзеўся, убачыў, што ляжыць у той самай спальне, у якой калісьці ляжала Брыке. «Значыць, я не памёр?» – ціхенька спытаў Доуэль. «На шчасце, не памерлі, але вы былі на валаску ад смерці», – сказала Ларан. У суседнім пакоі пачуліся хуткія крокі, і Артур убачыў Ларэ. Ён размахваў рукамі і крычаў. «Чую размову?» «Значыць, ачнуўся. Добры дзень, мой сябар, як сябе адчуваеце?» «Дзякую вам», – адказаў Доуэль і, адчуўшы боль у грудзях, сказаў: «Галава баліць і грудзі». «Многа не кажаце», – папярэдзіў яго Ларэ, – «вам шкодна. Гэты весельнік Равіна ледзь не атруціў вас газам, як пацукаў труме карабля. Але, Доуэль, як мы цудоўна зладзілі яго». І Ларэ пачаў смяяцца так, што Ларан паглядзела на яго з дакорам, баячыся, каб яго занадта шумная радасць не парушыла супакой хворага. «Не буду», – адказаў ён, злавіўшы яе пазірк. «Зараз я раскажу вам усё па парадку. Пахіціўшы мадмуазель Ларан і крыху пачакаўшы, мы зразумелі, што вам не ўдалося рушыць за ёй. Вы чулі мой крык?» – запытаў Артур. «Чулі, маўчыце, і паспяшаліся з'ехаць раней, чым Равіна пашле пагоню. З дбайлівасцю пра вас ён затрымаў сваю свору, і гэтым вы вельмі дапамаглі нам знікнуць незаўважанымі. Мы выдатна ведалі, што вам там не будзе добра. Гульня адкрыта. Мы, гэта значыць я і Шауб, хацелі як мага хутчэй прыйсці вам на дапамогу. Аднак трэба было спачатку упарадкаваць мадмуазель Ларан, а потым прыдумаць і выканаць план вашага выратавання, бо ваша паланенне было непрадбачаным. Цяпер і нам трэба было во што б там не стала пранікнуць за каменную агароджу, а гэта, вы самі ведаеце, нелёгкая справа. Тады мы вырашылі рабіць так. Я і Шауб дасталі сабе паліцэйскія формы, пад'ехалі на аўтамабілі і заявілі, што мы прыйшлі для санітарнага агляду. Шауб нават паказаў мандат з усімі печаткамі. На наш шчасце каля варот стаяў не пастаянны вартаўнік, а просты санітар, які відавочна не быў знаёмы з інструкцыяй Равіна, што патрабавала прыездзе каго б там ні было папярэдне скантактавацца з ім па тэлефоне. Мы трымалі сябе ўпэўнена і... «Значыць, гэта быў не трызненне», – перабіў Артур. «Я памятаю, што бачыў вас у форме паліцэйскага і чуў шум аўтамабіля. Так, на аўтамабілі на вас падзьмуў свежы вецер, і вы ачамаліся, але потым зноў страцілі свядомасць. Дык, слухайце далей. Санітар адчыніў нам вароты, мы ўвайшлі. Астатняе зрабіць было нялёгка, хоць і не так складана, як мы думалі. Я запатрабаваў, каб нас завялі ў кабінет Равіна. Але другі санітар, да якога мы звярнуліся, відавочна, быў дасведчаны чалавек. Ён з падазронасцю аглядзеў нас, сказаў, што спачатку паведаміць начальству і ўвайшоў у дом. Праз некалькі хвілін да нас выйшаў нейкі гарбаносы чалавек у белым халаце з чарапахавымі акулярамі на носе. «Асістэнт Равіно, доктар Буш». Ларэ кіўнуў галавой і працягваў. Ён паведаміў нам, што доктар Равіно заняты і што мы можам перагаварыць з ім Бушам. Я настойваў на тым, што нам неабходна бачыць самога Равіно. Буш паўтараў, што зараз гэта немагчыма, бо Равіно знаходзіцца ў цяжкахворага. Тады Шауб, недаўга думаючы, схапіў Буша за руку вось так. Ларэ правай рукой узяў за запясце сваёй левай рукі і павярнуў вось гэтак.
Буш крыкнуў ад болю, а мы прайшлі міма яго і ўвайшлі ў дом. Чорт вазьмі, мы не ведалі, дзе знаходзіцца Равіно, і былі ў вялікай бядзе. На шчасце, ён сам у гэты час ішоў па калідоры. Я пазнаў яго, бо бачыў, калі прывозіў цябе ў якасці майго псіхічна больнага сябра. «Што вам трэба?» – рэзка спытаў Равіна. Мы зразумелі, што нам няма чаго болей разыгрываць камедыю, і, наблізіўшыся да Равіно, хутка дасталі рэвальверы і накіравалі іх яму ў лоб. Але ў гэты момант насаты Буш, хто б мог чакаць ад гэтай руіны такой спрытнасці, ударыў па руцэ Шауба, прычым так моцна і нечакана, што выбіў рэвальвер, а Равіна схапіў мяне за руку. Тут пачалося відавішча, якое, мабыць, цяжка і звязана расказаць. На дапамогу да Равіно і Буша ўжо беглі з усіх бакаў санітары. Іх было шмат, і яны, вядома, хутка справіліся б з намі. Але на нашае шчасце многіх збянтэжыла паліцэйская форма. Яны ведалі пра цяжкія пакаранні за супраціў паліцыі, тым больш, калі гэта звязана з гвалтоўнымі дзеяннямі ў адносінах да прадстаўнікоў улады. Як Равіна не крычаў, што нашы паліцэйскія касцюмы маскарад, большасць санітараў аддавала перавагу ролі назіральнікаў, і толькі некаторыя адважыліся пакласці рукі на свяшчэнны і недатыкальны паліцэйскі мундур. Другім нашым козырам было агнястрэльную зброю, якой не было ў санітараў. Ну і, мабыць, не меншым козырам была наша сіла, спрытнасць і адчайнасць. Гэта і ўрайняла сілы. Адзін санітар накінуўся на Шауба, што нахіліўся, каб падняць упаўшы рэвальвер. Шауб аказаўся вялікім майстрам па частцы рознага роду прыёмаў барацьбы. Ён стрэс сябе ворага і, нанося спрытныя ўдары, адкінуў нагой рэвальвер, за якім ужо цягнулася чыюці рука. Трэба аддаць яму належнае, ён змагаўся з надзвычайным халаднакроем і самавалданнем. На маіх плячах таксама павіслі два санітары. І невядома, чым скончылася б гэтая бітва. Калі б не Шауб, ён аказаўся малайцом. Яму ўдалося падняць рэвальвер, і, недоўга думаючы, ён пусціў яго ў справу. Некалькі выстралаў адразу ахаладзілі запал санітараў. Пасля таго, як адзін з іх закрычаў, хватаясь за сваё акрываўленае плячо, астатнія імгненна адступілі. Але Равіно не здаваўся. Нягледзячы на тое, што мы падставілі да ягоных скроняў рэвальверы, ён крыкнуў: «У мяне таксама знойдзецца зброя. Я загадаю сваім людзям страляць у вас, калі вы зараз не сыдзеце адсюль». Тады Шауб, не кажучы лішніх слоў, стаў выварочваць Равіно руку. Гэты прыём выклікае такую чортаву боль, што нават здаровыя бандыты равуць як бегемоты і становяцца кроткімі і паслухмянымі. У Равіно косці хрумсцелі, у вачах з'явіліся слёзы, але ён усё яшчэ не здаваўся. «Што ж вы глядзіце?» – крычаў ён на санітараў, што стаялі паблізу. «Да зброі!» Некалькі санітараў пабеглі, мабыць, за зброяй, іншыя зноў падступілі да нас. Я адвёў на імгненне рэвальвер ад галавы Равіно і зрабіў пару стрэлаў. Слугі зноў застылі, акрамя аднаго, які ўпаў на падлогу з глухім стогнам. Ларі перадыхнуў і працягваў. Так, было горача. Невыносная боль усё больш аслабляла Равіно, а Шауб працягваў выкручваць яго руку. Нарэшце Равіно, скруціўшыся ад болю, прахрыпеў: «Чаго вы хочаце?» «Неадкладнай выдачы Артура Доуля», – сказаў я. «Зразумела», – скрыгочучы зубамі, адказаў Равіна. «Я пазнаў ваша аблічча. Ды адпусціце ж руку, чорт вазьмі. Я праведу вас да яго». Шауб адпусціў руку роўна настолькі, каб прывесці яго ў сябе. Ён ужо губляў прытомнасць. Равіно правёў нас да камеры, у якой вы былі зняволены, і паказаў вачамі на ключ. Я адчыніў дзверы і ўвайшоў у камеру разам з Равіно і Шаубам. Нашым вачам прадстала невесёлая карціна. Спеленыўшыся, як немаўля, выскручваліся ў апошніх курчы, падобна на палову раздушанаму чарвю. У камеры стаяў душаны пах хлору. Шауб, каб не возіцца больш з Равіно, лёгка ўдарыў яго знізу ў сківіцу, адчаго доктар паваліўся на падлогу, як мях. Мы, задыхаючыся, выцягнулі вас з камеры і зачынілі дзверы. А Равіно? Ён. Калі задохнецца, то вялікая бяда, вырашылі мы. Але яго, верагодна, вызвалілі і прывялі ў сябе пасля нашага сыходу. Выйшлі мы з гэтага асінага гняда даволі ўдала, калі не лічыць, што нам давялося расстрэльваць астатнія патроны ў сабак. І вось вы тут. Доўга я праляжаў без прытомнасці. 10 гадзін. Лекар толькі што сышоў, калі ваш пульс і дыханне аднавіліся, і ён пераканаўся, што вы па-за небяспекай. Так, дарагі мой, паціраючы рукі, працягваў Ларэ, нас чакаюць гучныя працэсы. Равіно сядзе на лаву падсудных разам з прафесарам Кернам. Я гэтую справу так не пакіну. Але спачатку трэба знайсці жывую ці мёртвую галаву майго бацькі, ціха прамовіў Артур. Зноў без цела.
Прафесар Керн быў так абрадаваны нечаканым вяртаннем Брыкі, што нават забыўся яе адчахварыць. Тым не менш, было і не да таго. Джону прыйшлося несці Брыкі на руках, прычым яна стагнала ад болю. «Доктар, прабачце мяне», — сказала яна, убачыўшы Керна. «Я не паслухалася вас». «І самі сябе пакаралі», — адказаў Керн, дапамагаючы Джону класці ў цэкачку на ложак. «Божа, я не зняла нават паліто. Дазвольце, я дапамагу вам гэта зрабіць». Керн пачаў асцярожна здымаць з Брыкі паліто, у той жа час назіраючы за ёй вопытным вокам. Твар яе на дзіва амаладзіўся і пасвяжэў. Ад маршчын не засталося і следу. «Працоўны рэжым залоз унутранай секрэцыі», — падумаў ён. Маладое цела Анжэлікі Гай амаладзіла галаву Брыкі. Прафесар Керн ужо даўно ведаў, чыё цела ён выкраў у моргу. Ён уважліва сачыў за газетамі і іранічна пасмейваўся, чытаючы пра пошукі бясследна зніклай Анжэлікі Гай. «Асцярожней. Нога баліць», — скаласнулася Брыкі, калі Керн павярнуў яе на іншы бок. «Датанцаваліся, я ж вас папярэджваў. Увайшла сядзелка, пажылая жанчына з тупаватым выразам твару». «Раздзеньце яе», — кіўнуў Керн на Брыкі. «А дзе ж мадмуазель Ларан?» — здзівілася Брыкі. «Яе тут няма. Яна захварэла». Керн адвярнуўся, пабуркаў пальцамі па спінцы ложка і выйшаў з пакоя. «Вы даўно служыце ў прафесара Керна?» — спытала Брыкі новую сядзелку. Та таямніча прамычала нешта незразумелае, паказваючы на свой рот. «Не мае», — здагадаўся Брыкі. «І пагаварыць няма з кім будзе». Сядзелка маўчкі зняла паліто і выйшла. Зноў з'явіўся Керн. «Пакажыце вашу нагу». «Я шмат танцавала», — пачала Брыкі сваю пакаянную споведь. Хутка адкрылася рана на ступне. «Я не звярнула ўвагі. І працягвалі танцаваць. Не танцаваць было балюча, але некалькі дзёлаў тэніс. Гэта такая цудоўная гульня». Керн, слухаючы шчымлівую размову Брыкі, старанна аглядаў ногу і ўсё больш насупляўся. Нога распухла да калена і пачарнела, ён націснуў у некалькіх месцах. «О, балюча!» — закрычала Брыкі. «Ліхаманіць?» «Так, з учарашняга вечара». Керн выняў сігару і закурыў. «Сітуацыя вельмі сур'ёзная. Вось да чаго давадзіць непаслушэнства. З кім гэта вы намерыліся гуляць у тэніс?» Брыкі збянтэжылася. «З адным знаёмым маладым чалавекам. Не раскажацца, што з вамі здарылася з таго часу, як вы уцеклі ад мяне. Я была ў сваёй сяброўкі. Яна вельмі здзівілася, убачыўшы мяне жывой. Я сказала ёй, што мая рана аказалася несмяротнай і што мяне вылечылі ў бальніцы. Пра мяне і галовы вы нічога не казалі?» «Вядома, не», — пераканаўча адказала Брыкі. «Дзіўна было б казаць. Мяне б лічылі вар'яткай». Керн уздыхнуў з палёгкай. «Усё абышлося лепш, чым я мог меркаваць», — падумаў ён. «Але што з маёй нагой, прафесар? Баюся, што яе давядзецца адрэзаць». Вочы Брыкі асвятліліся жахам. «Адрэзаць нагу? Маю нагу? Зрабіць мяне калікай». Керну самому не хацелася зневажаць цела, здабытае і ажыўленае з такой цяжкасцю. І эфект дэманстрацыі шмат губляе, калі прыйдзецца паказваць калеку. Добра было б абысціся без ампутацыі нагі, але наўрад ці гэта магчыма. Магчыма, можна будзе прымацаваць новую нагу. Не турбуйцеся, пачакаем да заўтра. Я яшчэ вас наведаю», — сказаў Керн і выйшаў. На змену яму зноў прыйшла маўклівая медсёстра. Яна прынесла кубак з булёнам і грэнкі. У Брыкі не было апетыту. Яе калаціла, і яна, нягледзячы на настойлівыя жэсты медсёстры, не здолела з'есці больш за 2 лыжкі. «Забярыце, я не магу», — медсёстра выйшла. «Трэба было спачатку вымераць тэмпературу», — пачула Брыкі голас Керна, які даносіўся з іншага пакоя. «Няўжо вы не ведаеце такіх простых рэчаў? Я ж вам гаварыў». Зноў увайшла медсёстра і працягнула Брыкі тэрмометр. Хворая пакорліва паставіла тэрмометр. І калі выняла яго і зірнула, ён паказваў 39. Медсёстра запісала тэмпературу і села каля хворай. Брыкі, каб не бачыць тупога і абыякавага твару медсёстры, павярнула галаву да сцяны. Нават гэты нязначны паварот выклікаў боль у назе і ў ніжняй частцы жывата. Брыкі глуха застагнала і зачыніла вочы. Яна падумала пра Ларэ. «Мілы, калі я яго ўбачу». А 9 гадзіне вечара ліхаманка ўзмацнілася, пачаўся бред. Брыкі здавалася, што яна знаходзіцца ў каюце яхты. Хваляванне ўзмацняецца, яхту хістае, і ад гэтага ў грудзях падымаецца агідны клубок і падступае да горла. Лара кідаецца на яе душыць. Яна вскрыквае, мітусіцца па ложку. Нешта вільготнае і халоднае дакранаецца да яе ілба і сэрца. Кашмары знікаюць. Яна бачыць сябе на тэніснай пляцоўцы разам з Ларэ. Скрозь лёгкую заграджальную сетку сіняе мора. Сонца не памірае, галава баліць і круціцца. Каб толькі не так балела галава. Гэта жудаснае сонца. Я не магу прапусціць мяч.
і яна з нацяженням сочить за рухами Ларе, які піднімає ракетку для удару. «Плей!» – кричить Ларе, зяючи зубами на яркім сонці, і перш чим яна поспіла відказати, кидає м'яч. «Аут!» – гучно відказує Брике, радуючися помилці Ларе. Протягвається гулять у теніс, чує яна чистий неприємний голос і відчиняє очі. Перед йою, нахилившися, стоїть Керн і тримає її за руку. Йон лічить пульс. Потім оглядає її нагу і незадоволено киває головою. «Который час?» – питається Брике, з тяжкостю ворочаючи язиком. «Другая година ночі. Вось що, милая попригуння, вам прийдеться ампутувати нагу. Що гэта значить?» «Калі?» «Зараз. Цягнуць больш нельга ні одної години, інакш почнеться агульне зараження». Думки Брике блитаються. Яна чує голос Керна, як у сне, і з тяжкістю розуміє його слови. «І високо адрезать?» – каже яна амаль абыякава. Вось так, Керн хутка правадзіць рабром далоні ўнізе жывата. Ад гэтага жэсту ў Брыке халадзее жывот. Свядомасць яе ўсё больш праясняецца. «Не-не, з жахам», – кажа яна. «Я не дазволю. Я не хочу». «Вы хочаце памерці?» – спакойна пытаецца Керн. «Не. Тады выбірайце адно з двух. А як жа Ларе? Бо ён мяне любіць», – лепеча Брыке. «Я хочу жыць і быць здаровай. А вы хочаце адабраць усё. Вы страшны, я баюся вас, ратуйце мяне». Яна ўжо зноў марыла, крычала і спрабавала ўстаць. Сядзелка з цяжкасцю ўтрымувала яе. Хутка на дапамогу быў выкліканы Джон. Тым часам Керн хутка працаваў у суседнім пакоі, рыхтуючыся да аперацыі. Роўна ў 2 гадзіны ночі Брыке паклалі на аперацыйны стол. Яна прыйшла ў сябе і моўчкі глядзела на Керна, так як глядзяць на свайго ката асуджаныя на смерць. «Пашкадуйце», – нарэшце прашаптала яна. «Ратуйце». Маска апусцілася на яе твар. Сядзелка ўзялася за пульс. Джон усё шчыльней прыціскаў маску. Брыке страціла прытомнасць. Яна апрытомнела ў ложку. Галава кружылася. Яе ванітавала. Смутна ўспомніла аб аперацыі і, нягледзячы на страшную слабасць, прыпадняўшы галаву, зірнула на нагу і ціха застагнала. Нога была адрэзаная вышэй калена і моцна забінтаваная. Керн стрымаў сваё слова. Ён зрабіў усё, каб магчыма меней знявечыць цела Брыке. Ён пайшоў на рызыку і правёў ампутацыю з такім разлікам, каб можна было зрабіць пратэз. Увесь дзень пасля аперацыі Брыке адчувала сябе здавальняюча, хоць ліхаманка не спынялася, што вельмі непакоіла Керна. Ён заходзіў да яе кожную гадзіну і аглядаў нагу. «Што ж я цяпер буду рабіць без нагі?» – пыталася яго Брыке. «Не хвалюйцеся, я вам зраблю новую нагу, лепшую за ранейшую», – супакойваў яе Керн. «Танцаваць будзеце». Але твар яго нахмурыўся. Нага пачырванела вышэй адрэзанага месца і апухла. Да вечара жар узмацніўся. Брыке пачала кідацца, стогнаць і блытацца ў думках. 11 гадзін вечара тэмпература паднялася да 40,6. Керн злукавата вылаяўся, яму стала ясна, што пачалося агульнае заражэнне крыві. Тады, не думаючы аб выратаванні цела Брыке, Керн вырашыў адваяваць у смерці хаця б частку экспаната. Калі прамыць яе крывяныя сасуды антысептычным, а затым фізіялагічным растворам і пусціць свежую здаровую кроў, галава будзе жыць. І ён загадаў зноў перанесці Брыке на аперацыйны стол. Брыке ляжала без свядомасці і не адчула, як востры скальпель хутка зрабіў надрэз на шыі, вышэй чырвоных швоў, што засталіся пасля першай аперацыі. Гэты надрэз аддзяляў не толькі галаву Брыке ад яе прыгожага маладога цела. Ён адсякаў ад Брыке ўвесь свет, усе радасці і надзеі, якімі яна жыла. Тома памірае другі раз. Галава Тома слабела з кожным днём. Тома не быў прыстасаваны да жыцця аднаго свядомасці. Каб адчуваць сябе добра, яму трэба было працаваць, рухацца, падымаць цяжары, стамляць сваё магутнае цела, потым шмат есці і моцна спаць. Ён часта закрываў вочы і ўяўляў, як, напружваючы сваю спіну, падымае і носіць цяжкія мяхі. Яму здавалася, што ён адчувае кожны напружаны мускул. Адчуванне было такім рэальным, што ён адкрываў вочы ў надзеі ўбачыць сваё моцнае цела. Але пад ім па-ранейшаму бачыліся толькі ножкі стала. Тома скрыгатала зубамі і зноў закрываў вочы. Каб разварушыць сябе, ён пачынаў думаць пра вёску. Але тут жа ён успамінаў і пра сваю нявесту, якая назаўсёды была страчана для яго. Не раз ён прасіў Керна хутчэй даць яму новае цела, а той з усмешкай адгаворваўся. «Усё яшчэ не знаходзіцца адпаведнага, пацярпі крыху». «Хоць бы якое занядбанае цэлца», – прасіў Тома, настолькі вялікае было яго жаданне вярнуцца да жыцця. «Са звычайным цэлам ты прападзеш». «Табе трэба здаровае цела», – адказваў Керн.
Тома чакаў, дні праходзілі адзін за адным, а яго галава ўсё яшчэ тырчала на высокім стале. Асабліва мучылі бессонныя ночы. Ён пачаў галюцыніраваць. Пакой круціўся, расцілаўся туман, і з туману паказвалася галава каня. Узыходзіла сонца, на двары бегала сабака, куры ўздымалі шум, і раптам аднекуль вылетаў роўны грузавік і накіроўваўся на Тома. Гэтая карціна паўтаралася бясконца, і Том паміраў бясконцую колькасць разаў. Каб пазбавіцца ад кашмараў, Тома пачынаў шаптаць песні. Яму здавалася, што ён пяе або лічыць. Аднойчы яго захапіла адна забава. Том паспрабаваў ротам затрымаць паветраную плынь. Калі ён раптоўна адкрыў рот, паветра вырывалася адтуль з цікавым шумам. Тома гэта спадабалася, і ён пачаў сваю гульню зноў. Ён затрымліваў паветра да таго часу, пакуль яно само не прарывалася праз сціснутыя губы. Том пачаў паварочваць пры гэтым язык. Атрымліваліся вельмі смешныя гукі. А колькі секунд ён можа трымаць струю паветра? Тома пачаў лічыць. 5, 6, 7, 8. Шшш! Паветра прарвалася. Яшчэ. Трэба давесці да дзясятка. 1, 2, 3, 6, 7, 9, 11, 12. Сціснутае паветра раптам ударыла ў нёба з такой сілай, што Том адчуў, як галава яго прыўзнялася на сваёй падстаўцы. Такім чынам можа зляцець са свайго месца, падумаў Тома. Ён коса зірнуў і ўбачыў, што кроў разлілася па шкляной паверхні падстаўкі і капала на падлогу. Відавочна, паветраная струя, падняўшы яго галаву, аслабіла трубкі, устаўленыя ў крывяносныя пасудзіны шыі. Галава Тома была ў жаху. Няўжо канец? І сапраўды свядомасць пачала мутнець. У Тома з'явілася такое адчуванне, быццам яму не хапае паветра. Гэта кроў, якая жыўла яго галаву, ужо не магла пранікаць у яго мозг у дастатковай колькасці, дастаўляючы жыццёва неабходны кісларод. Ён бачыў сваю кроў, адчуваў сваё павольнае знікненне, ён не хацеў паміраць. Свядомасць чаплялася за жыццё, жыць ува што б там ні стала. Дачакацца новага цэла, абяцанага Кернам. Тома стараўся асадзіць сваю галаву ўніз, скарачаючы мышцы шыі, спрабаваў разгойдвацца, але толькі пагаршаў сваё становішча. Шкляныя наканечнікі трубак яшчэ больш выхадзілі з вен. З апошняй праменьчыкамі свядомасці Тома пачаў крычаць так, як ён ніколі не крычаў у жыцці. Але гэта ўжо не быў крык, гэта было перадсмяротнае хрыпенне. Калі чуйна з печы Джон прачнуўся ад гэтых незнаёмых гукаў і выбег у пакой, галава Тома ледзь варушыла губамі. Джон, як умеў, устанавіў галаву на месца, усадзіў трубкі глыбей і старанна выцер кроў, каб прафесор Керн не ўбачыў слядоў начнога здарэння. Раніцай галава Брыкі, аддзеленая ад цела, ужо стаяла на сваім старым месцы, на металічным століку са шкляной дошкай, і Керн прывадзіў яе ў свядомасць. Калі ён прамыў галаву ад астаткаў сапсаванай крыві і пусціў струмень нагрэтай да 37 градусаў свежай здаровай крыві, твар Брыкі паружавіў. Праз некалькі хвілін яна адкрыла вочы і, яшчэ нічога не разумеючы, уставілася на Керна. Потым з відавочным намаганнем паглядзела ўніз, і яе вочы пашырыліся. «Зноў без цэла», – прашаптала галава Брыкі, і вочы яе напаўніліся слязьмі. Цяпер яна магла толькі шыпець. Галасавыя звязкі былі перарэзаны вышэй старога сячэння. «Цудоўна», – падумаў Керн, – сасуды хутка напаўняюцца вадкасцю, калі толькі гэта не сухаста ў слёзных каналах. Аднак на слёзы не варта траціць каштоўную вадкасць. «Не плачце і не сумуйце, мадэмуазель Брыкі. Вы жорстка пакаралі самі сябе за ваша непаслушэнства, але я зраблю для вас новае цэла, лепшае за ранейшае. Трэба яшчэ крыху пачакаць». І адышоўшы ад галавы Брыкі, Керн падышоў да галавы Тома. «Ну як наш фермер пажывае?» Керн раптам нахмурыўся і ўважліва паглядзеў на галаву Тома. Яна выглядала вельмі кепска. Скура пацямнела. Рот быў напалову адкрыты. Керн аглядзеў трубкі і абрушыўся з лаянкай на Джона. «Я думаў, Тома спіць», – апрадваўся Джон. «Сам ты праспаў, асёл!» Керн пачаў займацца каля галавы. «Ах, якая жахлівасць!» – шыпела галава Брыкі. «Ён памёр. Я так баюся нябожчыкаў». «Я таксама баюся памерці. А чаго ён памёр? Закрыю яе кран з паветранай струёй», – гнеўна загадаў Керн. Брыкі змоўкла на палову слова, але працягвала спалохана і прасіцельна глядзець у вочы доглядчыцы, бяссільна шавялячы вуснамі. «Калі праз 20 хвілін я не верну галаву да жыцця, яе застанецца толькі выкінуць», – сказаў Керн. Праз 15 хвілін галава падавала некаторыя прыкметы жыцця. Павекі і вусны яе задрыжалі, але вочы глядзелі тупа, бессэнсоўна. Яшчэ праз 2 хвіліны галава прамавіла некалькі несувязных слоў. Керн ужо святкаваў перамогу.
але галава раптам зноў змоўкла. Ні адзін нерв не дрыжаў на твары. Керн паглядзеў на тэрмометр. Тэмпература трупа. Канец. І забыўся пра прысутнасць брыкі, ён са злосцю пацягнуў галаву за густыя валасы, сарваў са стала і кінуў у вялікі металічны таз. Вынесці яе на лёднік. Трэба будзе зрабіць аўтапсію. Афрыканец хутка схапіў таз і выйшаў. Галава брыкі глядзела на яго расплюшчанымі ад жаху вачыма. У кабінеце Керна зазваніў тэлефон. Керн з усмешкай кінуў на падлогу цыгару, якую збіраўся закурыць, і пайшоў да сябе, моцна ляснуўшы дзвярыма. Званіў Равіно. Ён паведаміў, што адправіў Керну з пасланцам ліст, які ён павінен быў ужо атрымаць. Керн спусціўся ўніз і сам выцягнуў ліст з паштовай скрынкі на дзвярах. Падымаючыся па лесвіцы, Керн нервава разарваў канверт і пачаў чытаць. Равіно паведамляў, што Артур Доуэль, пракраўшыся ў яго клініку пад выглядам хворага, выкраў мадмуазель Ларан і ўцёк сам. Керн спатыкнуўся і ледзь не ўпаў на лесвіцы. Артур Доуэль, сын прафесара, ён тут. І ён, канешне, ведае ўсё. З'явіўся новы вораг, які не злітуецца з ім. У кабінеце Керн спаліў ліст і пачаў крочыць па дыване, абдумваючы план дзеянняў. Знішчыць галаву прафесара Доуэля? Гэта ён заўсёды можа зрабіць за одну хвіліну, але галава яшчэ патрэбна яму. Неабходна толькі будзе прыняць меры, каб гэтыя доказы не трапілі на вочы чужых. Магчымы ператрус, уварванне ворага ў яго дом. Потым неабходна паскорыць дэманстрацыю галавы брыкі. Пераможцаў не судзяць. Што б ні казалі Ларан і Артур Доуэль, Керну будзе лягчэй змагацца з імі, калі яго імя будзе акружана водарам агульнага прызнання і павагі. Керн узяў трубку, выклікаў сакратара навуковага таварыства і папрасіў заехаць да яго для перамоў аб правядзенні пасяджання, на якім ён, Керн, будзе дэманстраваць вынікі сваіх найноўшых прац. Потым Керн патэлефанаваў у рэдакцыі найбольшых газет і папрасіў прыслаць інтэрв'юераў. Трэба наладзіць газетны рэзананс вакол найвялікшага адкрыцця прафесара Керна. Дэманстрацыю можна будзе правесці праз 3 дні, калі галава брыкі крыху прыйдзе ў сябе пасля ўзрушэння і прызвычаіцца да думкі аб страце цела. А цяпер. Керн прайшоў у лабараторыю, парушыў шафкі, дастаў шпрыц, бунзінавую гарэлку, узяў вату, скрыню з надпісам «Парафін» і накіраваўся да галавы прафесара Доуэля. Змоўшчыкі. Домік Ларе служыў штаб-кватэрай змоўшчыкаў. Артура Доуэля Ларе, Шауба і Ларан. На агульным савеце было вырашана, што Ларан рызыкоўна вярцца ў сваю кватэру. Але паколькі Ларан хацела хутчэй пабачыцца з маці, Ларе адправіўся да мадам Ларан і прывёз яе ў свой домік. Убачыўшы дачку жывой і непашкоджанай, старушка ледзь не страціла прытомнасць ад радасці. Ларе давялося падхапіць яе пад руку і пасадзіць у крэсла. Маці і дачка размясціліся ў 2 пакоях 3-го паверха. Радасць мадам Ларан была засмучана толькі тым, што Артур Доуэль, выратавальнік яе дачкі, усё яшчэ ляжаў хворы. На шчасце, ён не занадта доўга падвяргаўся ўздзеянню атрутнага газу. Дало сваё і выключна здаровае цела. Мадам Ларан і яе дачка па чарзе дзяжурылі каля пасцелі хворага. За гэты час Артур Доуэль моцна сябраваў з Лоранамі, а Мары Лоран даглядала за ім больш, чым уважліва. Не маючы магчымасці дапамагчы галаве бацькі, Лоран пераносіла свае клопы на сына, здавалася. Але была яшчэ адна прычына, якая прымушала ёй неахвотна саступаць сваёй маці месца даглядальніцы. Артур Доуэль быў першым мужчынам, які паразіў яе дзявачую ўяву. Знаёмства з ім адбылося ў рамантычнай абстаноўцы. Ён, як рыцар, выкраў яе, вызваліўшы з страшнага дома Равіно. Трагічны лёс яго бацькі накладваў на яго самога адбітак трагічнасці. А яго асабістыя якасці, мужнасць, сіла і маладасць завяршалі чараванне, якому цяжка было не паддацца. Артур Доуэль сустракаў Мары Ларан не менш ласкавым позіркам. Ён лепш разбіраўся ў сваіх пачуццях і не хаваў ад сябе, што яго ласкавасць – гэта не толькі абавязак хворага ў адносінах да сваёй уважлівай даглядальніцы. Нежныя позіркі маладых людзей не ўскальзалі ад акружаючых. Маці Ларан выказвала выгляд, што нічога не заўважае. Хаця, відаць, яна цалкам ухваляла выбар сваёй дачкі. Шауб, у сваім захапленні спортам, пагардліва ставячыся да жанчын, усміхаўся насмешліва і ў душы шкадаваў Артура. А Ларэ цяжка ўздыхаў, баючыся зайздросціць чужому шчасцю, і міжвольна ўспамінаў цудоўнае цела Анжэлікі. Прычым цяпер на гэтым целе ён часцей прадстаўляў галаву брыкі, а не гай. Ён нават сам злаваўся на сябе за гэтую змену, але апраўдваў сябе тым, што тут працуе толькі закон асацыяцыі.
Галава Брыкі ўсюды ішла за цэлым гай. Артур Доуэль не мог дачакацца таго часу, калі доктар дазволіць яму хадзіць. Але Артуру было дазволена толькі размаўляць, не ўстаючы з ложка, прычым навакольным быў дадзены загад берагчы лёгкія Доуэля. Ён паволі-няволі мусіў узяць на сябе ролю старшыні, які выслухоўвае меркаванні іншых і толькі коратка пярэчыць або рэзюмуе спрэчкі. А спрэчкі бывалі бурныя. Асаблівую гарачасць уносілі Лара і Шауб. Што рабіць з Равіна і Кернам? Шауб чамусьці вызначыў сабе ў ахвяру Равіна і распрацаваў планы разбойных нападаў на яго. Мы не паспелі дабіць гэтага сабаку. А яго неабходна знішчыць. Кожнае дыханне гэтага пса паганьвае зямлю. Я супакоюся толькі тады, калі задушу яго ўласнымі рукамі. Вось вы кажаце, гарачыўся ён, звяртаючыся да Доуэля, што лепш перадаць усю гэтую справу суду і ката. Але ж Равіна сам казаў нам, што ў яго ўлада куплена. Мясцовыя, устаўляў слова Доуэль. Пачакайце, Доуэль умяшаўся ў размову Лара. Вам шкодна размаўляць. І вы, Шауб, не аб тым думаеце, аб чым трэба. З Равіна мы заўсёды зможам разлічыцца. Нашай найбліжэйшай мэтаю павінна быць раскрыццё злачынства Керна і выяўленне галавы прафесара Доуэля. Нам трэба якім-небудзь спосабам пранікнуць да Керна. Але як вы пранікнеце? Спытаў Артур. Як? Ну як пранікаюць узломшчыкі і злодзеі? Вы не ўзломшчык, гэта таксама немалае майстэрства. Лара задумаўся, потым пляснуў сябе па лбе. Мы запросім на гастролі Жана. Брыкі раскрыла мне як сябру таямніцу яго прафесій, ён будзе польшаны. Адзіны раз у жыцці здзейсніць узлом дзвярных замкоў нескарыслівых матываў. А калі ён не настолькі бескарыслівы, мы заплацім яму. Ён можа толькі пракласці нам шлях і схавацца з тэатральных падмосткаў, перш чым мы выклічам паліцыю, а гэта мы, вядома, зробім. Але тут яго запал астудзіў Артур Доуэль. Ціхім і павольным голасам ён пачаў гаварыць. Я думаю, што ўся гэтая рамантыка ў дадзеным выпадку не патрэбна. Керн, верагодна, ужо ведае ад Равіна пра маё прыбыццё ў Парыж і ўдзел у выкраданні мадмуазель Ларан. Значыць, мне больш няма сэнсу захаваць інкогніта. Гэта першае. Далей я сын. Спачылага прафесара Доуэля, і таму маю законнае права, як кажуць юрысты, уступіць у справу, запатрабаваць судовага расследавання ператрусу. Зноў судовае. Безнадзейна, махну рукой Лара, заблытаюць вас юрыдычныя кручкі, і Керн выкруціцца. Артур закашляўся і мімаволі зморшчыўся ад болю ў грудзях. Вы занадта шмат размаўляеце, клапатліва сказала мадам Ларан, што сядзела побач з Артурам. Нічога, адказаў ён, расціраючы грудзі. Гэта зараз пройдзе. У гэты момант у пакой увайшла Мары Ларан, чымсьці моцна ўзбуджаная. Вось чытайце, сказала яна, працягваючы Доуэлю газету. На першай старонцы буйнымі літарамі было надрукавана сенсацыйнае адкрыццё прафесара Керна. Другі падзагаловак больш дробным шрыфтам. Дэманстрацыя ажыленай чалавечай галавы. У замецы паведамлялася, што заўтра вечарам у навуковым таварыстве выступае з дакладам прафесар Керн. Даклад будзе суправаджацца дэманстрацыяй ажыўленай чалавечай галавы. Далей апісвалася гісторыя прац Керна, пералічваліся яго навуковыя працы і праведзеныя ім бліскучыя аперацыі. Пад першай заметкай быў змешчан артыкул, падпісаны самім Кернам. У ёй у агульных рысах выкладалася гісторыя ягоных эксперыментаў па ажыўленню галаваў, спачатку сабак, а потым людзей. Лоран з напружаным увагай сачыла то за выразам твару Артура Доуэля, то за поглядам яго вачэй, якія пераходзілі з радка на радок. Доуэль заховаў знешні спакой. Толькі напрыканцы чытання на яго твары з'явілася і знікла сумная ўсмешка. «Гэта ж абуральна!» — усклікнула Мары Ларан, калі Артур маўчкі вярнуў газету. «Гэты негоднік ні слова не згадаў пра ролю вашага бацькі ва ўсім гэтым сенсацыйным адкрыцці. Не гэтага я так не магу пакінуць». Шчокі Лоран палалі. «За ўсё, што зрабіў Керн са мной, з вашым бацькам, з вамі, з тымі нешчаслівымі галовамі, якія ён у вас красіў для пекла бесцялеснага існавання, ён павінен панесці пакаранне. Ён павінен даць адказ не толькі перад судом, але і перад грамадствам. Было б велізарнай несправядлівасцю дапусціць яго трыумфаваць хаця б адну гадзіну. Што ж вы хочаце?» — ціха спытаў Доуэль. «Сапсаваць яму трыумф», — гарача адказала Лоран. «З'явіцца на пасяджанне навуковага таварыства і публічна кінуць у твар Керну абвінавачанне ў тым, што ён забойца, злачынца, злодзей». Мадам Лоран была не на жарт занепакоеная. Толькі цяпер яна зразумела, як моцна расшатаныя нервы яе дачкі.
Упершыню маці бачыла сваю лагодную, стрыманую дачку ў такім узрушаным стане. Мадам Лоран спрабавала яе супакоіць, але дзяўчына, здавалася, нічога не заўважала вакол. Яна ўся гарэла абурэннем і жаданнем памсты. Лара і Шауп з здзіўленнем глядзелі на яе. Сваёй гарачнасцю і няўтаймаваным гневам яна перасягнула іх. Маці Ларан прасіўна паглядзела на Артура Доуэля. Ён злавіў гэты позірк і сказаў: «Ваш учынак, мадмуазель Ларан, якім бы высакароднымі пачуццямі не дыктоваўся, безрассуд». Але Ларан перапыніла яго. «Ёсць безразважлівасць, якая вартая мудрасці. Не думайце, што я хачу выступіць у ролі гераіні абвінаваўцы. Я проста не магу паступіць інакш. Гэта патрабуе маё маральнае пачуццё. Але чаго вы дасягнеце? Вы ж не можаце сказаць пра ўсё гэта судоваму следчаму. Не, я хачу, каб Керн быў публічна пасаромлены. Керн стварае сабе славу на няшчасці іншых, на злачынствах і забойствах. Заўтра ён хоча пажынаць лавры славы, і ён павінен зжаць славу, якую заслужыў. Я супраць гэтага ўчынку, мадмуазель Лоран, сказаў Артур Доуэль, баючыся, што выступленне Лоран можа занадта ўзрушыць яе нервовую сістэму. Вельмі шкада, адказала яна. Але я не адмовлюся ад яго, нават калі б супраць мяне быў цэлы свет. Вы яшчэ не ведаеце мяне. Артур Доуэль усміхнуўся. Гэта юнай гарачнасць яму падабалася, а сама Мары з раскраснелымі шчокамі яшчэ больш. Але ж гэта будзе неабдуманым крокам, пачаў ён ізноў. Вы падвяргаеце сябе вялікай небяспекі. Мы будзем абараняць яе, усклікнуў Лара, узнімаючы руку так, быццам трымаў шпагу, гатовую да ўдару. Так, мы будзем абараняць вас, гучна падтрымліваў сябра Шауп, трасучы кулаком у паветры. Мары Ларан, бачачы гэтую падтрымку, з папрокам паглядзела на Артура. У такім выпадку я таксама буду суправаджаць вас, сказаў ён. У вачах Ларан мільганула радасць, але адразу ж яна нахмурылася. Вам нельга, вы яшчэ не здаровы, а я ўсё-такі пайду. Але і не адкажуся ад гэтай думкі, калі б цэлы свет быў супраць мяне. Вы яшчэ не ведаеце мяне, усміхаючыся, паўтарыў ён яе словы. Спасаваны трыумф. У дзень навуковай дэманстрацыі Керн асабліва старанна аглядзеў галаву Брыке. Вось што, сказаў ён ёй, закончыўшы агляд. Сёння ў 8 вечара вас павязуць на шматлюднае сходжанне. Там вам давядзецца гаварыць. Адказвайце каротка на пытанні, якія вам будуць задаваць. Не гаварыце лішняга. Зразумелі? Керн адкрыў паветраны кран, і Брыке прашыпела. Зразумела, але я прасіла... Дазвольце, Керн выйшаў, не даслухаўшы яе. Хваляванне яго ўсё павялічвалася. Наперадзе была непростая задача – даставіць галаву ў зал пасяджэння навуковага таварыства. Мінімальны штуршок мог апынуцца фатальным для жыцця галавы. Быў падрыхтаваны спецыяльны прыстасаваны аўтамабіль. Столік, на якім знаходзілася галава з усімі апаратамі, паставілі на асаблівую пляцоўку, забяспечаную коламі для перамяшчання па роўнай падлозе і ручкамі для пераносу па лесвіцах. Нарэшце ўсё было гатова. А 7 гадзіне вечара адправіліся ў шлях. Вялізная белая зала была заліта яркім святлом. У партэр дамінавалі шэрыя валасы і бліскучыя лысіны мужчын навукі, апранутых у чорныя фракі і сурдуты. Бліскалі шкельцы акуляраў. Ложы і амфітэатр былі прадстаўлены абранай публіцы, якая мела тое ці іншае дачыненне да навуковага свету. Раскошныя ўборы дам, зяючыя дыяменты нагадвалі атмасферу канцэртнай залы падчас выступленняў сусветных знакамітасцяў. Сцішаны шум тых, хто чакаў пачатку, напаўняў залу. Побач з эстрадай за сваімі столікамі, нібы ажыўлены мурашнік, клапаціліся газетныя карэспандэнты, табуючы алоўкі для стэнаграфічнага запісу. Справа быў усталяваны рад кіноапаратаў, каб занатаваць на плёнку ўсе моманты выступлення Керна і жывой галавы. На эстрадзе змясціўся ганаровы прэзідыум з найбольш буйных прадстаўнікоў навуковага свету. Пасярэдзіне эстрады ўзвышалася кафедра. На ёй мікрафон для перадачы па радыёпрамаў на ўвесь свет. Другі мікрафон стаяў перад галавой Брыке, яна ўзвышалася на правым баку эстрады. Умела і ў меру нанесены макіяж надаваў галаве Брыке свежы і прывабны выгляд, згладжваючы цяжкае ўражанне, якое магла выклікаць галава ў непадрыхтаваных гледачоў. Сядзелка і Джон стаялі каля яе століка. Мары Ларан, Артур Доуэль, Ларэ і Шауп сядзелі ў першым шэрагу, у 2 кроках ад падмосткаў, на якіх стаяла кафедра. Адзін толькі Шауп, не раскрыты нікому, быў у сваім звычайным выглядзе. Ларан з'явілася ў вечернім туалеце і ў капелюшы. Яна нізка трымала галаву, закрываючыся палямі капелюша, каб Керн выпадкова не пазнаў яе.
Артур Доуэль і Лара прыйшлі загрыміраванымі. Іх чорныя бароды і вусы былі зробленыя майстэрскі. Для большай канспірацыі было вырашана, што яны адзін з адным незнаёмыя. Кожны сядзеў маўчкі рассеяным позіркам, ахапляючы суседзяў. Лара быў у прыгнечаным стане. Ён ледзь не страціў прытомнасць, убачыўшы галаву Брыкі. Роўна ў 8 гадзін на кафедру зайшоў прафесар Керн. Ён быў бляклейшы звычайнага, але поўны годнасці. Сход вітаў яго працяглымі апладысментамі, якія не сціхалі. Кінаапарат зашыкалаў. Газетны мурашнік сціх. Прафесар Керн пачаў даклад аб мнімы сваіх адкрыццях. Гэта была бліскучая па форме і спрытна пабудаваная прамова. Керн не забыўся згадаць пра папярэднія, вельмі каштоўныя працы заўчасна памерлага прафесара Доуэля. Але аддаючы належнае працам нябожчыка, ён не забываў і пра свае скромныя заслугі. Для слухачоў не павінна было заставацца ніякіх сумневаў у тым, што ўвесь гонар адкрыцця належыць яму, прафесару Керну. Яго прамова некалькі разаў перарывалася апладысментамі. Сотні дам накіроўвалі на яго біноклі і ларнеты. Біноклі і маноклі мужчын з не меншай цікавасцю накіроўваліся на галаву Брыкі, якая змушана сміхалася. Па знаку прафесара Керна сядзелка адчыніла кран, запусціла паветраны струмень, і галава Брыкі атрымала магчымасць гаварыць. «Як вы сябе адчуваеце?» – спытаў яе старэнькі вучоны. «Дзякуй вам, добра». Голас Брыкі быў глухі і хрыплы. Моцна пушчаная струя паветра выдавала свіст. Гук быў амаль пазбаўлены мадуляцый. І тым не менш, выступленне галавы зрабіла незвычайнае ўражанне. Такую буру апладысментаў не заўсёды даводзілася чуць і сусветным артыстам. Але Брыкі, якая калісьці ўпівалася лаўрамі ад сваіх выступленняў у маленькіх кабачках, на гэты раз толькі стомлена апусціла павекі. Хваляванне Ларан усё росла. Яе пачала трэсці нервовая ліхаманка, і яна моцна сціснула зубы, каб яны не пачалі рытмічна біцца. «Пара», некалькі разаў казала яна сабе, але кожны раз ёй не хапала рашучасці. Абстаноўка душыла яе. Пасля кожнага прапушчанага моманту яна старалася суцэшыцца думкай, што чым вышэй будзе ўзнесены прафесар Керн, тым ніжэй будзе яго падзенне. Пачаліся выступы. На кафедру ўзышоў стары сівенькі дзядок, адзін з найбуйнейшых вучоных. Слабым, надтрэснутым голасам ён гаварыў пра геніяльнае адкрыццё прафесара Керна, пра ўсемагутнасць навукі, пра перамогу над смерцю, пра шчасце мець зносіны з такімі розумамі, якія даруюць свету найвялікшыя навуковыя дасягненні. І ў той момант, калі Ларан менш за ўсё гэтага чакала, нейкі віхор доўга стрымліваемага гневу і нянавісці падхапіў і панёс яе. Яна ўжо не валодала сабою. Яна рынулася на кафедру. Ледзь не збіўшы з ног ашаломленага старога, амаль сагнала яго, заняла яго месца і са смяротна бледным тварам і ліхаманкава гарачымі вачыма фурыі, якая пераследуе забойцу, задушлівым голасам пачала сваю палкую сумбурную прамову. Увесь зал уздрыгнуў пры яе з'яўленні. У першы момант прафесар Керн збянтэжыўся і зрабіў неўпрыкметны рух у бок Лоран, быццам жадаючы ўтрымаць яе. Потым ён хутка павярнуўся да Джона і прашаптаў яму на вуха некалькі слоў. Джон выскачыў у дзверы. У агульным замяшанні ніхто не звярнуў увагі на гэта. «Не верце яму!» – крычала Ларан, указваючы на Керна. «Ён злодзей і забойца!» Ён скраў працы прафесара Доуэля. Ён забіў Доуэля. Ён і зараз працуе з яго галавой. Ён мучыць і катаваннем прымушае працягваць навуковыя эксперыменты, а потым выдае іх за свае адкрыцці. Мне сам Доуэль казаў, што Керн атруціў яго. Смятэнне ў публіцы перарастаў у паніку. Многія падскочылі са сваіх месцаў. Нават некаторыя карэспандэнты ўронілі алоўкі і застылі ў ашаломленых позах. Толькі кінааператар узмоцнена круціў ручку апарата, радуючыся нечаканаму труку, які гарантаваў плёнцы паспех сенсацыі. Прафесар Керн цалкам авалодаў сабою. Ён стаяў спакойна, з усмешкай шкадавання на твары. Дачакаўшыся моманту, калі нервовы спазм зраў горла Ларан, ён скарыстаўся наступіўшай паўзай, павярнуўся да стаячых у дзвярах кантралёраў аўдыторыі і сказаў ім уладарным тонам: «Увядзіце яе! Няўжо вы не бачыце, што ў яе прыступ вар'яцтва?» Кантралёры кінуліся да Ларан. Але перш чым яны паспелі прабрацца да яе праз натоўп, Лары, Шап і Доуэль падбеглі да яе і вывелі ў калідор. Керн правадзіў усю групу падазроным позіркам. У калідоры Ларан спрабавалі затрымаць паліцкія, але маладым людзям удалося вывесці яе на вуліцу і пасадзіць у аўтамабіль. Яны з'ехалі. Калі хваляванне некалькі ўцішылася, прафесар Керн узышоў на кафедру і выбачыўся перад сходам за сумны інцыдэнт.
Ларан – дзяўчына нервовая і істэрычная. Яна не вытрымала тых моцных перажыванняў, якія ёй даводзілася зведваць, праводзячы дзень за днём у грамадстве штучна ажыўленай мной галавы трупа Брыке. Псіхіка Ларан зламалася. Яна пацярпела крах розуму. Гэтая прамова была праслухана пры жудаснай цішы залы. Раздаліся некалькі апладысментаў, але яны былі заглушаны шыканнямі. Будто падзея смерці пранеслася над залам, і сотні вачэй цяпер ужо глядзелі на галаву Брыке з жахам і жалем, як на выхадца з магілы. Настрой сабраных быў сапсаваны безнадзейна. Многія з публікі сышлі, не чакаючы заканчэння, хутка прачыталі загадзя падрыхтаваныя прамовы, прывітальныя тэлеграмы, акты аб выбары прафесара Керна ганаровым членам і доктарам розных інстытутаў і акадэмій навук, і сход быў закрыты. За спіной прафесара Керна з'явіўся афрыканец і, незаўважна кіўнуўшы яму, стаў рыхтаваць да зваротнай адпраўкі галаву Брыке, якая адразу змарнела, стала змучанай і напалоханай. Застаўшыся адзін у закрытым аўтамабілі, прафесар Керн даў волю сваёй злосці. Ён сціскаў кулакі, скрыгатаў зубамі і так-сяк-так лаяўся, што шафёр некалькі разоў стрымліваў ход аўтамабіля і пытаўся па слыхавай трубцы. Алё? Апошняя сустрэча. Раніцай на другі дзень пасля няшчаснага выступу Керна ў навуковым грамадстве. Артур Доуэль з'явіўся да начальніка паліцыі, назваў сябе і заявіў, што ён прасіць правесці вобшук у кватэры Керна. Ператрус у кватэры прафесара Керна ўжо правадзілі мінулай ноччу, суха адказаў начальнік паліцыі. Ніякіх вынікаў той ператрус не даў. Заява мадмуазель Ларан, як і варта было чакаць, аказалася пладам я разбуранага ўяўлення. Хіба вы не чыталі пра гэта ў ранішніх газетах? Чаму вы так лёгка дапусцілі, што заява мадмуазель Ларан з'яўляецца пладам разбуранага ўяўлення? Бо, самі падумайце, адказаў начальнік паліцыі. Гэта цалкам немагчымая рэч, і потым ператрус пацвердзіў. Вы дапытвалі галаву мадмуазель Брыке? Не, мы не дапытвалі ніякіх галаў, адказаў начальнік паліцыі. Дарэмна. Яна таксама магла пацвердзіць, што бачыла галаву майго бацькі. Яна асабіста паведаміла мне пра гэта. Я настойваю на правядзенні паўторнага ператрусу. Не маю для гэтага ніякіх падстаў, рэзка адказаў начальнік паліцыі. Няўжо падкуплены Кернам, падумаў Артур. І потым, працягваў начальнік паліцыі, паўторны вобшук можа толькі ўзбураць грамадскае абурэнне. Грамадства ўжо дастаткова абуранае выступленнем гэтай шалёнай Ларан. Імя прафесара Керна ва ўсіх на вуснах. Ён атрымлівае сотні лістоў і тэлеграм з выказваннямі спачування яму і абурэння на ўчынак Ларан. І тым не менш я настойваю, што Керн здзейсніў некалькі злачынстваў. Нельга неабгрунтавана кідаць такія абвінавачванні, настаўляльна сказаў начальнік паліцыі. Дык дайце ж мне магчымасць абгрунтаваць іх, запярэчыў Доуэль. Гэтая магчымасць ужо была вам прадастаўлена. Улады правялі ператрус. Калі вы катэгарычна адмаўляецеся, я буду вымушаны звярнуцца да пракурора, сказаў Артур рашуча і падняўся. Нічога не магу для вас зрабіць. І адказаў начальнік паліцыі, таксама падымаючыся. Упамінанне пра пракурора, аднак аказала свой уплыў. Трохі падумаўшы, ён сказаў: «Я, мабыць, мог бы зрабіць распараджанне пра правядзенне паўторнага вобшуку, але, так сказаць, неафіцыйным парадкам. Калі ператрус дасць новыя звесткі, тады я паведамлю аб гэтым пракурору. Ператрус павінен быць праведзены ў маёй прысутнасці, мадмуазель Ларан і майго сябра Ларэ. Ці не занадта многа? Не усе гэтыя асобы могуць аказаць істотную дапамогу». Начальнік паліцыі развёў рукамі і, уздыхнуўшы, сказаў: «Добра. Я камандзірую некалькі агентаў паліцыі ў ваша распараджанне. Запрашу і следчага». А 11 гадзіне раніцы Артур ужо званіў у дзверы Керна. Афрыканец Джон прытваў цяжкую дубовую дзвер, не знімаючы ланцужок. Прафесар Керн не прымае. Паліцэйскі, што выйшаў наперад, прымусіў Джона прапусціць нечаканых гасцей у кватэру. Прафесар Керн сустрэў іх у сваім кабінеце, прыняўшы выгляд пакрыўджанай добрадзейнасці. «Прашу вас», — сказаў ён ледзяным тонам, шырока расхінуўшы дзверы лабараторыі і кінуўшы знішчальны погляд на Ларан. Следчы Ларан Артур, Доуэль, Керн, Ларэ і двое паліцэйскіх увайшлі. Знаёмая абстаноўка, з якой было звязана столькі цяжкіх перажыванняў, узрушыла Ларан. Сэрца яе моцна забілася. У лабараторыі знаходзілася толькі галава Брыке. Яе шчокі, пазбаўленыя румянца, былі цёмна-жоўтага колеру муміі. Убачыўшы Ларан і Ларэ, яна ўсміхнулася і заміргала вачыма. Ларэ з жахам і дрыжаннем адвярнуўся. Увайшлі ў сумежную з лабараторыяй пакой.
Там знаходзілася нагала абрытая галава пажылога чалавека з велізарным мясістым носам. Вочы гэтай галавы былі схаваныя за зусім чорнымі акулярамі. Губы злёгку падрагвалі. «Вочы баляць», — патлумачыў Керн. «Вось і ўсё, што я магу вам прапанаваць», — дадаў ён са іранічнай усмешкай. І сапраўды, пры далейшым аглядзе дома ад падвалу да гарышча іншых галаваў не выявілі. На зваротным шляху зноў давялося прайсці праз пакой, дзе знаходзілася таўстаносая галава. Разачараваны Дойль ужо накіраваўся да наступнай дзверы, а за ім рушылі да выхаду следчы і Керн. «Пачакайце!» — спыніла іх Ларан. Падышоўшы да галавы з тоўстым носам, яна адкрыла паветраны кран і спытала: «Хто вы?» Галава варушыла вуснамі, але голас не гучаў. Ларан пусціла большую струю паветра. Пачуўся шыпячы шэпт: «Хто гэ, Керн? Адкрыйце мне вушы, я не чую вас!» Ларан зазірнула ў вушы галавы і выцягнула адтуль шчыльныя кавалкі ваты. «Хто вы?» — паўтарыла яна пытанне. «Я быў прафесарам Доуэлем, але ваш твар...» — захлынулася Ларан ад хвалявання. «Твар?» — галава гаварыла з цяжкасцю. «Так, мяне пазбавілі нават майго твару. Маленькая аперацыя, парафін уведзены пад скуру носа. На жаль, маім застаўся толькі мой мозг у гэтай зневячанай чарапанай скрынцы, але ён адмаўляецца служыць. Я паміраю, нашы эксперыменты недасканалыя, хаця мая галава пражыла больш, чым я меркаваў тэарэтычна. Навошта ў вас акуляры?» — спытаў следчы, наблізіўшыся. «Апошні час калега не давярае мне». І галава паспрабавала ўсміхнуцца. «Ён пазбаўляе мяне магчымасці чуць і бачыць. Акуляры непразрыстыя, каб я не выдаў сябе перад непажаданымі для яго наведвальнікамі. Зніміце ж мне акулара». Дрыготкімі рукамі зняла акуляры. «Мадэмуазель Ларан, вы?» «Добры дзень, мой сябра. Або Керн сказаў, што вы ад'ехалі. Мне кепска. Больш працаваць не магу. Калега Керн толькі ўчора ласкава абвясціў мне амністыю. Калі я сам не памру сёння, ён абяцаў заўтра вызваліць мяне». І раптам, убачыўшы Артура, які стаяў у баку, нібы здран цвелы, без кроплі крыві ў твары, галава радасна прамовіла: «Артур, сын!» На імгненне цьмяныя вочы яе праясніліся. «Бацька, дарагі мой!» Артур зрабіў крок да галавы. «Што з табой зрабілі?» Ён пахіснуўся. Ларі падтрымала яго. «Вось добра. Яшчэ раз мы сустрэліся з табой пасля маёй смерці», — прашаптала галава прафесара Доуэля. Галасавыя звязкі амаль не працавалі, язык дрэнна рухаўся. У паўзах паветра са свістам вылетала з горла. «Артур, пацалуй мяне ў лоб, калі табе непрыемна». Артур нахіліўся і пацалаваў. «Вось так, цяпер добра». «Прафесар Доуэль», — сказаў следчы, «ці можаце вы паведаміць нам пра абставіны вашай смерці?» Галава пераклала на следчага згасаючы погляд, відаць, дрэнна разумеючы, у чым справа. Затым, зразумеўшы, павольна скосіла вочы на Ларан і прашаптала: «Я ёй. Казаў, яна ведае ўсё». Губы галавы перасталі варушыцца, а вочы засланіліся пылам. «Канец», — сказала Ларан. Некаторы час усе стаялі маўкліва, прыгнічаныя здарыўшымся. «Ну што ж», — перапыніў цяжкае маўчанне следчы і, павярнуўся да Керна, прамовіў: «Прашу прайсці за мной у кабінет. Мне трэба зняць з вас допыт». Калі дзверы за імі зачыніліся, Артур цяжка апусціўся на крэсла галавы бацькі і закрыў твар далонямі. «Бедны, бедны бацька». Ларан мякка паклала яму руку на плячо. Артур імкліва падняўся і моцна абняў яе. З кабінета Керна пачуўся стрэл.